Дякую, что пришли. Давно никто не заходил. Самоизоляция, коронавирус. И тут Белсат, такой свят. Вось, бачите, долго мы вас тут рыхтовали. Тут у нас сегодня первый такие эфир спадарства. Мы ладим вось такие гутарки. Зараз мы будем размаўляць з Владимиром Прокопьевичем про тое, что адбываецца на палітычнай арэне нашай краіны цяпер. Ну і увогуле зробім такі невялікі флешбэк назад, паразмаўляем шмат про якія рэчы. Самае галоўнае, вы падчас вось гэтага эфіру пішыце в каментарах, што б вы хацелі запытацца. Я гэта все буду глядзець, мне гэта все будуць перадаваць таксама са студыі, і мы з вами постараемся зладзіць як мага больш жывую гутарку і абмеркаваць все самыя насутныя праблемы, якія цікавяць всіх нас, і увогуле будем старацца, скажем так, рабіць гэта все найбольш інтэрактыўна, паказваць вам нейкія цікавыя рэчы з палітычнага жыцця, з таго, што адбылося сёння і крыху раней. І насамрэч пачнем нашу размову, давайте з самага гарачага, з найбольш актуальнага. Адбылася рэгістрацыя, не зарэгістравалі Віктара Бабарыку і Валера Цэпкалу. На ваше меркаванне... А вы чакалі, што іх што зарэгіструюць? Белсат чакаў, што іх зарэгіструюць? Я не магу казаць ад... Ну, за сябе адказаць. Да, вот ад всего канала, вось, шчыра кажучы, я чакаў, што не зарэгіструюць. На маё меркаванне, з боку ўладаў, гэта быў бы яшчэ адзін рызыкоўны крок яго зарэгістраваць. І не трэба Лукашэнку ніякай рызыкі. Ад пачатку было відавочна, што ён не будзе рэгістраваць патэнцыйна небяспечных для яго кандыдата. Яму трэба захаваць уладу любымі спосабамі. Мы будзем незадаволеныя, моршчыцца, казаць: фу, якая брыдота. Пляваць, ён ужо набрыдоціўся так, што яму брыдота і больш, брыдота і менш, усё адно. А тут улада. Таму ніякай рэгістрацыі не магло быць, і не сталася. Ну, глядзіце, гэта такі шок для пэўнай часткі беларускага грамадства. Вот зараз мы ўжо бачым і ў Фейсбуку, бачым, людзі пішуць, трэба збірацца, трэба штосьці рабіць. На ваше меркаванне, гэта вось беларускае грамадства прачынаецца. Ось гэта для гэтых людзей, такая, якія падтрымлівалі Бабарыку і рэальна верылі там в мірную такую... Шок, відаць, для тых, хто чакаў ад гэтых выбараў нейкага дзіва, нейкага цуда. Я ведаў, што пойдзе менавіта так. Я неяк даваў інтэрв'ю беларускаму партызану. Это было, як толькі я вярнуўся са Швецыі. Мяне спыталіся, чаму я не ўдзельнічаю ў гэтых выбарах. Я растлумачыў, чаму. Я растлумачыў вось так, як сталася. Вот таму я і не ўдзельнічаю. Я маю на ўвазе Беларускі нацыянальны кангрэс мелі свой план удзелу ў гэтых выбарах, і калі гэты план парушыўся, я зразумеў, што іншага дзейнага плана не будзе, такога, які прывёў да поспеху, і вырашыў лепш папісаць раманы, аповесці, вершы, чым траціць дарма час. І як вам спакойна пішацца, гледзячы на то, што адбываецца? Не, конечно, не. Поспех мог быць пры адной умове, пры адзіным кандыдаце. Мы вылучылі, я зноў жа маю на ўвазе Беларускі нацыянальны кангрэс, Статкевіча не таму, што мы дурныя і не разумелі, што яго не рэгіструюць. Мы это разумелі, але мы гэта зрабілі для таго, каб акцэнтаваць увагу на тым, што вось ёсць людзі, якія маюць паразу ў правах ні на што, і трэба неяк ад гэтага пазбавіцца, з дапамогай таго ж еўразвязу, з якім такія зараз цесныя стасуначкі, што зараз прадстаўнік еўразвязу, пасол, заяўляе, што ён спадзяецца, што абыдзецца еўразвяз без санкцыяў у адносінах Беларусі. Слухайце, ўжо столькі ўсяго адбылося, а еўразвяз збіраецца. Дык вось адбыцца без санкцый. Ну, няхай сабе без санкцый. Дык вось мы былі перакананыя, што можа быць пераможам толькі адзін варыянт. Гэта адзіны кандыдат ад дэмакратычнай беларускай апазіцыі. Я паважаю Бабарыку, я з піетэтам не чакаў нават ад сябе такого піетэту, адносячы да Цэпкалы. Але ведаеце, спешчаныя жыццём людзі не могуць стаяць. Кандыдат мусіць быць галодны. На барыкадах. Не, ва ўсякім выпадку ён мусіць быць гатовы да ўсяго, уключна з гатоўнасцю ахвяраваць сабой дзеля гэтай перамогі. Диктатура, слухайте. Тут только сила на силу. И тут что? Тут сила войска. Сегодня только на этом Лукашенко трымаецца. Сила спецназу. И есть еще сила, якая вышэй за силу войска спецназу, это сила народная. Дык вось
мусіў быць такі кандыдат, які гэту сілу сцісне ў адзін кулак, і яна Глядзіце. прыстукне гэтую ўладу. А чым вам зараз Святлана Ціхановская не адзіны кандыдат? Ну чаму не? Я, дарэчы, з улікам таго, што я з жахам думаю, што будзе з Беларуссю. З Беларуссю менавіта, не з эканомікай беларускай, там, не з фінансамі беларускімі, з гэтым як-небудзь пасля справімся, што будзе з Беларуссю, як з Беларуссю. З памяццю гэтай краіны пра свае карані, з мовай яе, з культурай, са свядомасцю, што з гэтым будзе? Ужо гэта ледзь лепіць. Лепіць. Лепіць, але ледзь-ледзь. Ледзь-ледзь. І ўжо ніхто не пайшоў на гэтыя выбары, па сутнасці, па тымі дэвізамі, на якія ішлі мы раней. Да? Жыве Беларусь за тое, каб мы былі беларусы. Усе ўжо так, эканоміка, сацыяльныя праблемы і так далей. Дык вось, мы тады вырашылі не лезці самі, і Беларускі нацыянальны кангрэс вырашыў падтрымаць Паўла Северынца. І вось каб не заваліла сама апазіцыя таго ж Северынца на гэтых праймерыз, это магло стацца. Як мог стацца адзіны кандыдат у 15-м годзе, з чым я звяртаўся да ўсіх, хто застаўся разам з Лукашэнкам у гэтых бюлетэнях. І ў 10-м годзе мог ён атрымацца, і тады мы маглі перамагчы дальше. Ну, але вось маем тое, што я маю. Дык вот асоба Святланы Ціхановскай. Давайте вось зараз пра гэта крыху паразмаўляем. Калі яна заўтра да вас прыйдзе і папросіць яе падтрымаць яе кампанію, што вы будзеце рабіць? Я чым змагу, ёй дапамагу. Прычым, ведаеце, у такой сітуацыі, калі б яны, зараз у іх увогуле развіццё падзей можа ісці, нармалёвае развіццё падзей па двух шляхах. Першае, усе яны здымаюцца і пакідаюць Лукашэнку сам-насам зірмошаны. Это вельмі моцны. Конечно, ён, значит, сам себе прызначыць, это як бы нічога не зменіць у фактычным, так, ходзе рэчаў. Але это будзе такі удар, што ён так хіснецца, што ўжо пасля можа не ўстаць. Вось, ён нікому не патрэбны. Это будзе месседж такі моцны, што дай Бог. Але гэта наўрад ці яны зробяць, я ўжо бачу па настроях, у іх тут ужо знялішы іх асноўных канкурэнтаў. З Цыпкалам і Бабарыкам іх бы і не заўважна было, нікога з гэтых людзей. А цяпер яны выходзяць на першай ролі. І тут пачынаюцца амбіцыі, і тут пачынаюць дурныя фантазіі, а раптам, а чаму я не магу стаць адзіным кандыдатам? Разумееш, у чым штуковина? Так вось, ці зняцца, ці сабрацца і насамрэч выбраць аднаго і на яго пачаваць працаваць. Дарэчы, у тым выпадку, калі яны так зробяць, я падтрымаю любога. Нават Змітрава, з якім у мяне вядомыя адносіны. Але ягонае, так сказаць, сяброўства з адпаведнымі службамі в этом выпадку можа толькі на карысць пайці. Можа, яна разам са мной падтрымае. Патрэбная змена ўлады, патрэбна нейкае дзея нечаканае. Не можа прайсці ўсё так, як праходзіла заўсёды. Каб Лукашенко закідаў адной шапкай усіх. Калі яны думаюць, што яны там нешта набяруць, можа быць, ім будуць пісаць не па 1%, як нам там пісалі, не па 2, не па 3, а 5, 6, 7. Але ўсё адно, Лукашенко будзе мець 75%, 80%. Вось што я вам кажу, вы сёння тут седзячы на мыльніку. Калі яны не зробяць тое, што я зараз прапаную. Калі яны не зробяць, здольныя яны так зрабіць, на ваше меркаванне? Вот што можа прымусіць Ганну Канапацкую, Сергея Чэрачня і Андрэя Дзмітрыева падтрымаць тую ж самую Святлану Ціхановскую, якая відавочна мае найбольшы рэйтынг з іх усіх? Што, значыць, датычыцца зняцца ўсім, то гэта, перш за ўсё, такі маральны ўчынак. Як можна ісці на выбары, калі твайго партнёра проста гантэлей па галаве бах, і вот табе з'явілася магчымасць. Допустим, ты стаіш са сваім знаёмым ці у чарзе па прэмію. У чарзе вельмі сімвалічна. У нейкай, так? І вот да твайго знаёмага падышлі і гэтай гантэлей, і табе адкрыўся шлях. Я ні за што не пайшоў. Гэта супраць любых маральных нормаў. Але
звяртацца да людзей, якія лезуць у палітыку з маралю без толку. Што тут можна ім сказаць? Слухайце, не разлічвайце, ну, уключыце рэальна мазгі. Не разлічвайце вы на тое, што на гэтых выбарах за іх удзел вам нешта адпадзе. Нічога вам ад гэтай улады не адпадзе. Нават Канапацкай, ну, можа быць, я зноў верну там у Верховны Савет, ці нейкай сакратаркай пры старшыні Верховнага Савета паставіць. Ні Дмітрову, ні Чэрачу нічога не адпадзе. Але калі яны зробяць гэты ўчынак, так, ці здымуцца, ці збяруцца і выберуць некага аднаго, на якога пачнуць працаваць астатнія штабы. Індульгенцыя. Пры змене ўлады яны не толькі зоймуць пасады адпаведныя, але і вернуць, хто трошкі там, а хто і не трошкі страціць добрае імя, то вернуць гэта. Я, напрыклад, забудуся пра ўсё, што, скажем, зрабіў Андрэй Дзмітрыў, калі ён першы зробіць адзін з гэтых, якія я назваў крокаў. Ну, але вялікі ў мяне адносна гэта сумнеў. Дык вот, ёсць нейкі фактар, які можа іх гэта прымусіць. Таму што, здавалася б, вось калі лагічна так раскласці весь гэты пасьянс, то, в прынцыпе, для кожнага з іх падобны ход быў бы абсалютна лагічным. Для Дзмітрыева індульгенцыя, для Чэрачня даказаць, што ён самастойны палітык, для Канапацкай даказаць, што яна не анка-кулемётчыца з эскорта Лукашэнка, як казаў Анатоль Лебедзька. То бок, фактычна, здавалася б, ёсць пэўныя прычыны для такіх дзеянняў. Але чамусьці пакуль мы бачым неяк всё наадварот. Таму што за імі все-таки не стаіць ідэя Беларусі, пра якую я казаў. Ні за кім з іх не стаіць. Кожны вырашае свае асабістыя інтарэсы. І паўплываць на гэта могуць толькі яны самі. Калі нейкі цуд станецца, яны насамрэч адчуюць адказнасць за тое, што яны робяць у дадзены момант. Насамрэч, перад гэтымі людзьмі, пра якіх яны гавораць, ой, я не могу сняться, потому что подписались за меня там это люди, я 8 тысяч человек з Белаза. Что ты лапочешь? Вот коли ты покажешь мне, что ты адказны, ці ты адказны толькі ў тым выпадку, калі ты нешта зробіш насуперак сваім асабістым інтарэсам, дзеля інтарэсаў гэтых людзей. А ў інтарэсах гэтых людзей не тое, каб ты пакрасавалася, ці ён пакрасаваўся, значыць, 32 разы по 30 минут по беларускаму тэлебачанню, і прычым не ў прайм-тайм, да? А каб змянілася ўлада, ім ужо абрыдла гэта, яны хочуць просто тому, што абрыд гэты чалавек. Са сваім ідэатызмам, са сваімі гэтымі анекдотамі, са сваімі гэтымі дзеўкамі, з усёй гэтай пошасцю, якую ён прынёс, асабліва ўжо пад старасць у наша жыццё. Вось дапамажыце ад яго пазбавіцца, зрабіце рэальныя крокі, і тады вас будуць паважаць, і тады вы сапраўды будзеце палітыкамі. А так. Вот про дзевак мы яшчэ пагаворым. Тут я так баюся пра іх гаварыць. Ну, правда, это ж, гуман. Тут асобны момант вельмі цікавы. У Ганны Канапацкай радыкальна змянілася рыторыка. Можа быць, вы заўважылі апошнім часам. Фактычна, цяпер Канапацкая, рэальна, самы нацыянальна арыентаваны кандыдат, калі браць яе выключна яе рыторыку. Вот сапраўды, гэта вельмі цікава. Гэта што? Гэта ўладзе патрэбен такога кшталту спойлер цяпер? Альбо гэта рэальна чалавек працуе, умоўна кажучы, на тую нішу выбарцаў, якая рэальна апантаная беларушчынай? Гэтая ніша зараз аказалася не занятай. Ніхто не можа ў яе стаць з гэтых людзей. Нават Ціхановская, таму што яна як бы не засведчыла нічым папярэднім нічым у сваім папярэднім жыцці, што яна стаіць на гэтых нацыянальных пазіцыях і так далей. А гэта, патусаваўшыся там, значыць, у гэтым парламенце і трохі нечага набраўшыся, яна не такая дурная, як здаецца, вырашыла ў гэту нішу паставіць ножку. Вось паставіла, і таму ідуць гэтыя заявы. Я адна стала супраць дыктатуры. Але, я кажу, калі нават яны сыйдуцца на тым, што, значыць, суперніцай адзінай Лукашэнку будзе Канапацкая, я таксама тады
ну, приду с пулеметом, скажу, НАТО, пулемет, называют. Это класны панч. Слухайце, а вось калі вот таксама да, мы размаўлялі пра гэту вот нацыянальную арыентаванасць, чаму вы вот згадвалі, што цяпер эканамічныя фактары, эканамічны парадак дня в асноўным зараз дамінуе в прамовах кандыдатах. Ну, зноў жа, мы чулі нават ад таго ж Бабарыкі, ад таго ж Цыпкалы в яшчэ большай ступені. Слухайце, гэта што? Гэта рэальна наступства русіфікацыі, то бок вось яно канкрэтна прыйшло, альбо гэта рэальна настолькі в эканоміцы ўсё дрэнна, што людзям сапраўды ўжо не да мовы, не да ўсяго астатняга. Яны рэальна глядзяць на тое, што калі ў цябе заробак 300 рублёў, то ты думаеш пра нешта больш такое канкрэтнае, абсалютна і прыземленае. Слухай, дзе гэтыя людзі раслі увесь гэты час, першым яны вырашылі пайсці, значыць, змагацца за ўладу на выбарах. Яны раслі тут, а тут што было? Мова бедная, белорусская, культура. Про что говорить, какая культура? Это ж все русское. Ну и вот они выросли такими. И глядите, под уплывом людей, які пошли з ними на контакт, вони трошки почали, ну той же Бабарыка, міняти риторику, міняти. Навіть мені здалося, що такі зрухи для їх нейким відкриттям було, що у народі жаданне застаться белорусами со своей мовой, своей культурой, со своей памятью ёсць. А з чым это вы застанецеся, калі ўсё гэтага у вас няма? Они думали, что это все придумано. Оказалось, не. Тут вельмі сур'ёзна трэба аднесціся да моманту. Абнулёны Путін першую сваю знешнепалітычную заяву зрабіў якую? Што ўсё сваё далейшае, значыць, прэзідэнцтва, яно бясконцае, вечнае, і ён прысвеціць вяртанню ісканна рускіх земель, незаконна ушедших з землямі тех рэспублік, которые выйшлі з Савецкага Саюза. Гэта яго знешняя палітычная праграма. Это не пустая заява. Унік Казахстан узбрыўся адразу. Сабраліся вайскоўцы, заяву зрабілі, палітыкі, апазіцыя, тому што Казахстан нават больше небяспечны в этом выпадку, чем Беларусь. А тут хоть бы что. Лукашенко толькі там недзе заікнуўся, бо, відаць, Путін яму сказаў про вось гэтую пазыку, якую Расія зрабіла беларусам, а не про нафту і газ. Але таксама змог. Дык вось Лукашенко гэтай палітыцы супрацьстаяць па сутнасці не здольны быць. Бо ён вельмі шмат вінен, на яго вельмі шмат уплываў, вельмі шмат інструментарыяў, каб на яго ціснуць. І я баюся чаго? Ён тут крычыць, што ён адзіны гарант, што ён адзіны ратавальнік, а я баюся, што ён проста зробіць тое, што сказаў, дарэчы, некалі ў Крамлі. Вы мне даеце стаць прэзідэнтам, а там мы с вами обо всем. Слухайте, а вы думаете, ён рэальна здольны вось так дамовіцца з расейцамі? Таму што мне здаецца, што ён расейцаў ведае лепш, чым ніхто. І што ён іхным словам давярае, вельмі так, я б нават сказаў, што не давярае. Таму што мы самі бачым, як выконваюцца нават тыя ж абавязкі, якія яны падпісваюць вечна там гэтыя дакументы ў рамках гэтых інтэграцыйных утварэнняў. Дык вось, ці сапраўды ён здольны нешта здаць? Таму што мне так выглядае, што гэта працяг гульні проста яго з імі. Паслухай і паслухайце. Рэйтынг Пуціна на сённяшні дзень ніжэйшы за рэйтынг Лукашенка. Ну, яны ў адным чаўне, з аднолькавым рэйтынгам, у адным чаўне, плывуць адзін бок у дыктатуру, і назад у іх няма шакаходу. І, па сутнасці, і адзін, і другі абрыдлі адзін аднаму, але скінуць з чаўна гэтаму ўжо, не да грабе. Можа, не да грабе. Таму казаць пра тое, што Путін можа не прызнаць выбары беларускія, як ён не прызнае тое самае, што робіць ён. Логіка ж нейкая павінна быць у дзеяннях. Дык вось яму тое, што зрабіў, па сутнасці, як кажуць, это рускае там западло. І ён сам неякаваты, я бачу, як ён выступае, пра гэта кажа,
нехта сказаў з заглядальнікаў, карява все выйшла. Ну правда, што неяк нягегла ўсё атрымалася. Ну вось яго на вечнае прэзідэнцтва са зменай Канстытуцыі. Але ўсё пераб'е добраахвотнае ўваходжанне Беларусі у адзіную славянскую крыўную сям'ю. І ён будзе гэта дамагацца. І мала Лукашэнку не здасца. І адзінае выйсце, такое, якое гарантуе нам захаванне сваёй зямлі і сваёй незалежнасці, гэта змена гэтай улады. Это прыход новых людзей, якія нічога, як я уже казаў, не вінны ні Расіі, ні Пуціну. Вось адзінае выйсце. Давайте вот конкретней. На ваше меркаванне, якая пазіцыя Расіі на гэтых выбарах? Што Пуцін на гэтых выбарах ад Беларусі хоча? Таго, што адбываецца, таго ён і хоча, ўсё нармалёва. То бок у іх все па плане ідзе? Усё ідзе нармалёва, што ён тое самае робіць у Расіі, ён тое самае зрабіў, што не. Вот зараз там журналісты, якія там выступалі супраць гэтага, там ужо яны у дзяржаўнай, там, што там ім прыпісалі, уже не помню, здраду дзяржаўную, так? Здраду дзяржаўную прыпісалі. Так што садзяць у турмы, абвінавачвае ў дзяржаўнай здрадзе, ідзе тым же шляхам, плыве дакладней тым же шляхам, што і Лукашенко. Так што нічого добрага з этого альянсу чакаць не даводзіцца. Мы можам, на ваше меркаванне, чакаць ад расейцаў нейкага, так бы мовіць, фізічнага ўварвання, нейкіх актыўных дзеянняў, калі тут нешта пойдзе не па іх плане, альбо калі пачнуцца нейкія пратэсты і гэтак далей? Вось усе страшэнна баяцца прыйдзе Расія. І тады будзе страх. Значыць, на плошчу мы не пойдзем, той же Дмітрыеў, ды ніхто з іх там, і бабарыкінскія, значыць, штабісты зараз заклікалі куды? На выбары 9 жніўня. Пра гэта таксама яшчэ паговорым. Вашага кандыдата пасадзілі, а за кого вы заклікаеце галасаваць, хоць бы тады прозвішча назвалі? Дык вось, пра што ты пытаўся? Менавіта пра тое, ці можам мы чакаць ад Расіі нейкіх актыўных дзеянняў. Вот уварвуцца, і мала вам не будзе. Ну, зелёная чалавечка, умоўна кажучы. Ёсць і яны дзейнічаюць, іншыя інструменты, іншая тактыка і стратэгія захопу Беларусі. Давайте. Ну, я не відавочна, она чыста эканамічная і палітычная. І гэта ўсё ўжо ўключана. Давайте гледачам просто, ну, вось абсалютна так па палічках простенька раскладзем. Я-то разумею. Што тут раскладваць? Што б не казалі пра нейкія там пастаўкі газу з нейкіх іншых крыніц. Это расійскі газ, як быў, так і ёсціка. Што б не казалі пра расійскую нафту, яна як была, так і ёсціка. І гэтак далей пра рэсурсы, якія атрымлівае Беларусь, яны расійскія пераважнай большасці, як і ёсціка. Што такое там нейкія 900 мільёнаў, якія паабяцаў я развяз, і то не даў. Ну, на коронавірус нават так не далі. Это ўсё для Лукашэнкі капейкі. Дарэчы, у тым фондзе, вось чаму яшчэ трэба было б яго скінуць, бо ён не такі бедны, як нехта думае, як ён плача. У яго ёсць прэзідэнцкі фонд, з якога ён можа плаціць тым, значыць, спецназаўцам. Вы думаеце, ён ствараўся для чаго? Каб скрыпашам даваць, значыць, прэміі, ці што? Ці дзецям там таленавіцам. Ён ствараўся для таго, каб быў запас на вось якраз на выпадак, калі трэба будзе плаціць гэтым самым людзям з дубінкамі, а можа быць і з аўтаматам, каб яны падтрымлівалі. У адваротным выпадку яны яго падтрымліваюць кінуць. Дык вось, калі ўзяць вось гэты арсенал эканамічнай зброі, то яго дастаткова без ужывання зброі там вайсковай. Так што тут ім не трэба мудрыць, усё навідавоку, што яны будуць далей рабіць. Вот ты сказаў, што Лукашенко лепш за ўсіх ведае Расію. Я лепш за ўсіх ведаю Расію. Вот пра гэта я таксама хацеў запытаць. І хачу вам сказаць, і прычым я не тое, што там ненавіджу, я не русафоб, я люблю Расію. Вось у чым справа. Для мяне Расія не Пуцін. Для меня Россия – это моя родня по батьку Россия, это мои сябры, поэты,
композитори, музиканти, мастаки, з якими я життя прожив. І вони там, хто з'їхав, не витримавши, хто помер просто від серця, від болю, як мій сябр Євген Євтушенко. Розумієте, я цю Росію люблю з усіми і дуростями. Там стільки пасіонарності у той же час, чого нема, на жаль, у Білорусі, бо винищили пасіонарних людей. Так ось гэта Росія, яна насамрэч лічыць нас рускімі, нават дэмакратычная Росія, але трошки сапсаванымі. Трэба нас трошки адрамантаваць, і тады ўсё добра будзе. Некалі мы з Быкавым, яшчэ, як толькі Беларусь стала незалежнай, і мы разумелі, якая небяспека нас чакае, у Москве на з'ездзе пісьменнікаў паспрабавалі арганізаваць такую подпісы найвядомых расійскіх ученых, пісьменнікаў, дзеячоў культуры у падтрымку незалежнай Беларусі. Што у меня все-таки асобна. Василий Владимирович адразу до гэтага паставіўся так скептычна. Што вы, вот же наши сябры, мы з імі тут сядзім же, вот у нас же одно, свабода, дэмакратыя, все. Давай, кажа, паспрабуем. Значит, ён сабраў один подпіс, а я сабраў два подписа. И все. Астатнее, что казали? Да бросьте вы, ребята, одна же речь, одна же кровь, да что вам плохо в русском штамі. І што з імі рабіць? Нічого. Як? З гэтым трэба неяк жыць. Нічога з гэтым не зробіш, умацоўваць сваю краіну. Што рабіць, каб твой дом не абваліўся? Не глядзець, ой, бэлька вон згніла, відаць, абваліцца. Але тут же не толькі дом, тут же яшчэ сосед з бульдозером, як вы кажаце. Правильно, сосед з бульдозером, значит, пастаў такі падмурак, каб гэты бульдозер уперся, але нічога не мог зрабіць. Толькі так. Як в сучасных умовах гэта зрабіць? Адкрываеш YouTube, все нават в Беларусі па-расейску. Адкрываеш Google, няма табе ні беларускіх навінаў, ні рэкламы. Президент, который не только больше всех знает Россию, но больше всех взятых вместе президентов русский президент. И он, видишь, хотел стать русским президентом. Мало кто это ведает, а я это бачил. Давайте вашу версию. Да, что-то версия. Это у тыя гады, калі Ельцин, асабліва ўжо пад сыход Ельцина, калі там у России, як ён тут казаў. Калі Ельцин на стакане сидел уже так. Что там, вот, власть валяется, как он говорил, некому было взять, вот я ее тут в Беларуси взял. Он хотел так само взять и в России. Але у ФСБ был свой план. У него была и падтрымка сур'ёзная, тады Прымаков его падтрымліваў, тады прэм'ерам быў, а Прымаков это ГРУ, там сур'ёзныя былі на его спадзяванні. Але ён это праспаў, ён нічога не зрабіў для арганізацыі, для лабіравання такого сістэмнага. Ведаеце, вот у той час усё магло быць. І ён у гэта паверыў, што можа быць. І адсюль дамова пра саюзную дзяржаву, якую ён падпісаў, адсюль ён ужо рыхтаваў. Так. Ён ужо в думках перастаўляў мэблю ў Крэмле. І калі ён сёння клянецца, што гэта не было, што ён толькі, значыць, сніў, бачыў, як ён будзе ратаваць за незалежную Беларусь. Я не ведаю, вот хто ён там насамрэч па бацьку, да, хто там, ён же такі цямніла, значыць. Але вот ёсць версія, мне в Александрии казалі, што ягоны бацька быў цыганом. Я нічого кепскага там не бачу, я не цыганы не горшыя, не лепшыя за ўсіх іншых, але у іх ёсць адна адметнасць. Я быў на з'ездзе цыганоў у кім это годзе, яшчэ за савецкім часам, пад Бухарэстам яны збіраліся. І ведаеш, якая асноўная тэза гучала на тым з'ездзе цыганскім? Свет без межаў. Разумееш, вот чый гэта дэвіз? Это доктары ўзялі. Але там маецца на увазе што? Каб ім не заміналі перасоўвацца. І у гэтага народа, які качэўнік, вот няма таго адчування радзімы сваёй зямлі, якая ёсць, аседлага селяніна там, ці беларуса, ці украінца. Радзіма там, дзе табор стаіць. Бессарабія – это Бессарабія, Украина, Украина, Беларусь, Беларусь, неважно. Табор стоит там, значит, это наша родима.
Так вось Лукашенко, унутраны свет Лукашенко вельмі падобны да гэтага. У яго няма адчування Беларусі, не вот такого Нема. глыбіннага, разумееш? І з гэтага усе нашы веды, каб яно было, ён бы так не раздзярбаньваў бы Беларусь. Вот по Мінску глядзіце. Вот запросил этих братов, этих Карычаў. так само Сербаў. Ну, по-моему, они так само, значит, сербские цыганы, этих хлопцы. Ну, не падобныя яны такія. Ну, не ведаю, чего не ведаю, того не ведаю, нехто мне про это сказал, але яны ж і ў крымінальную вышуку былі. Яны ў Москву приперліся, іх адтуль нават паперлі. Сябры Мілошевіча. Так, сябры Мілошевіча і Лукашенко дапамог, каб яны перасталі быць крымінальнікамі. Так что вось колькі праблем у адным чалавеку. І мы все закладнікі гэтых ягоных унутраных Слухайте, праблем. вось про ўнутраныя праблемы. Да? 99-й год, калі гэтая саюзная дамова, все гэтыя рэчы. На ваше меркаванне, што было б, калі б все гэтыя рэчы рэалізаваліся, і вось, ну, вот, канешне, гісторыя гэтага ўсяго не любіць і не церпіць. Але перастала б, ну, скажем так, для Беларусі было б горш, ці лепш, чым цяпер, калі б вось гэтыя мары Лукашэнкі спраўдзіліся, і вось бабах, і он там прэзідэнт всей Русі, малыя і белыя. Ну, і што, будаваў бы асобна взятую Беларусь, ці што? Не, будаваў бы ён Савецкі Саюз, ну, вялікі калгас, як я думаю. Вялікі калгас. Ведаеце, ёсць нейкія такія, ёсць рацыянальныя рэчы, якія паддаюцца логіцы, а ёсць ірацыянальныя, якія логіцы не паддаюцца. Скажем, тое, што да гэтага часу існуе Беларусь, рэч нейкая для мяне рацыянальная, на логіцы не паддаецца, таму што пры тых палітычных раскладах гістарычных, якія былі раней, яна павінна была б знікнуць. Тым не менш, яна ёсціка. І прычым ёсць такая, што ўплывае нават на тых людзей, якія як бы раней дачынення да гэтага. А за кошт чаго? За кошт той энергіі, якая існуе ўсё-такі ў гэтым народзе. Яна не скарыстаная па той прычыне, што як бы гэты народ не ведае, куды яе прыкласці. Вот ім, каб энергія спрацавала, трэба бачыць канкрэтную мэту, куды яе скіраваць. Вот як вот станцыя атомная наша, так, яна чаму бессэнсоўная, таму што невядома куды дзець, так. Куды скіраваць. І адразу яна набудзе сэнс, калі, ну, набыла б сэнс, калі б яна, ну, скажем, Літва і ў развяз згадзіліся. Майніць біткоіны. Yes. Дык вось тое самае і чалавек і нас. Як толькі ён бачыць сэнс, куды класці, ну, самое простое, это уж треба побудовать дом, правда, треба сям'ю забеспечить. Это самое простое. Але далей это все вынікае. Вот про каштоўнасці. Мы тут вот заговорили про каштоўнасці, тут не могу звернуться, вот все лезе в голову, это не могу про это поразмаўляць, про Валера Цэпкалу. Я, калі быў на ягонай першай прэс-канферэнцыі, мне адразу кінулася ў вочы то, што мы з расейцамі і з украінцамі практычна лічы адзін народ, вось расейская мова гэта таксама наша мова, і вось все гэтыя рэчы. Слухайте, таксама, калі мы возьмем па ягонай біяграфіі, ён жа, вы не ведаю, в курсе вы не в курсе, бачылі, не бачылі, але вось гэтыя звесткі про то, што вельмі мутнай партыі ён быў, якая там выступала і за Савецкі Саюз, там, і за тое, каб, ну, і Лукашенко ён туды хацеў, дарэчы, падцягнуць. Так вот, гэта што? Гэта таксама савецкая спадчына ў чалавека ў галаве? Ці гэта, я не ведаю, прадукт такой новай Беларусі? Пры тым, што зноў жа чалавек-то, як сказаць, чалавек-то вельмі прасунуты в тэхнічным плане. ПВТ все-таки? Па-вашаму, вот што гэта? Вот чаму можа так, як у чалавеку можа такое спалучацца? Вот выросла не зусім зразумела для мяне эліта з гэтымі штуковінамі. Это хорошая цацка. Але з ёй стала звязанае адпаведнае мысленне. Вот таких людзей, як Цэпкал. Яны як бы людзі свету. Яны як бы вышэй за нас з табой, бо яны ведаюць нешта такое, ну, чего мы с тобой не ведаем, в этих самых цацках, у программах, які яны ствараюць, і все остальное. Я быў у Швецыі,
Ну, это называется технократичным Так. мышлением. Это называется мышлением технократичным. І воно вельми небезпечне, тому що от створяє ілюзію. Ну, а сутнасць межаў, дарэчы, гэта таксама вось з той жа оперы. Сутнасць межаў – гэта з той жа оперы, але паглядзіце, што робіцца рэальна у свеце. Усе глобалісты, усе, значыць, там як бы заткнутасць межаў. А Америка, значит, на чоле с Трампом каже, слушайте, давайте мы все-таки вспомним про межи, давайте с Мексикой межу будовать, да? Что не такую, не простую, а там, как крепостная стена, так? Что робится у Европе? У Италии, скажем, возьмем, мне там, опа, Италия, оказывается, у Венесуэлы, то есть нет, Венеция каже, что не особная краина. Яны хочуць быць венецианцамі, а не італьянцамі. А там паглядзіце у Англіі ірландцы і паўсюль. І паўсюль. Значыць, пры ўсіх заявах пра сутнасць межу, пра глобальнасць, пра агульны свет, тэндэнцыя рэальная, адваротная, таму што яна ў прыродзе чалавека. Як бы мы от зараз усе, от хто нас глядзіць, хто слухае, хто праклінае, хто кажа, ну малайцы, правильно. Як бы мы не стараліся зрабіць гэта нашим агульным светом, наш свет ўсё-таки кожны вот тут. Роўны усяму астатняму. Это нормальное чалавечае імкненне. А яны прыдумалі вот свой свет, які як бы стаіць над гэтым светом. Это не так. Я быў у одной лабараторыі, дзе там, як бы мне сказалі, ўжо ўсё на мяжы стварэння штучнага розуму. Адзіная загваздка заключаецца ў тым, што яны так дайшлі, вот яны стаяць вот тут, да, вот тут. Але каб, значит, погрузіцца ў гэты штучны інтэлект, трэба, каб гэты, значит, штуковіна, вот эта железяка стала самаўдасканальвацца. Понимаешь? А вот гэтага ніяк. І я думаю, што гэта ніколі не будзе, таму што гэта за межамі нармальнага чалавечага існавання, Бог просто не дасць гэта зрабіць. Так што ніякія, это только здаецца, што это вялікае дзіва. Я скончыў все-таки тэхнічную вучэльню і ведаю, чаму вот і тэлевізор паказвае і гаворыць, на які мы глядзім, і ведаю прынцыпы, на якіх працуе. Дык чаму на вас тады вот не працуе гэтае, чаму у вас гэтая беларушчына прачнулася, а у Цапкала мы гэтага не бачым? Я вось пра што. Як гэта у чалавека просто ментальнае мысленне такое, што, ну, вот, ментальнае мысленне, мне ўжо пачаў загаварвацца, гэта савецкі такі падыход, гэта савецкае мысленне такое, што вот мы там адзін народ и так далее. Чего возникает мышление? Оно возникает с традиции. Человек – это не кровь, не национальность. И он таки не тому, что он там ти белорус, ти цыган, ти там узбек, ти татарин. И он таки тому, что он выхован у такой культуры. Кровь человека – это перш за ўсё культура. Я выхованы у белорусской культуры. Хоть батько у меня русский человек, и так само вошел в белорусскую культуру. Причем свободно, без никаких намаганий. И он не сопротивлялся. Ему подавалась эта культура, ему подавались песни, ему подавалось подания, ему история. Я живу в Креве, и он со мной, а он с Волги, где степ. И все от краю до краю. И он стоял, там уже при тем, как я народился, руины были. А он стоял и сказал, это ж что тут отбывалось? Это что? Чому это нікому не треба? Мой русский батька, а приходив некий секретар, белорус, там секретар райком, до каких пор эти развалины будут валяться? Давайте мы их, значит, там типа подорвем, як это все церкви. Вот я выховывался батьками своими, дедом, школой, где была рускомовная, у белорусской культуры, там и белорусы. Яны не выховывались в этом, яны выховывались вот в интернете. Айтишники, идти их мать. І чаму цяпер гэты парадак дня стал дамінуючым? Потому что быть таким легчей. Вот чем больше, як бы, свет твой, тым лягчэй табе жывецца, бо
вот за весь свет отказывать очень просто. Я отказываю за весь свет. И ни хрена можешь не робить, потому что свет и так будет светом без твоих этих, значит, вычелков. А отказывать за самого себе, отказывать за сябра, за свою семью, за свой город, за то, что реально с тобой існує, это значно тяжее. Это потребує сапраўды высілкаў, не заяв, не слов, а высілкаў. Отдать, привести энергию, частку души, частку себе самого. Это больш складанае жыццё, чым жыццё в гэтых цацках. А, до речі, книжку Цепкалову вы читали про вечное жыццё? Там вось вам як? Я ведаеце, меў з ім размову аднойчы в одной редакції, і ён не здаўся мне так мякка, неразумным чалавекам, там ёсць нейкі інтэлект, розум, але тое, што ён пачаў пісаць, это Ну, для вас, як для письменника, гэта, як вы можете оценить літаратурна гэты твор? Вот у меня тут спаліцца кніг, тут яны ўсе цікавейшыя, а я іх яшчэ палову не прачытаў новых кніг, так што гэта пакуль што пачытаю. Ну, так дыпламатычна. Я рекомендую, паглядзіце, можа я нічога не разумею, можа не такі глыбокі маю інтэлект. Вот якраз вернемся до конкретных рэчаў, тому что глобальна мы з вами абмеркавалі, вернемся яшчэ раз в дзень сённяшні. Прэс-канферэнцыя Бабарыкі вот прайшла, да, і таксама расчараванне такое, асабліва ў ягонай публікі. Мы ўжо ўбачылі рэакцыю гэтых людзей. А тут на прэсавай канферэнцыі ім фактычна кажуць, што нічога не адбылося. Як бы рыторыка такая абсалютна мірная, калі ласка, ідзіце галасуйце. Слухайце, гэта што? То бок гэта разгубленасць, альбо гэта такая працяглая вера ў сваю стратэгію, што мірна мы там нешта там зможам зрабіць, нават не гледзячы на тое, што лідара фактычна нейтралізавалі. Як гэта патлумачыць-то? Адсутнасцю досведа палітычнага. Больш ніяк это не патлумачыш. І не трэба ускладняць праблему. Ён 26 гадоў працаваў у банку, значыць, ім як бы задаволеныя былі і укладчыкі, да, там ніхто не жаліўся, по-моему, на гэты банк. Ну і тыя людзі, якія складалі верхушку этого банка. Тут нема сумневу, што тут спецыялісты, але гэта не азначае, што гэты твой досвед жыццёвы і нават інтэлект, які ты маеш, дазваляе табе прымаць палітычныя рашэнні цалкам адэкватныя. Ну мусіў жа ён проста ведаць гэтую сістэму, калі ён столькі сутыкаўся з яе механізмамі, адназначна ж мусіў ведаць. Значыць, ён што? Просто трэба глядзець, што чалавек кажа. Ёсць, значыць, два маргінальныя асяродкі. Адна з ягоных першых заяў – это маргінальны асяродак улады і маргінальны асяродак апазіцыі. З гэта вынікае, што ён не маргінальны асяродак, а неяк вышэйшы і з асяродак улады і з асяродак апазіцыі, і прымае, значыць, нейкае рашэнне, якое яму кажется самым правільным в этот подходящий для его реализации момент, як он так само, значит, неяк там прикладно так заявил. Так вось, я по себе скажу, калі я у 10-м годзе меў той палітычны досвед, які маю зараз, абсолютно інакш бы прайшла тая кампанія 10-го года, былі б іншыя вынікі і ўсё было б іншае. Я так досведу не меў. Я быў неафіт, як і ён. И я допустил массу помылок. Я в этом признавался. Сами допустили, ці вам так само дапамаглі, так бы мовіць? Не без того, але я заўсёды ў сваім жыцці заходжу з чаго? Калі нешта ў цябе не выйшла, недзе ты праваліўся, шукай перш за ўсё памылкі ў сабе, а пасля ўжо ў іншых. Значит, іх не магло не быць, каб ты прыняў правільнае рашэнне па людзях. І не было б здраднікаў побач з табой, не было б гэтых памылак, звязаных з іншымі. Ты гэта дапусціў, значит, ты вінаваты перш за ўсё.
І у штабе ягоным такія ж людзі, яны хочуць, ну яны спешчаныя жыццём, разумееце? Я уже казаў про это, спешчаныя жыццём, ну як вот при такі, ну пражыць мінімум 25 гадоў, так? Вот колькі Лукашенко, столькі яны некепска жылі. Курорты, хапае грошай на машыны, на адпачынкі, ну на ўсё. І раптам з гэтага жыцця перайсці, змяніўшы усе звычкі свае, сістэму паводзін, это немагчыма. І вот яны і не могуць гэта зрабіць. Просто на гэты момант не здольныя. Калі б штаб Бабарыкі замест того, каб мы пойдем в суд, значит, слухайте, добре, идите в суд, але праз площу. Давайте вот так, в суд праз площу. И вот тогда я буду тут у вас на площади ГОП, и с вами с площади уже и до суда дойду, ну, может и не до Боскага, а не... Во, глядзіце, а тут якраз сёння, зараз 19:06 у мяне на гадзінніку, на 19:00 сёння в тэлеграм-каналах запрашалі, заклікалі людзей выходзіць на вуліцы, выходзіць на пратэсты не толькі в Менску, ва ўсіх гарадах, па розных тэлеграм-каналах гэта прайшло. На ваше меркаванне, тут пытанне два. Ці ёсць в гэтым сэнс і ці сапраўды нешта будзе. Ці сапраўды зараз вось пройдзе, я не ведаю, там 25 хвілін, і нам прыйдзецца пераключыцца на вуліцу і пабачыць, і мы ўбачым там, што прям в цэнтры Менску агромны натоўп пратэстуе супраць нерэгістрацыі Бабарыкі і Цапкала. Пры ўсёй самаарганізацыі яна зараз з'явілася. Усё-таки псіхалогія нашых людзей такая, што нехта павінен быць паперадзе. Ну, нехто повинен сказать, я пошел. А вот нехто якраз сказал, вот он написал у себе в телеграме. Ну, нехто сказал, але все ведают, что его на площади не будет. Я вот, коли меня ты спецназ в 10-м году, коли мы уже заговорили, запрессовал, замолотил там, и я просто, ну, физично я не мог стоять, не то, что там змагаться. Я переживал больше за все, что я как бы, ну вот подманул людей, сказал, что приходите, я буду с жонкой своей, с детьми своими. Ну, жонка шла, и дети, а я сам не дошел. И я, когда меня там вот худкую тягнули, я все старался хоть як сползти за это, ну, быть, хоть які, але я там повинен быть. Это диктатура наукова. Вы разумеете, это диктатура, я уже сказал про это. И якая утрымліваецца толькі сілай, і супраць яе толькі якія выбачаеце там, што яны там прапаноўвалі, галасаванні там, я уже забыўся, столькі было прапаноў, якія абсалютна за Конституцию там галасаваць. Это вот некалі у штабе «Говори правду» мы сидели и вот такую, выбачаеце, хренатень выдумывали, каб нечым занять людей. Ну вот это просто нечым трэба занять людей, а ты еще не готовы до реальных дзеянняў, да, вот, ну, перш за ўсё, я рыхтаваў плошчу, я ведаю, што рыхтую. І ты вот придумаешь, мы народный референдум, там, ну, теперь за его зрабілі лес не козырную карду от этой компании. Просто выдумываешь, вот прикладно то, что выдумляют яны. А насамрэч, это серьезная штука. Лукашенко, я уже про это писал, да и не один я, Лукашенко змагаецца не только за ўладу, за свободу, за жыццё, врэшце-рэшт, потому что за это все злачынствы. Калі будзе суд, то по наших законах невядома, что з ім можа быць. Он же сам не адмяняў закон про найвышэйшае пакаранне. Так что ён будзе ужываць любые методы и карыстацца любымі інструментамі. Да гэтага трэба быць гатовым і супрацьстаяць яму таксама можна толькі сілай. Ну цяпер вот мы ўбачым пратэст, вось цяпер сёння, як думаеце, будзе сёння нешта такое вартае ўвагі? Ну, коробкава нешта будзе, але такого масового выхода я не чакаю, потому что вот Тихановский это живы чалавек быў. Чаму? І ён тут, так? Люди прыходзілі, ён тут стаіць, ён сказаў, што тут будзе, это вельмі важно. Чаму его, до речі, першого іскрусілі? Тому що ён без хитракаў як бы працаваў, значить, але ўсё гэта было вот тесненько з тымі людзьмі, якія хочуць, называецца мірных перамен, а не там недзе на аддаленасці. Гэта вельмі важно. Тое, што робіць нехта, і ўсе гэтыя каналы, это вельмі важная рэч, але вельмі важны лідар, чалавек, жывы чалавек, які, ну вот, можа гэта
не за высокое параўнанне, але вот чаму все-таки перамагло хрысціянства? Да? Тому что люди убачили за ім чалавека, готового ахвяраваць сабой дзеля ідэі. Вось чаму. Іншая рэч, што прынесла хрысціянства, знішчыўшы цалкам усе элементы, амаль што, ну не ўсе, яшчэ нейкія захаваліся. І да чаго яно дайшло, і да чаго унёсак, конечно, вельмі вялікі, але відавочна ўжо і адмоўныя бакі. Ну, але нам зараз не да таго. Вось калі быў на гэтых выбарах вот такі чалавек, такі лідар. Мне сёння, дарэчы, двое пазванілі. Вот, Прокопы, ты, що ти сышоў? Вот якраз зараз вот у гэтай сітуацыі, калі б ты быў, дык вот ты з Лукашэнкам і патузаўся. Ну, вот, па-перше, невядома, в этой кампаніі табе роўных не было. Ну, я не быў у гэтай кампаніі, па-перше, а быў у кампаніі Северынца і Колі Статкевіч, у турме сядзеў бы. Але не тым, это не тое мяне страшыць, а просто мы сыходзілі з таго, што у Северынца ён маладзейшы, больш энергетык, і вот у яго гатоўнасць ахвяраваць сабой відавочная, правда? І вот, на жаль, апазіцыя гэту ідэю заварила. Дарэчы, калі пра вас загаварылі, супрацоўнікі спецслужбаў на вас выходзілі, размаўлялі, спрабавалі з вамі размаўляць перад гэтымі выбарамі і зрабіць вам, так бы мовіць, ататайку. Маўляў, сидзіце, не высоўвайцеся, альбо будзеце там жа, дзе і Статкевіч з Северынцем. Я не ведаю, это была ататайка, ці не ататайка, ці што там было, але прыйшоў до мяне у госці адзін чалавек, а пасля яго я ледь не здох. А падрабязней? Ну, просто отручаны быў. Так што, можа, гэта не з гэтым звязана, а з нечым іншым, але што можа быць іншае, я цяжка уяўляю. Так вы пілі з ім штосьці там, нешта? Ну, ён прыйшоў, як бы, значит, рукацца са мной, вот, мне за гонар. Я, в общем, ехал до 300 километров, каб порукацца. З Гомеля? Не, здалейшча. И, значит, там, а мне вот какой-нибудь презентик, там, ну, я пошел на кухню, там, взял диски, ему книги, значит, ну, я пришел в гости, есть и не хочешь, я кавку поставил, там, себе, ну, вот. И он 300 километров ехал, как 15 минут посидеть. Ой, ну, я не буду вам заминать, а вечером меня, ну, ладно, я не хочу про это говорить. Не ведаю, ці это было ататайка, як ти кажеш, ці просто невядома што. Дык вот, але тое, што Немашака, што они нейтралізавалі Статкевіча, Северынца і Ціхановскага, они ведалі, каго нейтралізаваць. І тут паўстае яшчэ адна праблема асобы у нашым грамадстве. Вот глядзіце, пасадзілі там, ну, зараз то шмат людей сядзіць, да, 700 чалавек рэпрэсавана. Это значна больш сур'ёзна, чым у 10-м годзе все пачынаецца. Хаця методыка тыя самыя. На мяне першы наезд зрабілі яшчэ за паўгода да выбараў, яшчэ ў траўні 2010 разграмілі офіс, пасадзілі на суткі, пасля арыштавалі такіх найбольш небяспечных людзей. Ну, того ж Дмітра Дашкевіча арыштавалі абсалютна так, як арыштавалі Ваварыку. Наладзілі правакацыю і забралі на 2 годы. Ні за што абсалютна, то есть не Ваварыку, Ціхановскага. Так што яны дзеянні, што называецца, ну, такія тупыя, прадказальныя, але супраць іх няма праяў. Ну, што ты зробіш, падыходзіць сябе. Слухайте, а вот калі мы вы казалі пра арганізацыю, ну, шчыра кажучы, для мяне з таго, што я пабачыў, кампанія Ціхановскай стала вялікім здзіўленнем, таму што гэта фактычна гарызантальная структура, якая рэальна, вось яны выцягнулі самую моцную карту з гэтай калоды, а яна не развалілася. То бок яны сабралі 110 000 подпісаў. Так можа быць, гэта якраз такі тое, што Беларусі патрэбна в нашай сітуацыі, каб яны вось всіх лідараў Статкевіча пасадзілі, Северынца пасадзілі, Ціхановскага пасадзілі, яны закрылі всіх, каго яны ўяўляюць лідарамі. Я абсалютна згодны. І гэта вось новае, што з'явілася ў нашым жыцці. Дзякуй Богу, што яно з'явілася. Менавіта. Это вельмі важна, раней такога не было. Як раней не было такіх заяў супраць рэжыму з боку, ну, дзеячоў мастацтва, літаратараў, музыкаў. Мяне гэта вельмі цешыць. Я ж хацеў у 15-м годзе стварыць, я ўжо разумеў, што адбудзецца пасля тых выбараў, ну, вось тое, што зараз адбываецца.
і што мы можам страціць незалежнасць, я стаў ствараць рух за дзяржаўнасць і незалежнасць, і каб там не было вось, ну, вот этой тытульнай пазіцыі, каб нікога з актывістаў, я хацеў, каб там былі творчыя людзі, якіх паважаюць, якія з голасам, ну, не толькі каб спяваць, или каб нешта сказаць. Вельмі цяжка ўсё ішло, і нічога ў мяне не выйшла. Прыйшлі зноў жа актывісты, ну, але мне з імі не было чаго рабіць. Куды не прыходзіў, там ці ў саюз кампазітараў, ці ў саюз мастакоў, а вот же ж у нас майстэрні, а вот же ж у нас тое, сёе. І голас ніхто, на жаль, до гэтага часу не падаваў. Цяпер, ну вось хоць бы вот гэтыя 5 калектываў, якія на мае вершы там песню напісалі. Это ў 10-м годзе не ўявіць так было, каб людзі ўзялі пратэсную даволі. Гэтыя калектывы вам вядомыя? То вы слухаце вы штосьці з Дзецюкоў, з Ну, я Петлікай ведаю, страсці? да, это хлопцаў я ведаю, і Шпаковскую я ведаю, Наку я ведаю. Это такія калектывы, якія все-таки, ну, наши, беларускія. Яны розныя песні спяваюць, але відавочна, што яны не прыкормленыя, ну, як это? Уладамі. Не, ну это я хотел назвать прозвище, ну да ладно. Ну то, які з президентом. О, гэта класна. Вот як же, я, до речі, до його добре відносився. Саладуха. Ну, ён такий цікавий, файний якби хлопець, ну вот что такое вот рабство у нас, як уселилось, як это пиетет до влади, як видно було, як він стояв, як уздимало. Раболепие, ёсць такое слово в расійскай мове. Речі, я назирав это шмат разів за людьми. Вот будзе тут сядзець на кухні, всіх расстралять. Як толькі фізічна наближаецца до носьбіта ўлады, куды што падзяецца, пачынаецца дрыжыкі пальцы. Вот такое уздзеянне. Во, глядзіце. Уздзеянне ўлады. Дык вось пра гэтую гарызантальную самаарганізацыю, да? Пра што сведчыць з'яўленне гэтай рэчы? Это сведчыць пра тое, што у народзе, а гэта народ, да? Это тое, што называецца народам, як бы надзея на, ну, на тое, пра што я казаў, з'яўленне нейкай місіі, які ўсё прыйдзе і сам зробіць, сканчаецца. Народ пачаў разумець, што калі пра яго кажуць, што ён народ і ён усё можа, так давай мы паспрабуем усё гэта, што можам і зрабіць. Дык гэта ж цудоўна. Дык гэта самае лепшае пакуль што з усяго, што адбылося на гэтых выбарах. І на гэта мая надзея. Як думаеце, да ўлады гэтыя перамены дайшлі? Вось яны разумеюць, што гэта адбываецца, альбо не? Я мяркую, што яны не захочуць гэта разумець. І ў 10-м годзе Лукашенко пасля плошчы, пасля гэтай інаўгурацыі сваёй сказаў, што нарэшце ён дапяў, што ў грамадстве ёсць іншадумцы і што з імі таксама трэба весці дыялог. Але сказаў і забыўся. Дыялог пайшоў той самы. Ледь што у Кутузку ўсё. Мне колькі, я думаў, што пасля этого дыялогу, што правда нешта помягчее. И тут же мы с Миколом Статкевичем, значит, там, диалог, закликали на площадь Свободы, ну, и оказались у вынику. Заехали. Диалог. У Кутузцы. Ніколі ён не пойдзе, гэта чалавек. Ён настолькі зараз, ён небяспечны яшчэ чым. Ён сам паверыў у сваё месіянства, разумееце? Яму там увесь час яшчэ і падкідваюць гэта, што вот вы тут один, ну як Давыдька той, гэта вы стварылі Беларусь, ну так што вы сказали, я стварыў, так як я її аддам, эту страну никому отдасць, никуда не денется. Глядзіце, тут вось якраз МУС наш піша, наш цудоўны МУС, Міністэрства ўнутраных спраў, апублікаваў зварот да беларусаў пра акцыі пратэста, бачыце, вельмі аператыўна. І пішуць, што шэраг інтэрнэт-рэсурсаў карыстальнікаў, якія знаходзяцца за межамі Рэспублікі Беларусь, Сцёпа, табе прывітанне тут, відаць, пры выпадку, заклікаюць грамадзян сабрацца на вуліцах гарадоў нашай краіны для правядзення несанкцыянаваных акцый. І тут самае галоўнае, што супрацоўнікі міліцыі прымуць усе захады, накіраваныя на падтрымку грамадскага парадку і прысячэння супрацьпраўных дзеянняў. Вось табе адказ на толькі што зададзенае пытанне. Вот табе адказ. Ці разумеюць яны, што яны з гэтым рабіць? Вось што яны з гэтым збіраюцца рабіць. Як думаеце,
дзе тая мяжа. Ну, па-першае, ці ёсць мяжа для іх у гэтых дзеяннях, па-другое, дзе мяжа, калі яны перайдуць да самых радыкальных дзеянняў. У Ганцевічах мы ўжо бачылі, як адзін ОМОНовец дастаў пісталет. Зброя рэч такая. Я некалі 3 месяцы на поўначы, там завіруха была, мяло дзень і ночы, выйсці ў прыбіральню, толькі за трос трэба ўзяцца. Отпустил трос, уже не ведаю, что какие. Ну, снег такой, что пальцев не видно. А у меня наш пистолет на боку. И вот лежишь всю ночь, там ну, такая казарма. Ну, это станция была релейная, по сутности казарма. И ты этот пистолет гладишь. И... Так что, когда раздаденная зброя, это уже небяспечна. А калі ёсць каманда, то гэта зброя пойдзе ў ход. Тыя людзі, якія сёння набраныя у гэтыя спецпадраздзяленні усялякія, это нават не савецкія людзі, якім там убівалі ў галаву ўсё-такі нейкія прынцыпы, толькі за родину, а тут толькі за грошы, за тое, што кватэру. Ну, не будешь стрелять, квартиру сгубишь, лучше там в хорошем доме что-то далее, да? Зарплату свою там больше за $1000 и так далее. Лукашенко, еще раз скажу. Думаете, будут стрелять? На жаль, я не бачу. Вот с тых людей, з якими я сутыкаюся з силовых структур. Вот тут жили двое у меня. Вот мы сидим у нас в моей квартире, вот тут в этом покойчику полгода жили люди с пистолетами. Полгода. И они менялись. И я не вышел ни на водного, с кем можно было по-людску поговорить, что он тут робить. Я их пытался, хлопцы, что вы на гэта вучыліся? Каб сядзець каля маёй спальні і глядзець, як я з жонкай сплю, вы на гэта 5 гадоў потратили, там, займаліся там боксингом, чорт ведае чым это. Да, нам поручено важное дело, и я сажусь возле вашей спальни и буду смотреть, как вы жонка спите. Вот як очищены там мозги, як это все там робится. Мне з Алмаза один хлопец распавядаў, ну, які мяне біў Алмаз. І он не пайшоў, адмовіўся тады ісці. Ну, вось, бачите, ёсць же, значит, нормальные люди. Один з усіх. Дык он казаў, што вот як іх нацковывалі, што кожны дзень, кажа, там, значит, 10-15 минут, як толькі я там заявіўся як кандидат у прэзідэнты, хто я такі, значит, якія агенты, якія бандюги, якія злодзеі. Так яны кажуць, ну, знаешь, ну, такого і забіць не шкада. Дык вось гэтыя, там, якія далёка за межамі ці блізка за межамі, той, хто вораг нашаму хлебадаўцу, той і наш вораг. Але як паказаў Киев, як паказаў досвед Украіны, як толькі сіла пераважвае гэтую сілу, так яны кідаюць гэтую зброю, разбегліся як пацукі. Вось менавіта пра гэта я хочу запытаць, ці вы бачыце патэнцыял для таго, каб зараз гэта адбылося? Вось у дадзены момант можа не, але паглядзім, як яно будзе развівацца, яшчэ ж не вечар, што называецца. Увогуле, калі нехта думае, што нечаканкі скончыліся, дык не. Я гарантую, што на гэтых выбарах яшчэ будуць нечаканкі. Адну я нават ведаю. Давайте зробім праспойлерым крышачку. Не. Дмітрый уздымецца. Не, это наўрад ці. Вот гэтай нечаканкі я, на жаль, не чакаю. Ну, але раптам, а хто ведае. Раптам захочацца сапраўды выявіцца тым чалавекам, пра якога ён сёння расказвае, так, перакананым. Во, да. Так вот там прамова такая полымяная была. Гэта што? Гэта што? Гэта спроба заняць ніжку адзінага дэмакратычнага кандыдата. Вот што это такое. Это нармалёвая спроба, як для палітыкі, то нармалёва. Вот глядзіце, які я. Наперадзе ўсіх там. Я вот. Ты, Ермошина, забяры сваю кляўзу на Ціхановска. Сказаў і забыў, што Ермошина пойдзе забіраць эту паперу. Але сказано, вось малайчына, там, ці яшчэ 5 гадоў катастрофа.
Ну, так, ну, катастрофа, яшчэ 5 гадоў, яшчэ 5 гадоў. Але сказана, значыць, як бы і супраць улады. Гэта, дарэчы, з усёй гэтай кампаніі трэба аддаць яму належна, ён самым хуткім розумам, ну, ён жа у мяне быў некалі. І калі б гэты розум не быў подлы, дык яму тады не было. Ну, але, можа быць, таксама чалавек жа мяняецца, это ж прайшло ўжо 10 гадоў, я яго ні разу з таго часу я не бачу, дарэчы, ну, як бы не хацелася. Злы геній беларускай апазіцыі? Ведаеш, справа нават не ў тым, я тады... Это ж ён не горшы, не лепшы за тых людзей, якія вот зараз удзельнічалі ў тых праймерыс, і вот завалілі это адзін кандыдат. Не горшы, не лепшы. Тут звязаныя, нашы адносіны звязаныя больш з самой плошчай, чым з усім астатнім, што вакол і адбывалася. Так што, дай Бог, каб ва ўсіх у іх прачнулася не толькі сумленне, але і адчуванне адказнасці за тое, што яны робяць. Тады, можа быць, яны да нечага дамовяцца, і нешта з гэтай кампаніі можна будзе выціснуць для Беларусі. Яшчэ наконт гэтай кампаніі. Упершыню здараецца такая рэч, калі Лукашенко рэальна не мае электаральнай перамогі над сваімі канкурэнтамі. Ну, то бок мы ўжо гэта бачым, у яго няма абсалютнай большасці. Да таго ж, мне здаецца, што ён сам сваімі рукамі займаецца дэканструкцыяй свайго міфа пра бацьку. Маўляў, вось ён там отец нацыі і гэтак далей. Слухайце, гэта звязана з чым? Вось вы таксама, вы ж сочыце за гэтым чалавекам, вы ж можаце бачыць, як змяняецца рыторыка і нават паводзіны в параўнанні таксама зноў жа з 10-м годам. По-вашаму, гэта што? Гэта яму дрэнна, альбо ён пачаў губляць проста разуменне таго, дзе ён знаходзіцца, альбо гэта проста палітыка такая, гэта проста ён сапраўды ведае нешта, чаго не ведаюць усе астатнія, і рэальна дзейнічае так класна, як гэта хочуць прадставіць дзяржаўныя прапагандысты. Чаго ён не ведае, што ён ведае такое, чаго не ведаем мы. Усё становіцца вядома. У меня, скажем, в Москве ёсць крыніца, якая, значит, там у Крамлі, там мы тут з тобой за столом гарбату пілі, там каля пула это, значит, прэзідэнцкай. Скажем, калі ён у Москве быў зімой, помніш, калі з хакея збег, калі Пучин упершыню сказаў: давай ўсё-таки бульба бульбай, а давай зямлю, дзе бульба расце, ўсё-таки неяк разбіраемся. Так вось, я вже на завтра ведаў, што адбылася такая размова, і я разумеў, што... І навалам сённяшняя якая сітуацыя. У звязку з тым, што як бы у чалавека такая натура, што от калі ён нешта ведае, што не ведае і нехта іншы, яму трэба прыбегчы і паказаць, што ён гэта ведае. А тады некая, казырная карта. Так што гэта сёння, ну і Путін сам гаворыць пра тое, чаго ён хоча, і тлумачыць Лукашенку, як ён гэта дамагнецца. Так вось менавіта пра ягоную, скажем так, пра страту электаральнай большасці. Гэта рэальна што? Гэта сукупнасць ягоных памылак, альбо, рэальна, гэта мы думаем, што гэта міф? Гэта страта яго электаральнай падтрымкі, але я, шчыра кажучы, яе не бачу. Зноў жа, нават па апытаннях мы бачым, што ўсё дрэнна. Конечно, добра было б, каб гэтыя 3% былі, але тут не 3%, а галоўнае, што это не мае значэння. Калі ён не выпіраецца на выбары, ён не выпіраецца на эту кампанію электаральную, ён выпіраецца толькі на... Каб гэта прайшло ўсё, і была... Все, печатка, што выбары скончаны, і ён сябе зноў зацвердзіў прэзідэнт. Так што, незалежна ад таго, зараз будзе змаганне, ці байкатаваць, так? Ці не байкатаваць, ці ісці. Значит, гэты тлум доўжыцца, вот колькі я ў этой палітыцы быў, на кожных выбарах. Ці это парламенцкія, ці это прэзідэнцкія. Што рабіць? Байкатаваць, не байкатаваць, ісці. Усё адно. Пры дыктатуры гэта ўсё адно. Нічого гэта не вырашае.
глядзіце, тут якраз перадаюць, што ўжо людзі сабраліся ўжо ў некалькіх кропках. Нават Менску гандлёвы цэнтр Галерыя, вуліцы Неміга, сквер Адама Міцкевіча, вельмі сімвалічнае месца, мне вельмі яно падабаецца па пэўных прычынах. І таксама, да, вось ля станцыі метро Неміга, то бок, в прынцыпе, там, дзе цэнтральны, таксама мы, напэўна, праспект Незалежнасці, сігналяць машыны, людзі, скажем так, апладуюць, то бок падобна на тое, што былі гэтыя ланцугі салідарнасці. Слухайце, гэта... Вот, па-першае, хочу нагадаць нашым гледачам, што хвілін праз 15-20 мы включымся адтуль, нашы корэспандэнты будуць адтуль паказваць, што адбываецца, і распавядаць вам все гарачыя падзеі адразу, адтуль адразу з месца. А я у спадара Владзіміра хочу запытаць такую рэч, менавіта пра самі гэтыя пратэсты. Вот таксама гэтая форма, такая накіраваная на салідарнасць. Слухайце, для вас гэта было новым? Тое, што рэальна мы бачым в, скажем так, в колах пратэстуючых новых людзей. Мы бачым тых, хто раней ніяк палітыкай не цікавіўся. Для вас гэта стала адкрыццём, і як вы можаце гэта пракаментаваць? За гэты час змяніўся склад грамадства нашага, так? Калі у пачатку царавання Лукашэнкі гэта былі савецкія людзі, якія жылі ў роўных практычна умовах усе, так? Ва ўсіх там лецішча, калі было, то там наколькі там 4 соткі, так? Каля машынка, да які-небудзь там жигулёначак, ці... Ну, это уже багаты чалавек. А так выпіўка, кілбаскі там варанай, і такая роўнасць. І гэта роўнасць была вельмі задаволена, што агульны ўзровень вот этой роўнасці падрастае трошки. Уже можна было купіць сыравяленыя каўбаскі, так? І гэта экстрапалявалася на ўладу, на тое, што яна там дасягае. За гэты час выраслі людзі, якім уже трэба, калі не Rolls-Royce, то BMW ці Ford, і яны бачаць, што калі ты адзіная магчымасць гэта займець, это толькі неяк там прыкрасці, але не ўсіх такія магчымасці ёсць, у большасці іх нямашка. І яны пачалі задавацца пытаннямі, слухайце, а за мяжу ездзяць іх там. Вот я у Прынстане сустрэў двух студэнтаў, яны толькі радыётэхнічны скончылі і прыехалі ў Прынстон, і скончыўшы інстытут, пайшлі там на другім курсе вучыцца. Я кажу, хлопцы, вы ж такія разумныя, що вы з'ехалі. Яны мне кажуць, яны скончылі інстытут на $250 зарплата, а тут прыехалі, і праз паўгода яны там уже 2500 мелі. І вы будете нас за гэта, значит, судзіць, Владзімір Пракович? Ну, што ты будеш тут судзіць? Дык вось, хто паехаў, паглядзеў, пасля гэтыя спакусы, гэтыя цацкі, значыць, ім трэба ўжо сем'і заводзіць, за што і як. Яны ўрэшце пачалі, не дурныя хлопцы, інфармацыя ідзе, і бачыць, як сям'я Лукашэнкі тут гуляе. Значыць, адзін сын не вылезае там з Эміратаў на гэтых скачках, прастаўляе там шалёныя грошы. Ну і пачалося... Нормальная рэч пачалася. А што это такое, што з гэтым рабіць? Што такое, што з гэтым рабіць? І яны прыйшлі да высновы, што толькі у іх саміх палягае праблема, якую яны ці вырашаць, ці не вырашаць. Вот яны і пашлі. І не толькі гэта, не толькі соцыум, не толькі эканоміка. Усё-ткі ад адчування, якая яна не ёсць, а незалежнасць сваёй краіны, з'явілася ў людзей. І яны пераважна не такія дурныя, і яны бачаць, што гэтую рэч, краіну незалежную яны могуць страціць, і яны ўжо гэта зноў жа звязваюць з кім? Як тыя звязвалі з уладам дабрабыт, так гэтыя звязваюць небяспеку з уладай, якая не можа да гэтай пары не можа цвёрда забіць калкі, каб тут ніхто на нашу зямлю, на нашу будучыню не пасягаў. Вось тут цэлы змены адбыліся ўжо на такім тэктанічным узроўні. Іх ужо немагчыма спыніць. Гэтыя працэсы будуць развівацца.
И я просто ведаю, что я доживу до того, коли гэта ўлада сыдзе. І на гэты раз вот, при таких дзеяннях грамадства уже чакаць насамрэч засталося не так доўга. Тым больш, калі конечно, вот зараз зноў жа мне адзін пазнаёмы пазваніў, яны сядзелі з высокім чынам там нейкім ГБшным, і той паціраў рукі, ну крутой Лука, наш бацька крутой, ну скруціў, мол, аднаго скруціў, другого скруціў, значыць, это зараз не зарэгістраваў, ну маўляў, на пролом ідзе, значыць, пружына, как. А ён кажа, я яму сказаў, знаешь, вот такая штуковина пружына, спачатку ты ее стискаешь, а постоянно расстискается и в лоб. Так что я думаю, что ідзе ось до этого расстискання в лоб. Як думаеце, калі гэтае расцісканне можа адбыцца і што можа стаць трыгерам? Гэта выбары ці ўсё ж такі, ну, от шмат хто зараз прадракае, што мы ўбачым шмат цікавага ўжо ўвосень, ну, менавіта пасля эканамічнага падзення, менавіта з-за эканамічных фактараў хутчэй. Безумоўна, ўвосень будуць сур'ёзныя праблемы эканамічныя, і гэта можа выклікаць тое, што было у тых пачатку 90-х, про якіх Лукашенко все вспоминае, калі просто рабочие вышли з ломиками, бо стало ни за что уже не было за что кормить дзяцей. Але і на гэтых выборах яшчэ да жніўня я вам гарантую даволі цікавыя рэчы. Дарэчы, что тут я гарантую? Он сам сказал, что вы еще очень много интересного. Ребята. Во, і от зараз ми якраз пераключимося на парочку хвілін, побачимо цікаве, менавіта з центра города. Калі ласка, зараз мае калегі покажуть вам, што адбываецца на праспекце Незалежнасці. Так што вот зараз літаральна будзе включэнне, і зараз вы убачыце тое, што там адбываецца, убачыце гэтых людзей, убачыце акцыю таксама в жывым эфіры. Зараз мы недзе хвіліначкі 3, вось вам гэта все пакажам, калі ласка, глядзіце. Ну, так і я погляджу. Так, нешта у нас там кажуць тэхнічныя непаладачкі, зараз все вернем, все парамантуем, не перажывайце, гэта мы зараз вырашым. Нешта пакуль не відаць. Так, да, таму мы тут зараз яшчэ паразмаўляем, у нас яшчэ ёсць цікавыя тэмы. Дарэчы, вельмі цікавую штуку тут таксама расказваюць, ужо ёсць рэакцыя, паціху з'яўляецца рэакцыя з Европы, вось ужо, значыцца, зрабілі заяву. Да, ужо ЕС робіць паступова заявы пра тое, што адбываецца ў Беларусі, паступова рэагуюць. Да, дарэчы, на ваше меркаванне, якой рэакцыі мы можам чакаць? Таму што з таго, што я ведаю, па маёй інфармацыі, да Макея ўжо даведзена, што гэтыя казкі Венскага лесу пра расійскую пагрозу, пра то, што Лукашенко адзіны гарант беларускай незалежнасці, нікога на захадзе ўжо не цікавіць, і іх ніхто набываць не збіраецца. Якой рэакцыі захада ў сувязі з гэтым мы можам чакаць на тыя рэпрэсіі, якія мы зараз з вами назіраем? Я не думаю, што нейкая сур'ёзная рэакцыя будзе, бо, па-першае, захад заняты вельмі моцна сабой. Ну, не пандэмія з пандэміяй, это мы перамаглі. Трактаром перамаглі. І гарэлкай. А там ніхто не перамог, і наадварот, зноў зачыняюць межы тыя краіны, якія ўжо як бы вырашылі эту праблему. І эканамічныя праблемы звязаныя з коронавірусам, але змянілася сама сітуацыя ў свеце, палітычны настрой, бачанне свету вядучымі палітыкамі. Такі вот пасля такого пераможнага шэсця
демократичних ніяких принципів, наступив откат, регрес у світопоглядах і в Єврозв'язі, і навіть у Злучених Штатах Америки. І коли змінилася ідеологія, змінилися підходи, почали мінятися люди. У тим ліку у структурах керуючих. Так? Скажімо, у 2010 році у тим же Єврозв'язі, у керівництві Єврозв'язі були люди опантані правами чоловіка, демократи. Це чоловік, головна коштовність, у них було написано просто як от у молитовнику. У нас у Білорусі амбасадори були зовсім іншого кшталту. Вони якби приїхали сюди насамрэч допомогти білорусам займати свою демократичну європейську країну. Які амбасадор сьогодні, як це було у 2010 році, побіжить до офісу моєго виборчого, коли мене, значить, Алмаз змолотив, а амбасадор Швеції прибіг тоді. От були інші люди, тому що були і інші політичні задачі і у Єврозв'язі, і у Злучених Штатів Америки, яка тоді на увесь світ без кінця заявляла, що вона з'являється так правофаланговим у боротьбі за демократію і прави чоловіка. Сьогодні ми бачимо відкати у Європі, в Венгрію возимо. У Венгрії робиться те саме, практично те саме, що робиться у нас, а це ж Європа. Так що я не думаю, що з цими людьми, я вже казав про заяву сьогоднішнього представника Єврозв'язу в Білорусі, так? Что он надеется, что вот, значит, не понадобятся санкции Евросоюза. Они уже потребны так подходить об'єктивно до того, що відбувається. Так що я не чекаю. А коли навіть і не будуть, то це вже було, і Лукашенко це проходив, і він тоді буде викручуватися. Я ще є одна штуковина. Я був у Штатах недавно, у Держдепі, і розмовляв з людьми, які відказують за європейську сходню політику. І у них там така накерованість на співпрацовництво з режимом білоруським, простое, як зайняти якби позиции, як мага ближайшие до межу России, потому что внешняя политика американская разглядає все-таки Росію, Російську Федерацію як головного ворога стратегічного, а значить до ворога треба ближей. І з гэтым якраз зв'язані заяви Помпео і візит Помпео сюди, і там обіцянки нафти. І я не думаю, що вони готові от ламати, там кольки там під этим мостом, я веду, там забито этих свай, я не думаю, що вони готові кинути будівництво цього моста. Добре, глядіться, зараз все-таки урешті-решт ми добилися картинки, урешті-решт поремонтували. Зараз господарство ми переносимося на вулицю Менську. Некалькі хвилин ми поглядім з вами, що там відбувається. Уже кажуть, що ОМОН там в центрі з'явився. Невідомо, що ці почав він уже лютувати, але зараз ми це з вами все побачимо на власні очі. Коли ласка, передаю слово своїм колегам. Не переключайтеся, глядіть далі. Я говорила.
Таким чином площа, проспект Незалежності в районі цирка і принаймні Кострическої площі цілком перекриті для автомобільного транспорту. Періодично приїжджають автозаки, проводять виборочне затримання. С той стороны обложили уже, то есть потихоньку. Зараз по Крісі починають з'являтися машинки, маршрутки і автобуси. Проспект перекритий. Я так розумію. Саме автозаки. Поглядь. Ну, покуль що таких брутальних ніяких затримань не було зауважено. Люди шли по проспекту у бок цирка и у бок площі Перемоги. Аплодировали кіровцям, які активно сигналили. ДАІ спробувала, ну, в принципі, їм це вдалося спинити поток на проспекті Незалежності. І зараз назирається певне затишше. Люди просто йдуть, якби прогулюються. Ну и машины уже практично не ездят. Ну ось, знову ми бачимо, прорвалися автомобілі, люди аплодують. Вельми много людей просто шпацирують по ходниках. Ось ми зараз прийшли на Костричинську площу. Покуль що все спокійно. Міліція сочить за порядком, так би мовити. Даїшник, напевно, глядіть, каб ніхто не сигналив. Это на едут раз.
начинается. Ну, нормально. Да. Я же лежу. Господарство, мы вертаемся в нашу імпровізовану студію дома у Владимира Прокоповича Некляєва. Ще раз добрий вечір. Ну, бачите, тут вже починає не виглядати на добре. Знову хапун. Знову хапун, так, вже затримали навіть журналіста Єврорадіо Мішу Ілліна. Так що протягуються репресії супроти СМІ. Ми бачимо, що влади роблять все можливе для того, щоб не допустити розголосу тих подій, які відбуваються, і стараються не допустити, скажімо так, уділу людей в таких масових мероприємствах. Знову ж, поки у нас є інформація про столицю, є інформація про те, що в Гомелі вже збираються люди, в Бересті, то поки тільки про великі городи, я думаю, то, що може бути, ми ще побачимо інформацію з не таких буйних населених пунктів. Однак сам факт, то, що люди виходять, він уже дає некую надію на те, що все ж таки певні зрухи в громадстві відбуваються. Владимир Прокопович, скажіть, ось ті дзені, які зараз ми бачимо з боку уладаў, менавіта вось гэта там перакрыццё праспектаў і так далей. У мяне просто такое адчуванне, што гэта вось все тыя ж самыя старыя алгарытмы, якія яны выкарыстоўвалі там все 25 гадоў сваёй дзейнасці. Дык вось пакуль людзей столькі, яно, ну, мы бачым, як-ніяк працуе. Як думаеце, ці можа гэта працаваць, калі адбудуцца нейкія, як вы ўжо сказалі, тэктанічныя зрухи? Ну, у іх іншого досвіду немає, до речі, як і у нас. У нас немає досвіду Майдану. Так? Ну так. Там, де мільйон стояв. До речі, коли я там був, я там відчув это, что такое свобода, жадание свободы людей. Вот, видите, из них такая энергетика перла. Я стояв на сцені, там виступав, вірші читав, як на вітер. Правда, як на вітер. Так ось у нас нема такого досвіду і у цих людей, які гонять автозак і наладили хапун, так само досвіду такої при переважній силі з другого боку немашка. А гэта вось дзейнічае, яно спрацавала там і ў 6-м годзе, калі пабілі этих хлопчыкаў на Кастрычніцкай плошчы. Працавала ў 10-м, ну, 15-м это променад быў, а не выборы. Вот. І калі працавала, так яны, што ім ламаць мазгі і выдумляць нейкія іншыя. І гэта вот ілюстрацыя да таго пытання, якое ты мне задаваў, значыць, ці зробіць якія-небудзь там высновы ўлада, ці зменіць яна свае паводзіны, адносіны з грамадствам. Ну, вот, доказ таго, што не збіраецца яна нічога мяняць, і гэта зноў жа кажа толькі пра тое, што мы усе намаганні павінны прыкласці, каб ад гэтай улады вызваліцца. Мы таксама вот хочу нагадаць, што мы будзем час ад часу пераключацца в Менск на вуліцы, мы будзем глядзець, што там адбываецца, мы будзем працягваць нашу размову, але вось час ад часу будзе з'яўляцца карцінка у вас нажыва і адтуль, для того, каб мы, скажем так, аператыўна сачылі за развіццём гэтых падзей. Давайте теперь поразмаўляем з вами яшчэ про такую рэч. Тут мне не так давно давялося вести такую великую беседу з містером Мацкевічем на тему байкота. Вось як вы разглядаеце агулам гэтую ідэю? Вось сама ідэя байкота. Ці яна ў Беларусі жыццяздольная, ці яна патрэбная в прынцыпе, і ўвогуле як вам апалагеты байкота, то бок ці ёсць у вас з імі нейкая агульная мова? Калі это выборы былі парламенцкія... 2000 год, калі быў байкот паспяховы. Вот тады яго назвалі байкотам, але вот ці быў гэта байкот, я да гэтай пары маю сумневы. Але выборы ўжо былі пасля 10-го года, гэта, по-моему, 12-х парламенцкія выборы. І мы, ну, все зноў уже байкот.
І ми вирішили на одному участку цей бойкот зробити. Бойкот вельми складана технічна річ, вона більш складана, ніж уділ в цих виборах. І вона потребує більш сродків, матеріальних, людських і так далі. Тим не менш, ми це наладили бойкот, переконали людей, провели массовую такую агитацию по всем этом районе, где этот участок был, чтобы люди не шли. И люди практически не пошли. Але розница поміж участком, де ми наладили бойкот, і сусіднім участком, де бойкоту не було, складала мізерну лічбу. Вона не варта була тих висілків і затрат, які ми уклали у цей самий бойкот. Тут у нас який бойкот? Неявка просто. Ось що. Людям обридло все, і вони просто на цей вибори не ходять. Ну, це можна назвати бойкотом. Але бойкот – це інша реч, яка на меті має не те, що не прийшов просто, як сказати, своє фе, а він має на меті те саме, що уділ у виборах з метою змінити владу. Але цього не відбувалося ні одного разу у нашій найновшій історії. І тому, конечно, что ж это спецслужбы, які кормятся з рук Лукашенки вот уже 25 годов, что они спали. Вот уяви себе, 10 тысяч этих таких грабистов. 10 тысяч, так? А этих героев вот посадили 3-4, скончились герои в Беларуси. Жменька, і активістів этих зараз уже не так шмат опозиційних. Конечно, з усіми вже эти хлопці попрацювали. Кого не з першого разу, після там з провокації, про стиск, про працю, про учебу. Опрацювали эту опозицію так, що вот війна дійшла до такого стану, що не ведаєш, вот вони всі якби вийшли дружно змагатися з Лукашенком, каб його скинути і самим прийти, але не ведаєш, що від кожного чекати. Вось, так можа быць для ўладаў гэта не вельмі добрая рэч, што не ведаеш ад кожнага чакаць, таму што калі няма прадказальных лідараў... Я баюся, што якраз улада ведае, што ад іх чакаць. Ну, слухайце, калі няма прадказальных лідараў, то звычайна пратэст, ну, гэта ж рэч такая, які можа вынесці на паверхню, на хвалю самых нечаканых людзей. І можа быць якраз такі так стацца, што ўладзе слоган «Стоп таракан» можа ў параўнанні з тым, што будуць прапаноўваць гэтыя людзі, можа падасца яшчэ вельмі дэмакратычным і ліберальным. Вы так не думаеце? Магчыма. Усё магчыма, бо грамадство вельмі напружанае жыццём зараз жыве. У кожным доме нешта адбываецца, прымаюцца нейкія рашэнні, вот ісці сёння на вуліцу, не ісці, калі адсунуцца ад палітыкі, то наколькі, адсунешся зусім, то невядома, дзе апынешся. Так што, і гэта ўжо рэч незваротная, гэта будзе нарастаць. Мне просто шкада праз тое неспраўджанае, што магло ўжо здзейсніцца ва всякім выпадку за апошнія 10 гадоў. Што там у нас зноў? Не, это все нормально, гэта у нас тут. Вось, і, конечно, адпрацаваная пазіцыя як мае быць. А што да гэтых заклікаў да бойкоту, то я ўжо про это сказаў. Калі б яны былі дзейснымі, я б таксама да гэтага заклікаў. Але ніводнага разу за ўвесь гэты час. Ну, яўку намалююць, якую трэба, так. Мы бачылі ўжо. Ну, гэта ўжо відавочна. І цяпер Лукашенко, каб давесці, што вот гэтыя вот, якія называюць яго тараканам і там тапкі з сабой носяць, каб яго забіць, каб ім давесці, што яны з гэтым, значыць, сваімі 3% не туды палезлі, ён залупіць там недзе пад 80, згадае Ярмошенка, было недзе пад 80%. Так вось я хочу сказаць тым, хто ідзе, глядзіце,
Ён забірае 80%, вам на ўсіх застаецца 20%. Вот і дзяліце, што вы займееце. Але глядзіце, калі ён намалюе сабе 80, ну пры тым, што гэта ўжо відавочна, ну што ён намалюе сабе, шмат намалюе. Так і тады было відавочна. Не, але я пра што? Мне здаецца, што якраз такі цяпер, калі ён не мае гэтай электаральнай перамогі, ну тому што в прынцыпе раней было як? Да? 80 маляваць, там, ну, калі у яго там было не 80, а 60, умоўна кажучы, ну, намалявалі 80. Асабліва, в прынцыпе, ніхто не расстроіўся, таму што ведалі і так, што все роўна ён перамог. А тут жа, калі все будуць ведаць, калі ўжо все ведаюць, ну, то, што нема гэтых 80 ніяк, што нават там 30, ну, 30 гэта вельмі добра было б. А тут намалююць 80. Не можа стацца так, што гэта стане якраз такі тым трыгерам, якога людзі чакалі. Зноў жа, не чакалі, а вот просто так атрымаецца. Можа стаць трыгерам, а можа і не стаць трыгерам. Гледзячы, у якім стане на той момант будзе знаходзіцца грамадства. Увесь час трэба для того, каб грамадства падышло у тым стане, у якім трэба, каб яно падышло, трэба ўсё-такі распрацаваць некую такую стратэгію дзеяння. З майго гледзяшча, тое, што адбылося на гэтых выбарах, абсалютна не мела ніякой ні тактыкі, ні стратэгіі. Просто ніхто гэтым не займаўся, а вот хто выскачыў, значыць, заклікаў. І першы імпульс быў надта далёкі па часе ад 9 жніўня, калі значыць, будзе галасаванне і калі грамадства звычайна знаходзіцца на такім эмацыйным уздыме. І тут як бы нікога не звінаваціш, бо ніхто не браў як бы на сябе адказнасць, так, за стратэгію, тактыку правядзення выбараў. Гэту адказнасць магла сумесна ўзяць толькі, яшчэ раз паўтараю, дэмакратычная пазіцыя і адзіны лідар. Вот дзе палягаў поспех гэтай электаральнай кампаніі. Добра, глядзіце, зараз мы яшчэ раз пераключымся, там ужо на вуліцах Менска, кажуць, з'явіліся аўтазакі, ужо АМОН, напэўна, збіраецца лютаваць, так што на некалькі хвілін зараз мы ўбачым, што адбываецца на праспекце Незалежнасці. Калі ласка, глядзім. Это площадь Кастрычніцкая. Каліноўская, да. Ну, людзі все-таки ёсць. Вот. І моладзь, глядзі, моладзь. Да, моладзь. А вось мы зноў вярнуліся ў наш эфір, таму што зноў нейкія тэхнічныя непаладкі. Што ж ты будзеш рабіць? Добра, паразмаўляем зараз яшчэ. Мы тут са спадаром Владзімірам якраз вот не дагаварылі пра папярэднюю, таксама вельмі цікавую тэму. А што гэта? А вось гэта мы бачым, як мы зараз з вамі размаўляем, то бок гэта, і тут згадаем папярэдняе пытанне, якое мы абмяркоўвалі. Якраз такі мы што ўбачылі? Мы ўбачылі шмат моладзі, бачылі новыя твары. Вы з моладзю нейкую камунікацыю мелі? Вядома вам матывацыя гэтых міленіялаў, усіх гэтых маладых людзей, якія, в прынцыпе, ось збольшага ж, ну, увогуле невядома адкуль маглі зацікавіцца палітычным жыццём у краіне. Ну, зноў жа, гэта не першы выпадак, калі на пратэсныя акцыі выходзіць пераважна моладзь. У якім это годзе было? У 2011. Я яшчэ быў пад хатнім арыштам. А не, уже у меня выпустили отсюда, так бы я не вышел. Только вышел, это было весной же, недзе, под лето, правда? Так. И я пришел на ту ж Кастрычніцкую, дальше я был только одним кандидатом, ну, з тых, хто прийшов на эту площадь.
усе позашиваліся да некуды. І я ўбачыў там вось тое, што зараз бачу, то там адна моладзь была 25, 27, 19, там, ну, от 19 до 20, там, до 30. І вот тады стояли, пляскали, і міліцыянты наўкол бегалі і не ведалі, што з гэтым рабіць. Вот яны тады гэтага досведу не мелі. І я ніколі не забудуся, як там мяне гэта самая моладзь абкружила. Вот, Владимир Прокофьевич, давайте что-нибудь тут зараз, ну, хочется тут і зараз нешта зрабіць. А насупраць нас пузатыя, я не ведаю, чаму іх сабралі, полковники, подполковники, слушайте, и один ими командует, и они этими пузами трясут, их человек 200 там. Бегом, а что бегом? Подбегли. А что далее робить? Вот люди стоят и пляскают. И они после разобрались, вот одноруких почали брать. Так что эта тенденция не сегодня началась, и вот она займела развой, и мы бачим уже на вулицах і на площах эту моладзь, якая, ну, свядома ідзе туди, де на сьогоднішній день мусить быць. І вось все-таки зараз мы побачым, як яна свядома ідзе. Зараз урэшце-рэшт парамантавалі зноў наш сігнал. Давайте, калі ласка, глядзець, што ў нас там адбываецца, глядзець на моладзь і не толькі на моладзь. Включаемся в Менск, глядим на проспект Незалежности. Влад, грузинскую. Мы знаходзімся на праспекце Незалежнасці, дзе цяпер адбываецца акцыя пратэста, выбары, акцыя пратэсту супраць рэгістрацыі альтэрнатыўных кандыдатаў Віктара Вікі і Валерыя Цапкалы. Прыкладна некалькі тысяч чалавек паводле прыкладных падлікаў цяпер знаходзяцца у прамежку паміж Менскай плошчай Кастрычніцкай і плошчай Перамогі. Ужо былі затрыманні, людзі ў цывільным, людзі ў форме затрымліваюць людзей проста мінакоў. Людзі гуляюць такімі рукамі, намагаюцца трымацца разам. І вось аднаму чалавеку стала кепска
Людзі сталі вакол яго і патрабуюць, каб міліцыя выклікала яму хуткую дапамогу. Кажуць, што ў чалавека нібыта здарыўся інфаркт, но чалавек на зямлі, і усе просяць міліцыю, каб аказалі медычную дапамогу. Спынілі людзям машыну ДАІ, і супрацоўнік ідзе цяпер з аптэчкай да гэтага чалавека, які ляжыць на зямлі. Уже прошло 40 минут, прошло, он уже оклемался, если помогало. Надо скорая помощь обязательно. Людзі цяпер выходзяць па ўсім горадзе. Ёсць паведамленні пра згуртаванні людзей у раёне плошчы Перамогі, у раёне Кастрычніцкай. Гэтая акцыя не носіць лакальнага характару. Людзі ўвесь час перамяшаюцца, як я ўжо сказала, курсуюць вось на адласці ў цэнтры горада па праспекце. Можна агульную, але дакладнай інфармацыі няма. Спасибо, конечно. Мы знаходзімся ў Менску каля цырка. Тут цяпер прыкладна некалькі сотняў чалавек з аднаго боку гэтага ўчастка, яшчэ некалькі сотняў, імаверна, з іншага. Яны затрыманні. Праспект будзе цяпер, імаверна, перакрывацца ў раёне цырку. Ён перакрыты, калі мы сюды ехалі, пабачылі ў раёне плошчы Перамогі. Колькасць затрыманых пакуль што назваць мы не можам дакладную. Аднак вось у Менску чалавекі былі толькі вось тут затрыманыя на гэтым участку. Бачыце, што людзі працягваюць ісці. Да іх далучыліся і раварысты, таксама аўтамашыны сігналіць, якія язджаюць па праспекце, сігналяць на знак падтрымкі. Затрыманне ў Менску. Вось цяпер інфармацыя ад праваабаронцаў. Каля плошчы Перамогі затрымалі калегі з Еўрарадыё Міхаіл Ільін і Артём Маёраў наўпроставага эфіру. Хлопца з роварам заштурхнулі аўтазак на праспекце Незалежнасці. Варта адзначыць, што таксама праходзяць акцыі аналагічныя ў іншых гарадах, прычым не толькі ў абласных цэнтрах, у Гомлі і Берасці, таксама затрыманні і амап на вуліцах, але людзі выходзяць і ў такіх гарадах, як Пружаны, на цэнтральную плошчу. Я нагадаю, што раней у шэрагу тэлеграм-каналаў сёння з'явілася інфармацыя пра акцыю нязгоды, скажам так, з рэгістрацыяй альтэрнатыўных кандыдатаў і заклік выходзіць на галоўныя плошчы сваіх гарадоў. Як мы бачым, у Мінску ёсць значная колькасць людзей, якая гэтыя заклікі адгукнулася і вырашыла сёння. Я нагадаю, што вырашыла сёння выйсці на вуліцы. Я нагадаю, што адбываецца проста цяпер. Каля цырку з двух бакоў ад нас натоўп людзей, які шпацыруе па праспекце. Тым часам аднаму з удзельнікаў акцыі стала
кепска, альбо проста мінаку, мы не ведаем. Паліцыянты прыбеглі ў бок натоўпу. Яму вось стала вельмі блага, і цяпер чалавек ляжыць на зямлі, мы паказваем яго здалёк, каб не парушаць журналісцкую этыку, не паказваем ягоны твар. Можете пабачыць, што чалавек ляжыць на зямлі, невядома, ці ён у свядомасці. Да яго падышлі супрацоўнікі хуткай дапамогі, прыехала брыгада сюды, прычым выклікала не міліцыя, а проста людзі, якія патрабавалі, проста вымушаныя былі крычаць і патрабаваць у міліцыянтаў, каб тыя нарэшце аказалі чалавеку медычную дапамогу. Чалавека забралі ў хуткую дапамогу, невядома, што з ім. Мы паспрабуем пазней высветліць, што здарылася з гэтым чалавекам. Кажуць, што яго не збівалі, не ў выніку гвалту. Гэта адбылося. Абавязкова вам паведамім. Мы бачым, што цяпер яго у машыну хуткай дапамогі. Насамрэч, уражанне вось ад таго, што адбываецца тут, ходзяць з усіх бок. Цяпер бачым, што людзі вітаюць апладысментамі раварыстаў, цэлую калону раварыстаў, якія у вуліцы Купалы. Дарэчы, затрымліваюць раварыстаў на нашых вачах. Тут хлопца на ровары заштурхнулі аўтазак. Аналагічныя затрыманні адбываліся ўжо калі выйшлі 19 чэрвеня і не толькі. І характэрная адметнасць акцыі сёлетніх у тым, што людзі ў невялікіх гарадах таксама пратэстуе не толькі Менск, а пратэстуюць і маленькія гарады. Бачым, што ёсць апладысменты, ёсць такое шпацыраванне людзей туды-сюды па праспекце фактычна. Ведаем, што ў раёне плошчы Перамогі адчэплены рух. У раёне Касталіцкай плошчы адчэплены. Міліцыя ў сваім афіцыйным тэлеграм-канале папярэджвала колькі гадзінаў таму, каб людзі не выходзілі ні на якія масавыя мерапрыемствы. Аднак таксама ў тэлеграмах, папулярных тэлеграмах, такіх як «Нехта», «Беларусь галаўнога мозгу», распаўсюджвалася інфармацыя пра тое, што такое права насамрэч грамадзяне маюць. Паводле Канстытуцыі яны маюць права на мірны пратэст. І мы бачым, што людзі вырашылі стацца гэтым правам. Мы закликаем долучацца да жывога эфіру. Працую не толькі у Менску, мы спадзяемся, што ў іншых гарадах таксама у студыі будуць гучаць і ўжо праходзілі, дарэчы, актыўныя каментары паводле па сітуацыі у Беларусі. Бачым, што людзі працягваюць падыходзіць да Рычніцкай плошчы. Іх не робіцца менш. Час ад часу групкі па некалькі дняў праходзяць міма, па некалькі дзясяткаў, па сотняў. Падлічыць іх вельмі складана ў такім ракурсе, бо яны ўвесь час рухаюцца, не стаяць на адным месцы. Частка з іх наогул на роварах. Бачым, яшчэ адзін аўтак пад'ехаў. Рух цяпер тут, по-моему, перакрыты. Мы не бачым легкавых аўтамабіляў, толькі транспарт, маршруткі, аўтобусы не праязджаюць, машыны. Зноў з'явіўся АМАП у форме, зноў аўтазак. Імаверна, распачнуцца затрыманні. Мы паназіраем
за гэтым на месцы. Падаецца, што вось затрыманы чалавек так толькі што мы бачым затрыманы хлопца і завялі яго ў аўтазак. Пакуль мы назіраем за падзеямі каля цырку, варта распавесці трошкі пра сёлетнюю выбарчую кампанію. Праходзіць яна ў атмасферы рэпрэсіяў. Сёння раніцай ЦВК паведаміў, што не былі зарэгістраваныя кандыдатамі самыя папулярныя прэтэндэнты Віктар Бабарыка і Валерый Цапкала. Знайшлі у Валерыя Цапкалы недакладнасці ў дэкларацыі. І таксама сцвярджаюць, што ён не набраў 100 000 подпісаў неабходных для рэгістрацыі. Таксама Віктар Бабарыка не зарэгістраваны пасля таго, як Лідія Ярмошына ў жывым эфіры паседжання зачытала ліст ад камітэту дзяржаўнага кантролю. Дзе пра те, што Бабарыка не датычна адмывання грошай ды іншых злачынстваў у складзе злачыннай групоўкі. Гэта гучала насамрэч як абвінавачванне, проста яно было зачытанае старшынёй ЦВК. Штаб Віктара Бабарыка аднак не заклікаў да нейкага выражэння пратэсту, а заклікаў наадварот людзей прыходзіць на выбарчыя ўчасткі. Вось такая пазіцыя штабу Бабарыкі. Тым часам працягваюцца затрыманні каля цырку ў Менску. Група мапаўцаў пайшла цяпер за хлопцам. Калі хлопец збег, то яны адышлі ў бок. Бачым, што журналістаў нас пакуль не чапаюць. Ведаем, што былі затрыманыя нашыя калегі з Еўрарадыё. Можам толькі ім пажадаць моцы і трымацца. У практыцы папярэдніх затрыманняў журналісты звычайна хутка пройдзе так жа. Вяртаючыся да кампаніі, былі зарэгістраваны 5 кандыдатаў у прэзідэнты. Гэта, канешне, Александр Лукашенко з пераважнай колькасцю подпісаў, таксама Ганна Канапацкая, Андрэй Дзмітрыеў, Сергей Чэрычань, Святлана Ціхановская. Гэта стала здзіўленнем для некаторых, улічваючы гісторыю ейнага мужа Сергея Ціхановскага, палітвязня, які цяпер знаходзіцца пад стратамі. Аднак пакуль невядома, што яна будзе прадпрымаць, якім чынам будзе весці сваю агітацыю. Дарэчы, сёлета ЦВК вызначыў толькі 6 пляцовак. Усе яны не ў цэнтры гораду, усе яны не папулярныя, не шматлюдныя. Тым часам бачым, што адбываецца ў цэнтры Менску. У цэнтры Менску затрыманні, міліцыя, МАП у форме, сілавікі ў цывільным. Бачым, што людзі проста бегаюць да мапаўцаў, калі яны падыходзяць да іх, стараюцца трымацца групкамі. І бачым, што павялі аднаго чалавека яшчэ ў аўтазак. Мы не можам назваць дакладную колькасць затрыманых, але пакуль можам сцвярджаць, што некалькі чалавек. Вядзем нашу жывую трансляцыю. Працягваюць ехаць аўтазакі. Значная колькасць людзей
гэтым прамежку, дзе мы стаім, яны проста праходзяць. Гэта такі, можна сказаць, транзітны для іх пункт. Больш за ўсё іх вось у гэтых двух кропках, якія я назвала. Аднак тут і адбываюцца такія найбольш раптоўныя, найбольш выпадковыя затрыманні. Толькі што яшчэ аднаго хлопца павялі ў аўтазак, амапаўцы намагаюцца перашкодзіць людзям па праспе. Яны вось такім чынам і кропкамі людзей вычапляюць з гэтых толпаў і затрымліваюць. Могли бы так сразу проехать. Паводле той інфармацыі, якая ёсць у нас цяпер, людзі стаяць на Нямізе, на Кастрычніцкай плошчы, на праспекце Незалежнасці па цэнтральнай яго частцы, нават у Грушаўцы людзі выйшлі ў мікрараёне, таксама у раёне плошчы Перамогі ды Коласа, туды падцягваюцца да Коласа часткова людзі, а праспект тым часам перакрыты альбо часткова перакрыты. Ну, на гэтым кавалку бачым толькі міліцэйскія машыны, рэдка грамадскі транспарт, ды машына хуткай пад'язджала, якая забрала чалавека, калі распачаліся затрыманні. Ужо казала, што акцыя носіць хаатычны характар, гэта што людзі не стаюць у нейкім адным месцы, увесь час ходзяць. Бачыце, што АМАП працуе тут, падагналі чаргу па аўтазак. Магчыма, у нас не вельмі добрая якасць карцінкі ў гуку, аднак гэта звязана з праблемамі з сувяззю, і мы выбачаемся перад нашымі гледачамі за гэта. Спадзяюся, што выправім усе нашыя тэхнічныя праблемы. І цяпер паспрабуем пераключыцца на іншы стрым, на іншы сігнал ад нашых калегаў.
Неўзабаве мы вернемся. Я выбачаюся за невялікія тэхнічныя праблемы, якія паўсталі ў нас цяпер. Возьмем сігнал ад калегаў. Цяпер будзем пераключацца, але вернемся абавязкова у эфір. Яшчэ я застаюся ў эфіры, падказваюць мне калегі, а гэта значыць, што можна паказаць вам і распавесці таго, што адбываецца. Цяпер тут з'явілася у раёне цырка, я знаходжуся, нагадаю, некаторых раварцаў затрымлівалі, яны рухаюць па праспекце ў бок плошчы Перамогі. Сённяшнія акцыі пратэста адбываюцца ў розных гарадах Беларусі, і яны адбываюцца там, людзі незадаволены нерэгістрацыяй альтэрнатыўных кандыдатаў у прэзідэнты Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы. Я нагадаю, гэтым кандыдатам, такім чынам яны ў бюлетэнь не патрапілі, і гэта пры тым, што знаходзіцца за КДБ. Тут фактычна нічога не змяняецца апошнія паўгадзіны з таго, што мы бачым МАФ у форме, міліцыянты у цывільным, і людзі проста мінаке цыруюць туды-сюды па праспекце, но за імі ездзяць следам аўтобусы міліцэйскія і аўтазакі, куды час ад часу міліцыянты заштурхоўваюць людзей. Вось, магчыма, цяпер мы зможам падаць сігнал ад калегаў, каб вы пабачылі з іншага ракурсу падзей. Заставайтесь з намі, заставайцеся з Белсатам, абавязкова вернемся. Міліцейскага аўтобусу і паспрабуем паглядзець, што адбываецца тут. Мне вось ужо міліцейскі транспарт з'язджае ад нас. Мы пакуль будзем назіраць за тым, што адбываецца. Магчымасць рэагаваць на падзеі і працягваць ўсё ж такі наш стрым. Паказаць вам у поўным аб'ёме падзеі, якія маюць месца у цэнтры горада зараз. Не ўсім журналістам гэта удалося сёння, вядома ўжо пра затрыманне нашых калег. Зараз, здаецца, ад'ехалі ад нас аўтобусы, мікрааўтобусы, і можна зноў паспрабаваць паразмаўляць з людзьмі. Зараз падыду да дзяўчат. Добрый дзень. Радыё Свабода, жыве эфір. Можна з вамі пагаварыць? Скажыце, калі ласка, вось што тут адбываецца зараз? Адбываецца мітинг, поддержка солидарности, поддержку кандидатов, поддержку справедливости. Мітинг, але я прынамсі тут гадзіну знаходжуся, не чуў нейкіх лозунгаў, людзі ўвогуле нічога не гавораць, проста стаяць, ці гэта можна назваць мітингом? Например, не тогда мирные. Мирные люди гуляют, мирный пикет. Ничего агрессивного здесь я не вижу. А вы чаму вырашылі сюды прыйсці? Гэта навіны сённяшнія з цэнтральнай выбарчай камісіі альбо нешта іншае? В том числе сегодняшней комиссии, в том числе обстановкой в стране. А что вы думаете про нерегистрацию Виктора Бабарыки и Валерия Цапкалы сённяшнюю? Очень неприятно, очень обидно из-за того, что их не допустили. Надеюсь, одуматься, верю в справедливость, верю в честные выборы. А вы собирались за кого-то из них голосовать, или нет? Ну, к сожалению, я не могу голосовать. У меня гражданство не Беларуси, но я здесь живу уже 10 лет почти. И не могу просто остаться в стороне. Вы бачили это затрыманне, супрацоўнікі милиции працуюць? Некоторые видела, только что парня задержали, просто шел. Не сыходзіце, чаму не сыходзіце, нягледзячы на гэта, больш бяспечна дома знаходзіцца? Может быть, и безопаснее дома находиться, но сколько так можно оставаться дома? Дякую вам вялікі. Так, ось, яшчэ одно меркаванне пачулі мы. Зараз выйдзем на праспект. О, тут мы бачым такія паездкі па поле аўтазакаў, міліцэйскіх
машин і мікрааўтобусаў з танаваным шклом. Вось зараз вам пакажам. Сталі на прыпынку. Паказваем з вам зноў. Вось бачыце, это маршрутка. Не, Андрей, прошу оператор, это маршрутка, это не тое. Вон шэры мікрааўтобус на аварыйцы, который знаходзіцца. Вось з яго выходзяць людзі ў цывільнай форме, цывільнай вопратцы, прабачаюся. Тут жа аўтазак, меншы аўтазак, за ім большы аўтазак. Вось бачыце, я бачу затрыманні. Ці бачыце іх вы? Не ведаю, цяжка сказаць. Частка людзей просто перабягае праз праспект. Рух па ім, нагадаю, абмежаваны моцна. Тут толькі маршрутныя транспартныя сродкі, маршруткі, аўтобусы ездзяць, таксама спецтранспарт. Звычайных аўтамабіляў, матацыклаў я тут пакуль не бачу. Хуткая праехала побач. Вось гэтыя згаданыя мной сінія мікрааўтобусы з танаваным шклом і аўтазакі. Бачыце зараз вы, як яны сталі побач з ходнікамі, і адтуль выходзяць людзі і выходзяць працоўнікі праваахоўных органаў у форме, і людзі ў цывільнай вопратцы, і затрымліваюць тых, хто стаіць на ходніках. Гэта адбываецца перыядычна з правага боку праспекта, перыядычна з левага. Не бачыў я, ці прадстаўляюцца супрацоўнікі міліцыі, бо вельмі блізка ад гэтых падзей не знаходзімся мы. Так у нас что, все перекрыто, ты представляешь, что перекрыто? Запрашаю вас подписываться на наш канал на ютубе, калі гэта зараз глядзіце. Если еще не подписаліся, там такая чырвоная кнопка, вельмі зручна гэта зрабіць, і званочак цісніце, каб все наши новыя відэа да вас траплялі. Таксама нагадаю, што сёння мы вялі стрым ранішні з ЦВК. Калі не глядзелі, можна ўсё гэта паглядзець на нашым сайце. Там жа ёсць все навіны сённяшняга дня выбарчага, пазіцыя штаба Віктара Бабарыкі, Валеры Цапкалы, таксама можна там гэта ўсё знайсці. Аналітыка ад нашых аналітыкаў прысутнічае. Усё гэта можна паглядзець, запрашаю. Шчыра і дзякую вам за тое, што зараз глядзіце наш стрым з цэнтру Менску. Нагадаю, у самым цэнтры горада мы зараз знаходзімся і зноў спрабуем крыху далей адысці ад падзей, бо хочам працягваць працу. Людзей стала менш, чым на пачатку нашага стрыма. Прыкладна каля гадзіны мы тут знаходзімся. Не шмат людзей, але тым не менш не ўсе з іх сышлі. Вось гэтая пляска неўлад, фактычна адзінае дзеянне, якое падтрымаюць тыя, хто тут сабраўся. Не бачылі мы ні лозунгаў, ні банераў, ні сцягоў, ні заклікаў. Прамоўцаў таксама няма. Так, бачым, людзі ўцякаюць. Мы трохі адыдзем, але уцякаць самі не будзем. Праязджае такая вялікая калона спецтранспарту міліцэйскага, але тут не спыняецца. Вось бачыце, вітаюць вас. Вітаюць вас удзельнікі гэтага такога сходу, не сходу, цяжка мне падабраць пэўны тэрмін.
Можно интервью дать? Так, а кто вы? Да никто, собственно, просто прохожий, которого всячески пытаются словить. Саша привык обращаться на «ты», поэтому Саша, занимайся лучше тем, что у тебя хорошо получается, занимайся фермами, ребят своих тоже можешь туда прихватить, потому что сам говоришь, у нас разруха, колхозы, а уже управление страной оставь кому-нибудь более компетентному, то, кто действительно поможет нашей стране действительно поднять те же самые заводы, людям наконец-то начать нормально жить, существовать, а не вот это вот убегать от твоих, Саша, людей. Вот, все люди бегают, там женщины, дети, бабушки. Зачем это, Саша? Начни заниматься чем-то полезным. Спасибо. Ви, я бачу, моцний хлопець. Вас можна переплутати з тими хлопцями з тих міліцейських автомобілів. К счастью или несчастью, переплытать, наверное, можно только, самыми, которые все в черном, действительно, с ОМОНом, возможно. К сожалению, обычные же патрульные в большинстве своем и до груди до моей это не достают. При всем при этом, я не знаю, как эти люди сдают нормативы, они действительно там имеют лишний вес, они как-то, они же там должны бегать, там, прыгать и так далее. Но при всем при этом это какие-то, не выглядят они как те люди, милиционеры, которые были в Советском Союзе, которые, там, я не знаю, в различных произведениях нам показывали, на которых мы смотрели, которые действительно, вот он, милиционер настоящий, а сейчас что? Их ненавидят все. Раньше милиционер это было что-то, все этим гордились, вот у него красивая Скажите, форма. а вас спробували сьогодні затримати, бо я бачу... Да, буквально 3 раза пытались, но, к сожалению, физнорму я, наверное, получше, даже будучи обычным человеком, не занимающимся спортом, все равно они меня не могут догнать. При всем при этом я просто вышел на улицу буквально прогуляться, но, к сожалению, вот чем занимается, собственно, наше государство. Но вместо того, чтобы заниматься действительно насущими проблемами, это безработица и огромное количество, я не знаю, там, периодических суицидов, которые в тех же самых органах силовых происходят. Им на это не нужно смотреть. Они хотят ходить по улицам, людей гонять. Причем посмотрите, в основном молодежь, которая здесь жить будет. Понятно, что пенсионеры свой БТ, да и даже пенсионеры, господи, уже их хватает. И этих людей пакуют. Всех. Зачем это делать? Действительно, столько лбов здоровых. Пускай идут в колхозы поднимают. Я считаю, что пора им заниматься тем, на что у них есть физическая сдольность. Поэтому, ребята, приходите все обязательно на выборы. 9-го всем нужно быть для того, чтобы, собственно, эту страну поменять. Потому что если ничего не поменяется, можно отсюда здраво собирать вещи и уезжать. Потому что, к сожалению, я уже не могу терпеть. Спасибо. Дякую вам велике. Спасибо. Так, ось, такого дядька я б не ризикнув би затрымліваць, на разы 2 больше за мяне. Так само, не самого дробного чалавека. Ось на іншым баку праспекту зноў пачынаюцца затрыманні, падыдзем паглядзець. Ось зноў до нас пад'ехалі і бачыце вы, люди уцякаюць, мы пойдзем таксама разам з імі. Аўтазак пад'ехаў. Саме бачу з іншага боку сіні мікрааўтобус. І мы... Добрый день, подойдемте, пожалуйста. Як вас зовут? Представьте, вас. Выключайся. На приеме 030.
Мы працягваем знаходзіцца каля цырку ў Менску, і цяпер тут працягваюцца кропкавыя затрыманні. Таксама прыехала яшчэ одна хуткая дапамога, бо яшчэ аднаму з мінакоў стала кепска. Бачым, што, імаверна, тут жаўнеры унутраных войскаў таксама прысутнічаюць. Вось бачыце, іх стаяць каля аўтазака ў камуфляжы. Выказалі некаторыя здагадку, што гэта жаўнеры тэрміновай службы, мы дакладна не ведаем, але ўнутраныя войскі тут таксама, не толькі сілавікі ў цывільным. І АМАП. За гэты час у Менску былі года наш калега Алесь Пілецкі быў затрыманы, яшчэ не затрымалі журналістаў Еўрарадыё. Я нагадаю, што мяне завуць Кацярына Андрэева, і я веду жывую трансляцыю з праспекту Незалежнасці, дзе адбываецца акцыя пратэсту супраць нерэгістрацыі альтэрнатыўных кандыдатаў у прэзідэнты. Акцыя распачалася прыкладна 19-й гадзіне, калі людзі з раёну Кастрычніцкай плошчы пачалі ісці ў бок перакрыты, падагналі аўтазакі, распачаліся затрыманні. Цяпер праваабаронцы падаюць інфармацыю пра 25 затрыманых чалавек у прынамсі ў Берасці. АМАП дзейнічае даволі брутальна, і таксама ў невялікіх раённых цэнтрах людзі выйшлі на цэнтральныя плошчы, каб выказаць сваю нязгоду. У Гомлі, Берасці, Пружанах ідуць затрыманні. Цяпер вельмі значная колькасць людзей у раёне плошчы Перамогі сабраліся. Я так разумею, што далей яны не могуць прайсці, бо там дзяжураць міліцыянты. Тут сітуацыя выглядае вось такім чынам недзе апошнюю гадзіну, ці нават болей. Кропкавыя затрыманні, людзі час ад часу падыходзяць з розных бакоў, шпацыруюць па праспекце, гучаць апладысменты. Рух прыкрылі, бо машыны гучна на знак падтрымкі. Дваім чалавекам іх забрала хуткая дапамога, ім аказваюць дапамогу. Затрыманні працягваюцца. Цяпер бачым трошкі далей, як заводзяць людзей, мінакоў працягваюць заштурхоўваць у мікрааўтобусы. Тут вось каля мяне стаяць жаўнеры ўнутраных войскаў, каля такога адмысловага аўтазака. Я загадзя выбачаюся за магчымыя хібы з нашым гукам і карцінкай, але гэта ўсё, што мы можам у гэтых умовах зрабіць. Вядома, што падчас мінулых ланцугоў салідарнасці у чэрвені ўлады імаверна глушылі сігналы, таму шмат хто з журналістаў не змог выйсці ў жывы эфір. Трэба сказаць, што сярод людзей пануе вельмі такая добразычлівая атмасфера. Яны не скандуюць ніякіх лозунгаў, толькі калі затрыманні пачынаюцца, хтосьці можа выгукнуць ганьба міліцыянтам, але збольшага гэта ўсё ціха праходзіць, людзі проста шпацыруюць, і час ад часу яны пляскаюць уладкі. Ну, а раварысты таксама розныя гукі падаюць званочкамі. У горадні таксама акцыя пратэсту адбываецца ў Берасці, у Пружане былі. Чаму людзі вырашылі выйсці сёння на гэтую акцыю? Таму што ЦВК адмовіў рэгістрацыі Віктору
Бабарыка і Валерыю Цапкала. Хаця тыя набралі шмат подпісаў, Бабарыка здаў неабходныя для рэгістрацыі 100 подпісаў, але ён не пасля таго, як Лідія Єрмошина зачытала ліст з КДК, дзе гаварылася пра сутнасць абвінавачвання супраць Бабарыкі. Бусік, вось гэты сіні бусік, які стаіць трошкі далей, спадзяюся, вы бачыце, там працуе АМАП. Заштурхоўвае людзей і нават дзяўчыну, наколькі адсюль бачна, спрабуюць затрымаць. Часцей усё хапаюць хлопца, ну а дзяўчыны, якія ідуць з імі побач, пачынаюць за іх заступацца. Часта людзі не разумеюць, што адбываецца. Падчас мінулых акцыяў вельмі шмат затрымана было проста выпадковых мінакоў. Ось яшчэ паўгадзіны таму тут было тое, што здесь, што тут адбываецца, і бачна людзей менш стала, але яны яшчэ застаюцца, як і міліцыянты. Час ад часу людзі падыходзяць, тады іх робіцца болей. Частка з іх стаіць у парку. Некаторыя людзі не ведаюць, як рэагаваць, бо проста стравалі па праспекце і патрапілі вось у такую сапраўдную пастку, калі з аднаго і з іншага боку міліцыя. Мы цяпер ідзем па праспекце Незалежнасці, у бок плошчы Перамогі. Нам паведамляюць, што там больш людзей,
чым тут. Мы паспрабуем паглядзець, што ж адбываецца там. Ужо адсюль бачна, што і там таксама стаіць аўтазак. Ну, аўтазакаў вельмі шмат было і каля цырка. Яны ўвесь час ездзяць па праспекце. Рух для звычайнага транспарту тут перакрыты, час ад часу ездзіць грамадскі, але ў асноўным цяпер праспект Незалежнасці гэта такое месца, дзе ездзяць увесь час аўтазакі, машыны з байцамі ўнутраных войскаў. І адбываюцца кропкавыя затрыманні. У Менску больш за 25 чалавек былі затрыманыя. Такія дадзеныя падаюць праваабаронцы. Мы будзем сачыць за гэтай лічбай. Калі яна будзе абнаўляцца, то і мы абавязкова паведамім вам таксама. Я спадзяюся, што вы добра бачыце і чуеце ўсё, што мы вам паказваем. Заклікаю вас заставацца з Белсатам. Затрыманні закранулі не толькі звычайных мінакоў, але і журналістаў. Нашыя калегі з Радыё Свабода былі затрыманыя падчас стрыму. Таксама падчас стрыму затрымалі журналістаў Еўрарадыё. Цяпер вось я буду праходзіць міма супрацоўнікаў міліцыі.
Ребят, скажите, что там много людей? Мы вернули ў жывы эфір, знаходзімся зноў каля цырку, але ўжо на іншым баку і паспрабуем паказаць, што адбываецца з гэтага ракурсу. Наш калега Артём Лява быў, паведамляюць, нядаўна, і яшчэ 9 журналістаў па ўсёй краіне былі таксама затрыманыя. Праходзяць ад 7 гадзіны сёння ў розных гарадах акцыі пратэсту супраць нерэгістрацыі альтэрнатыўных кандыдатаў у прэзідэнты. ЦВК адмовіла, не будуць у бюлетэнях выбарчых сёлета. Абураныя гэтым людзі выйшлі на вуліцы, аднак яны не скандуюць ніякіх лозунгаў, не маюць з сабой ніякай сімволікі. Збольшага гэта выглядае проста як шпацыр па горадзе, па праспекце, па галоўных вуліцах розных гарадоў. Час ад часу гучаць апладысменты, але міліцыя рэагуе даволі брутальна, міліцыя затрымлівае іх. Акцыя не носіць нейкі арганізаваны, цэнтралізаваны характар. Гэта проста перасоўванне па вуліцы. Цяжка вызначыць, хто ўдзельнічае ў акцыі, хто проста звычайны мінак. Мы з людзьмі спрабавалі гаварыць, але паколькі яны ідуць увесь час, то складана да кагосьці падысці. Вось адзін хлопец, з якім мы паспелі пагутарыць па-за эфірам, сказаў, што яго затрымалі, але была вымушаная уступіцца ягоная маці, патрабавала, каб адпусцілі, і ўдалося такім чынам адбіць хлопца ў міліцыянта.
Аўтазак, міліцэйскія бусы, мікрааўтобусы, рух транспарту перакрыты, бо вельмі гучна сігналілі на знак падтрымкі кіроўцы. Таксама паведамляецца, што ў раёне Нямігі вялікая група людзей. Было болей раней каля Кастрычніцкай плошчы, але перасталі людзей пускаць. Міліцыя перагарадзіла пешаходныя пераходы, не дазваляюць пераходзіць на іншы бок. І людзі альбо могуць павярнуць, альбо проста вяртаюцца назад. Фактычна рух гэты абмежаваны вось Кастрычніцкай плошчай і плошчай Перамогі. Далей людзей, наколькі мы разумеем, не выпускаюць. Спадзяемся, што добра бачна і карцінка, і гук ёсць. Заклікаем глядзець наш жывы эфір. Цяпер міліцыя зноў час ад часу яна вось такімі як бы рэйдамі выходзіць на пляцоўкі і пачынае іх абхадзіць з розных бакоў, час ад часу хапае кагосьці. Ну вось такая карцінка цяпер. Бачым, што хлопца вывелі з аўтазаку, і ён перасеў у машыну хуткай дапамогі. Гэта значыць, яму стала кепска. Гэта ўжо трэці чалавек, якога мы бачым тут, якому робіцца кепска і якому патрэбная медычная дапамога. Бачым, што медыкі аказваюць яму дапамогу. Быў ён затрыманы, гэты хлопец, вывелі з аўтазаку, пасадзілі ў машыну хуткай. Што з ім? У нас няма такой магчымасці цяпер даведацца. Усё, яго пасадзілі ў машыну хуткай. Проста на нашых вачах гэта адбылося. Вось аднаму з затрыманых такім чынам стала кепска. Дарэчы, і раней падчас затрыманняў былі паведамленні, што людзі сябе кепска адчувалі ў гэтым аўтазаку, і сапраўды там вельмі душна і цесна. Незалежныя журналісты ведаюць, як гэта можа выглядаць. Таму магу вось вам сказаць, што насамрэч умовы там складаныя ўнутры. Дзіўна, што нават маладому хлопцу стала блага. Здесь можно пройти? Не пропускаюць на той бок вуліцы. Працягваюць ездзіць аўтазакі па праспекце, якія развозяць затрыманых альбо едуць за затрыманымі. Скапленне людзей на плошчы Перамогі, у раёне Нямігі і хаця ўжо і меней. На праспекце Пераможцаў цяпер пачалі перакрываць. Я иду сама, я иду сама. Да, я иду, я выйду. Турку какой рода?
Центральный советский. Добрый вечер, шановне спадарства. У эфире телеканал Белсат и я, Дмитрий Ягоров, мой коллега Виталий Бабин с нашей часовой студии. Сегодня мы вымушены выйти в эфир менавіта у таких акалічнасцях, тому що тое, што адбываецца ў Менску, просто вымушае нас перарываць такую звычайную праграму Белсату і быць цяпер разам з вами ў жывым эфіры. Літаральна некалькі хвілінаў таму многія, хто сачыў за нашым стрымам з праспекту Незалежнасці, маглі заўважыць, што стрым гэты быў перарваны, а ўсё таму, што нашу корэспандэнтку Кацярыну Андрэеву таксама затрымалі праваахоўнікі. І затрыманні цягнуліся сёння цягам цэлага вечара пасля таго, як людзі выйшлі у самыя розныя куткі сталіцы, не толькі нашай сталіцы, а і ў іншых гарадах Беларусі. Яны азначыліся затрыманнямі як і мірных пратэстоўцаў, так і нашых калегаў, журналістаў з еўрапейскага радыё, з радыё Свабода. У Гомелі гэта таксама сильныя новасці, там затрымалі і журналістаў, і здымачную групу. Ну а зараз мы, спадарства, паспрабуем крышачку узнавіць тыя падзеі, якія папярэднічалі гэтым акцыям, мірным акцыям пратэсту. І гэта ў першую чаргу тая падзея, якая
стала, можна сказаць, адной з ключавой у гэтай перадвыбарчай кампаніі рэгістрацыя кандыдатаў у прэзідэнты Цэнтральнай выбарчай камісіі. Регистрация, альбо, можно сказать, что актуальна для некоторых из них не регистрация, бо я нагадаю, что сегодня мы усе атрымалі информацию про то, что не будут зарегистрированы кандидаты спадар Цапкала и спадар Бабарыка. Такое решение принял Центр выбаркам, які узначальвае спадарня Ермошина. І менавіта гэтае рашэнне выклікала гнеў беларусаў, выклікала жаданне выйсці на вуліцу і выказаць сваю салідарнасць і свой пратэст супраць такога рашэння Цэнтра выбаркама. Ну, а я хочу нагадаць спадарства, што у выніку Цэнтральная выбарчая камісія на чале з Лідзіяй Ярмошинай сёння зарэгістравала 5 кандыдатаў у прэзідэнты. Гэта экс-дэпутатка парламенту Ганна Канапацкая, адзін з лідараў кампаніі «Гавары праўду» Андрэй Дзмітрыеў, гэта Святлана Ціхановская, жонка відэаблогера і аўтара каналу «Страна для жизни» Святлана Ціхановская, гэта дзейны кіраўнік Беларусі Александр Лукашенко, а таксама Сергей Чэрачын. Мы яшчэ будзем вяртацца да гэтай тэмы рэгістрацыі і нерэгістрацыі асобных кандыдатаў на гэтых выбарах, але, безумоўна, у гэтай хвіліны самае важнае это тое, што адбываецца цяпер на праспекце Незалежнасці ды ў іншых месцах горада Менску. Літаральна 10 хвілінаў таму вы маглі бачыць на нашым канале на Ютубе тое, як затрымліваюць нашу журналістку Кацярыну Андрэеву, нашага таксама аператара. Дагэтуль затрымалі яшчэ аднаго нашага журналіста, які дапамагаў нам асвятляць падзеі, гэта Артём Лява. Усе яны знаходзяцца, як мы мяркуем па старонку, хаця дагэтуль няма такіх пацверджанняў дакладных. Аднак у нас ужо цяпер ёсць спіс затрыманых, і гэта паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» адносна свежая інфармацыя, але гледзячы па кадрах, якія мы атрымліваем з Менска, якія, я спадзяюся, неўзабаве зможам вам паказаць, колькасць гэтых затрыманых увесь час павялічваецца. Акрамя тых журналістаў, якія я узгадаў, гэта Міхась Ільін з Еўрарады, гэта наш калега Артём Майораў, а таксама блогеры і проста звычайныя людзі Вадзім Бязмен, Антон Твардоўскі, Артём Святлічны, Артём Карнейчык, Дзмітрый Прохараў, Мікалай Сотнікаў, Абраменка, невядома якое імя, і ці гэта жанчына, ці мужчына, вядома толькі, што вядома прозвішча Абраменка, Анатоль Чылік, Віталь Трыгубаў, Максім Гінзбух, Алесь Пілецкі, вядомы журналіст і блогер, Андрэй Рабчык, журналіст, Уладзіслаў Таранда, Станіслаў Таранда, як бачыце, падобна, што сем'ямі нават затрымлівалі, Валентин Галімовіч, Александр Озераў, Анатоль Сакалоўскі, Сергей Ралько і Сергей Кадомскі. Гэта няпоўны спіс затрыманых сёння ў Менску. Сітуацыя выглядае так, што колькасць гэтых затрыманых будзе няўхільна набліжацца да сотні, а можа і перавысіць гэтую лічбу. Я хочу нагадаць, што затрыманні сёння адбываліся і адбываюцца на дадзены момант не толькі ў сталіцы, у Менску. Таксама вядома, як мінімум пра 2 затрыманых людзей у Пружанах, якія таксама выйшлі на падобныя акцыі пратэсту. У Гомлі гэта вядомы актывіст Валер Сляпухін, а таксама вось здымачная каманда сільных новостей, пра якую мы крышачку вышэй казалі. Гэта Марына Драбышэўская, Надзея Пружынская. Таксама затрыманыя Юрый Глушакоў, Яўген Сакалоў, Владзімир Костюкевич, яшчэ як мінімум 2 чалавекі ў Брэсце. У Берасці таксама сёння былі затрыманыя, гэта Александр Ярмоліч і як мінімум яшчэ 1 чалавек. У Салігорску таксама быў затрыманы раварыст і таксама мінімум яшчэ 1 чалавек. Былі таксама затрыманні ў Бабруйску і Стаўпцах. Всё гэта спадарства інфармацыя, апошняя інфармацыя, якую падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Я думаю, што інфармацыя, якую збіраюць у тым ліку і нашыя журналісты, будзе пашырацца, таму, канешне, заахвочваю сачыць і глядзець за гэтай інфармацыю ў сацыяльных сетках, на сайтах і тым ліку на старонцы нашага тэлеканалу belsat.eu. Я заклікаю вас, шановныя гледачы, не пераключацца. Таксама тое, што мы пабачылі ў жывым эфіры, гэта было затрыманне корэспандэнта радыё «Свабода»
Мы і журналісты стараемся усяляк выканаць свой абавязак, свае прафесійныя абавязкі, то бок перадаваць вам самую важную, самую свежую інфармацыю. І таму я ўжо прадбачу пытанне, напрыклад, на нашым Ютубе, чаму мы не паказваем тое, што цяпер адбываецца на вуліцах Менску. Адказ вельмі просты. Па-першае, нашых журналістаў затрымліваюць, арыштоўваюць, у нас забіраюць тэхніку. Па-другое, вядома, як толькі пачынаюцца нейкія масавыя акцыі, улады просто перарубаюць, выключаюць інтэрнэт, няма магчымасці ладзіць стрымы, няма магчымасці перасылаць інфармацыю, няма магчымасці часам нават стэлефанавацца з нашым журналістам, але я ведаю, што цяпер мае калегі, якія знаходзяцца за рэжысёрскім пультам, якія таксама датычныя да цяперашняга эфіру, яны спрабуюць звязацца з нашымі калегамі, яны спрабуюць таксама атрымаць апошняе відэа і апошнюю інфармацыю, якую мы будзем атрымліваць і натуральна перадаваць вам. А што датычыць сённяшняга дня, асабіста мяне, не ведаю, як ты, Віталій, асабіста мяне вельмі па-добраму так здзівіла тая мабілізацыя, якая адбылася літаральна ў лічныя гадзіны. Спачатку, калі гэта было у тэлеграм-канале. Так, былі заклікі выйсці, хаця не было нейкіх дакладна акрэсленых лідараў, якія павядуць за сабою, так, але людзі... Ну, яшчэ ў першую чаргу, таму што шмат хто з іх зараз знаходзіцца за кратамі. І, канешне, людзі вось у гэтай сітуацыі спрабуюць самаарганізавацца. Дарэчы, сёння Уладзімір Некляеў, які размаўляў з нашым журналістам, з Дмітром Міцкевічам у жывым эфіры, акурат такі і пацверджваў ту інфармацыю, што акурат у гэты момант мы бачым, як беларусы салідарызуюцца без тых лідараў пратэстаў, якіх, в прынцыпе, яны б хацелі бачыць, і ўсё ж такі выходзяць на вуліцы. Безумоўна, лідары пратэсту гэта важна, але таксама можна паспрабаваць сёння ацэніць вось цяпер рэакцыю ўладаў, так, наколькі рэакцыя грамадскасці была вельмі хуткай, то і рэакцыя сілавікоў таксама была вельмі хуткай і дастаткова жорсткай. Так абышлося, прынамсі, перад відэакамерамі, без брутальных збіванняў, але мы не ведаем, што адбываецца ва аўтазаках. Нярэдка падчас такіх затрыманняў потым атрымліваецца, што ў людзей велізарныя сінякі, паламаныя рэбры альбо рукі, альбо сатрасенне мазгоў. І, ну, гэта той стыль, з якім дзейнічае цяперашняя ўлада, як дзейнічаюць сілавікі, і ці яны адчуваюцца абсалютна беспакаранымі, вось такое пытанне яны таксама мусяць задаць сабе. І, дарэчы, вось сёння, кажучы вось пра рэакцыю ўладаў, у першую чаргу рэакцыю самых сілавікоў, варта адзначыць то, што Міністэрства ўнутраных спраў на сваіх афіцыйных старонках, у тым ліку у тэлеграм-канале паведаміла, што акцыі, якія могуць сёння адбыцца ў Менску, з'яўляюцца па-за законам, што выходзіць на іх не рэкамендуецца. І вось пра тое, як улады рэагуюць і як яны, што яны робяць з людзьмі, якіх затрымліваюць ужо пазней, которые аказваюцца ў аўтазаках, сапраўды мы не ведаем. Мы можам толькі са сведчанняў тых людзей, якіх затрымлівалі, даведацца, што адбываецца. І ў гэтым сэнсе ёсць паказальны прыклад, калі чалавеку, які сёння ў Менску каля цырку стала яму дрэнна, і вось людзі, якія гэта пабачылі, спрабавалі выйсці на праспект, звяртацца да праваахоўнікаў, да сілавікоў, каб тыя вызвалі хуткую дапамогу, і таго чалавека, які спрабаваў вось аказаць хоць нейкую дапамогу гэтаму чалавеку, быў затрыманы. Так, мы бачылі, Віталій, гэта на нашых кадрах, на нашым стрыме, як чалавек ляжыць на траве, яго абступілі іншыя людзі, а міліцыянты, ну, проста ніяк не рэагавалі. Потым, праз нейкі час, мінула, мне падаецца, з хвілін 10, можа 15, прыйшоў міліцыянт у форме працаўніка ДАІ, у яго была аптэчка. Паводле уступнай інфармацыі, тую, якую мы атрымалі ад нашых журналістаў са словаў сведкаў, ёсць падазрэнне, што ў гэтага чалавека яму стала кепска з сэрцам. Якім чынам даішнік з аптэчкай дапаможа ў такім выпадку? Ну, цяжка сказаць. У выніку ўсё ж такі вызвалі хуткую дапамогу. Мы бачылі, што працаўнікі, медперсанал прыехаў і забраў гэтага чалавека на карэткі на гэтай Быў яшчэ адзін выпадак, таксама літаральна, можа, хвілінаў 40 таму мы бачылі ў жывым эфіры, як
Чалавека з аўтазака вывелі пад рукі і адправілі у хуткую дапамогу ў машыну, то бок невядома, што з ім сталася ўнутры гэтага аўтазака, што рабілі з ім міліцыянты, ці сапраўды, ці можа ў яго з сэрцам стала кепска. У любым выпадку мы зычым здароўя і моцы, маральнай моцы, фізічнай моцы тым, хто цяпер трапіў у аўтазакі, хто трапіў у пастарункі, і таксама родным, якія хвалююцца за сваіх блізкіх людзей. А тым часам мне падказваюць нашы рэжысёры, што у нас ёсць апытанне тых людзей, якія выйшлі сёння на проспект. Мы запыталіся, навошта яны выйшлі, што адбываецца, і, калі ласка, вашай увазе. Боятся народа своего. И мне кажется, что такая система долго не может существовать, которая своего народа боится до такой степени, что просто во вторник, в совершенно обычный день, в связи с отказом регистрировать наших кандидатов, сделали вот такую вот вещь. Я считаю, что это страх просто. Они испугались, сразу было понятно. Но я думаю, они ожидали такой реакции, в принципе. И поэтому такие меры приходится применять. Но в целом я считаю, что это неправильно. Что у всех должна быть свобода своего выражения, мнения и всего остального. Как вы думаете, перекрыть проспект вот в такое время, это выход вообще из ситуации? Или они наоборот привлекают внимание? Это абсурдная ситуация на самом деле. Ну, да, они боятся, страх. Поэтому, да. Сёння не зарэгістравалі нашага кандыдата. Маё меркаванне такавое, што яны плюнулі мне ў вочы, я не збіраюся гэта цярпець больш. Гэта немагчыма, насамрэч. Думаю, усе мы разумеем, што гэта дзеля якой мэты гэта было зроблена, так, і мы ўсе разумеем, што гэта не дапаможа ім, не дапаможа ні ў чым, не дапаможа ні остановіць нас, не сыпаніць, не знаю, Бабарыка, Цэпкала, нікаго. Мы победим, і я в это веру. Сёння Бабарыка, мой кандидат у прэзідэнты, ён быў недапушчаны да выбараў. Вось, і я думаю, што гэта проста акцыя ў яго паддержку. Вось. Гэта мірная акцыя. Чаму бы нам не пахлопаць, чаму бы водители транспортных сродкаў не могли нам похудеть, чаму не? Нас 26 лет пугают. Все, что власть делает, это только пугает. Все, у нее нет никаких больше инструментов. Страх, все. И только чтобы все слушали. Ни законов никаких нету. В стране нет никаких законов. Есть только закон, который позволяет им людей садить в тюрьму. Все. Ну, это уже невозможно терпеть. Улада боится, а люди тем часом выходят на улицы. И вот апошнюю информацию, которую поведомляют наши корреспонденты, на площади Перамоги у Менску отбылась жорсткая потасовка за мапом. Чем она скончилась, пока неведомо. Так само карыстальники телеграм-каналу поведомляют, что на улице Киселева у Менску молодь спрабуе перакрыць вуліцу. Ну, гэта такая вось рэакцыя на тое перакрыццё вуліцаў, якое зрабілі сёння супрацоўнікі ДАІ на праспекце Незалежнасці. І бачылі таксама, напэўна, некаторыя карыстальнікі тэлеграм-каналу, што і вуліца Першамайская таксама была перакрыта, утварыўся вялізны корак. Таксама Радыё Свабода паведамляе, што шмат людзей на дадзены момант сабраліся на Нямізе, на спуску з верхняга гораду, пара соцень чалавек, якія пляскаюць у далоні, і АМАП затрымлівае некаторых у адказ людзі скандуюць ганьба. Ну, як мы бачылі толькі што ў апытанні адна з удзельніц сказала, што яны выйшлі на мірны пратэст, што яны не збіраюцца нічога рабіць супрацьпраўнага, і гэта абсалютна права чалавека выйсці на мірны пратэст і выказаць сваё стаўленне да тых ці іншых падзеяў, а тым часам вядома, што Міністэрства ўнутраных справаў, я зацытую, заклікала беларусаў праявіць разум і не ўчастваваць у масавых мерапрыемствах. Ну, вось пытанне, што тут будзе праявай розума ці выказванне сваёй грамадзянскай пазіцыі, калі людзі бачаць, што адбываецца беззаконне, ці вось такое штурханне і закідванне уласных грамадзянаў у аўтазакі і потым іх
хутчэй за ўсё арышт на некалькі сотняў. Ну і дарэчы, вось яшчэ адна з апошніх інфармацый, гэта пра тое, што закрытая станцыя метро Кастрычніцкая, людзям не даюць выходзіць з вагонаў і цягнікі проста праязджаюць міма станцыі. Што датычыць вось гэтага перакрытага метро, Віталь, мне адразу згадаўся Майдан. Я ведаю, што улады вельмі нервова ўвогуле рэагуюць на гэтае слово, і тэолагі, і іншыя, і так бы мовіць, прыдзяржаўныя палітыкі, калі іх можна называць палітыкамі. Дык вось, на Майдане, калі збіраліся людзі, там таксама перакрывалі метро, каб людзі не маглі выйсці і падтрымаць сваіх суграмадзянаў. Падобна, што тут адбываецца тое ж самае. Наўрад ці тут нейкія сапраўды форс-мажорныя абставіны, якія прымусілі зачыніць метро. Хутчэй за ўсё, міліцыя такім чынам спрабуе усяляк абмежаваць колькасць людзей, якія выйшлі на пратэст, бо, магчыма, проста ўжо не дае рады. Ну што ж, вось, улады увесь час нас пужаюць Майданам. Александр Лукашенко таксама неаднаразова падчас гэтай выбарчай кампаніі заяўляў, што ніякага Майдану не будзе і краіну ён не аддасць. Хаця насамрэч сам кіраўнік краіны ўжо неаднаразова казаў, што не будзе з пасінеўшымі пальцамі трымацца за прэзідэнцкае крэсла. Так, а я нагадую, шановныя гледачы, што у эфіры тэлеканал Белсат, і мы цяпер знаходзімся ў імправізаванай нашай студыі. А чаму не на вуліцах Менска? Ды таму, што журналістаў, якія вялі адтуль стрым, не толькі нашых, але таксама журналістаў Радыё Свабоды, журналістаў Еўрарадыё затрымалі. Іх кінулі ці то ў аўтазакі, ці то ў міліцэйскія мікрааўтобусы. І таму мы не можам вам зараз проста цяпер паказаць карцінку, што адбываецца цяпер у Менску, аднак будзем імкнуцца да гэтага. Нашы журналісты ўжо выехалі на месца, іншыя журналісты, якія не баяцца рызыкаваць сабою, сваім здароўем і грашыма, таму што мы атрымліваем за гэта вялікія штрафы. Я спадзяюся, што неўзабаве мы атрымаем карцінку з Менска і зможам яе паказаць, а пакуль што мы распавядаем вам тыя навіны, якія цяпер нам удаецца сабраць з дапамогай нашых журналістаў, таксама іншых людзей, хто карыстаецца сацыяльнымі сеткамі. Пасля 29 траўня, калі ў горадзе адбылася прэвентыўнае затрыманне каманды Сергея Ціхановскага разам з аўтарам «Краіны для жыцця», стала вядома, што «Страна для жизни» будзе ў хуткім часе разгромленая. Пры гэтым, напрыклад, не аказваўся такога моцнага ціску на каманду той жа Ганны Канапацкай альбо Сергея Чэрачня. Аднак і зараз мы можам назіраць затрыманне чальцоў ініцыятыўнай групы гэтых кандыдатаў. Напрыклад, вось апошняя інфармацыя, якая падаецца нам з Стаўбцоў. Тут затрыманы Андрэй Буката, коаардынатар ініцыятыўнай групы Сергея Чэрачня. Таксама вось паведамляюцца пра тое, што разам з простымі пратэстоўцамі, якія выбудоўваюцца ў ланцугі альбо ідуць проста па праспекту, сёння пратэставалі альбо ладзілі велапрабегі і раварысты. І вось яны кружылі па Кастрычніцкай плошчы, пакуль не прыехаў бус за мапам і людзьмі у штатскам. Што адбывалася далей, мы будзем вам таксама паведамляць. Магчыма, што гэта таксама скончылася затрыманнем. Бачыў таксама на нашым стрыме альбо на стрыме Радыё Свабоды, зараз не магу дакладна сказаць, што як чалавека проста з роварам запіхнулі ў аўтазак. І гэта таксама паказвае абсурд. Канешне, нічога смешнага няма ў тым, што людзей арыштоўваюць, так, і хутчэй за ўсё будзе суд над імі і, магчыма, суткі альбо штраф, але нават вось на гэта ідуць улады. А тым часам мы зможам вам паказаць, як затрымлівалі нашага журналіста Артёма Улява, які выконваў свой прафесійны абавязак дзеля таго, каб паказаць вам, што адбываецца цяпер у Менску.
Слушай, журналистов отпускает. О, пресса. И матом ругается. Як перадаюцца нашы калегі, затрыманне адбываецца не толькі ў Менску, і неўзабаве будзе самае свежае відэа з усіх куткоў Беларусі, дзе такія затрыманні салідарных людзей адбылося. Мы ведаем, што АМАП дзеюць жорстка, АМАП дзеюць брутальна, і я думаю, што неўзабаве мы зможам паказаць вам гэтыя дзеянні, гэты адказ уладаў на салідарнасць. Да таго ж, вось інфармацыя з апошніх хвілінаў, якія паведамляюць нашы журналісты. Зараз назіраецца бойка на плошчы Перамогі. Хутка, напэўна, з'явіцца відэа, і як паведамляюць некаторыя тэлеграм-каналы, у тым ліку вось тэлеграм-канал Нехта, вось у Менску акурат АМАП распачаў жорсткую бойку з пратэстоўцамі, і людзі натоўпам абараняюцца і адбіваюцца ад, як тут пішуць, бандытаў у чорным. Дарэчы, вось пры затрыманні, як звыкла, мы назіраем, нягледзячы на ўсе завяранні Юрыя Караева, міністра ўнутраных спраў, пра тое, што супрацоўнікі ўнутраных спраў маюць прадстаўляцца пры такіх затрыманнях, гэтае правіла чамусьці не дзейнічае. Абсолютно не дзейнічае. Я ніколі не бачыў, каб хтосьці прадстаўляўся падчас такіх гвалтоўных затрыманняў у Беларусі. А тое, што адбываецца бойка, насамрэч, гэта вельмі трывожны сігнал, менавіта таму, што вельмі часта такія сітуацыі ўлады выкарыстоўваюць дзеля таго, каб папоўніць колькасць палітвязняў. Я ні кроплі не сумняюся, што пасля гэтага інцыдэнту будзе заведзеная крымінальная справа, пакараныя будуць тыя людзі, якія выйшлі, ў прынцыпе, на мірны пратэст. І я перакананы, што, як і ў большасці выпадкаў, гэта проста будзе, гэта была правакацыя з боку праваахоўнікаў. Мы ведаем, як яны звыкліся дзейнічаць, як яны хапаюць людзей, часам проста без формы. Неясна, хто перад табой, міліцыянт ці звычайны нейкі бандыт, які спрабуе ўвалакчы цябе альбо кагосьці з тваіх блізкіх. Ну і натуральна, рэакцыя любога нармальнага, здаровага чалавека, калі ён пабачыць, што ягонага сябра, ягоную дзяўчыну, жонку альбо кагосьці яшчэ з родных, два здаравенных лба ў штатскім валакуць у нейкі бусік затаніраваны шклом, то напэўна, такі чалавек будзе спрабаваць абараніць гэтую асобу, а потым улады гэта выкарыстаюць як нагоду для крымінальнай справы. Ну і, дарэчы, вось нягледзячы на гэтыя затрыманні, акцыі ў рэгіёнах працягваюцца, прынамсі ў Берасці і ў горадзе, а ў Менску да месца скаплення людзей, як паведамляюць нашы журналісты, на праспекце Незалежнасці прыехаў кіраўнік ГУВД Мінгарвыканкама Іван Кубракоў і камандзір АМАПу Мінгарвыканкаму Балаба. У суправаджэнні 3 аўтазакаў, 2 аўтобусаў і некалькіх мікрааўтобусаў. Людзей затрымліваюць вельмі жорстка, і калі нехта спрабуе збегчы, падсекаюць пад калені, чалавек падае на асфальт, могуць нават пабіць, ударыць у твар. Вось так дзейнічаюць сілавікі ў Менску. Спадарства, яшчэ таксама хочу вось прыгадаць, што вось гэтыя бойкі, вось такая рэакцыя з боку сілавікоў, вот, як бачым, дае адметную такую адказную рэакцыю людзей, чаго раней, напэўна, мы не назіралі, таму што беларусы звычайна вельмі паслухмяна сябе паводзяць падчас такіх акцыяў. І дазволіце перарву, бо зараз я ведаю, што цяпер нашы гледачы бачылі вось толькі што кадры затрымання нашага журналіста Артёма Лявы. Мы не ведаем, дзе ён цяпер знаходзіцца, у якім пастарунку, а яшчэ перад гэтым затрымання Міхася Ільяна, журналіста Еўрарадыё. Цяпер на экране вы бачыце з тэлеграм-канала блогера Нехты відэа хапуна ў Менску. Як бачыце, гэта выглядае проста жудасна. Кідаюцца людзі ў штатскім, міліцыянты відавочна ў штатскім, бо яны дзейнічаюць паводле сваіх такіх схемаў і знаёмых нам усім звычках.
выхопліваюць людзей з натоўпа, валакуць па асфальце, валакуць у гэтыя свае мікрааўтобусы і у аўтазакі. Што далей будзе з гэтымі людзьмі? Хутчэй за ўсё некалькі гадзінаў арышта, далей як пашанцуе. Магчыма, іх адпусцяць з пастарункаў, магчыма, іх чакае суд, адміністрацыйная адказнасць, некалькі сутак арышту да 15, альбо нават да 25 сотняў арышту, штрафы. Усё гэта пагражае тым людзям, якія выйшлі на акцыю салідарнасці, на мірную акцыю, і якія, ў прынцыпе, не парушылі ніякага закону, яны выйшлі без нейкіх лозунгаў, без нейкіх транспарантаў, яны не рабілі ніякіх масавых беспарадкаў, пра якія могуць казаць на дзяржаўным тэлебачанні, як так любяць называць нашыя мірныя пратэсты масавымі беспарадкамі. А масавыя беспарадкі гэта калі б'юць вітрыны, калі збіваюць міліцыянтаў, кідаюць у іх камянямі, калі падпаліваюць машыны. Вось гэта масавыя беспарадкі. А тое, што мы бачым цяпер, бачылі толькі што на нашых экранах, гэта проста разгром мірнай дэманстрацыі, мірнага пратэсту, які нават цяжка называць нейкім вельмі рашучым пратэстам. Людзі проста выйшлі, каб паказаць, што яны ёсць, што з іх меркаваннем трэба лічыцца. Я хочу сказаць, што вось час гэтай выбарчай кампаніі ўжо было затрымана рэкордная колькасць ейных удзельнікаў, гэта больш за 700 асобаў, гэта вялізныя штрафы на вялізныя сумы, а таксама рэкордная колькасць адміністратыўных арыштаў. Па падліках праваабаронцаў гэта ўжо больш за 4 гады адміністратыўных арыштаў, якія прысудзілі беларускія суды. Нягледзячы на гэта, вось людзі працягваюць выходзіць. Зміцер, хацеў бы цябе запытацца, вось як думаеш, гэта пра што сведчыць пра тое, што у людзей фактычна ўжо перасталі баяцца, ці ўжо настолькі гэта сітуацыя накіпела, што далей немагчыма трываць? Ведаеш, я лічу, што тут сітуацыя такая, што рознымі людзьмі, у розных людзей розная матывацыя, так, і ў інтэрнэце тых, хто даўно ў апазіцыі, ў грамадскім руху пішуць пра так званых нябітых, так, гэта людзей, якія раней былі далёка ад палітыкі, яны не хадзілі на мітынгі, яны не хадзілі на пікеты, а тут, калі яны пабачылі такую несправядлівасць на свае вочы, яны вырашылі выйсці пратэставаць. А таксама, то бок, гэтыя людзі, якія ўпершыню, магчыма, сустракаюцца з такім бязмежжам, з такімі арыштамі гвалтоўнымі. А таксама людзі, якія ведалі, што хутчэй за ўсё яны выходзяць сёння на праспект, і хутчэй за ўсё бліжэйшыя сотні яны правядуць у ізалятары. Яны ішлі на гэта свядома, але пры гэтым, заўваж, ні ў кого не было ані коктейлі Молотова, ані брукаванкі. Ані бітаў. Так. Гэта быў мірны, спакойны пратэст. Але я думаю, што дзяржаўныя тэлеканалы могуць штосьці падобнае зняць, і там могуць з'явіцца самыя розныя рэчы. Я абсалютна не здзіўлюся, калі апынецца, што сёння адбыўся не разгром мірных людзей, а гэта назовуць нейкімі масавымі беспарадкамі і знойдуць яшчэ каго абвінаваціць, бо можна абвінаваціць кагосьці з кандыдатаў, і вось яны, уласна, ўжо трапілі за краты. Спадзяюся, што больш ніхто, колькасць палітвязняў не павялічыцца, але ўжо цяпер відавочна, што колькасць тых людзей, якія арыштаваны, ты называў лічбу 700 асобаў. Больш за 700 асобаў. Я баюся, што она, калі не падвоіцца, то прынамсі значна будзе большая пасля сённяшняга вечара. І таксама гэта ўжо будзе фактычна рэкорднай лічбай нават у параўнанні з выбарамі 2010 года, калі падчас плошчы былі затрыманыя больш за 670 асобаў, і калі я не памыляюся, было заведзена больш за 40 крымінальных спраў. Як бачыш, улады выбралі вось такі варыянт, такі, які ўмеюць, так? То бок гэта сілавы варыянт. Беларуская ўлада цяперашняя не ўмее па-іншаму, так? Толькі раздушыць, толькі збіць, арыштаваць, запалохаць. І нягледзячы вось на гэтае затрыманне людзей становіцца ўсё больш, як паведамляюць нашы корэспандэнты. Таксама апошняя інфармацыя: затрыманы аператар BBC. У Менску амапаўцы жорстка затрымліваюць раварыстаў, садзяць у сіні аўтобус, аднаго чалавека нясуць за рукі і за ногі. Таксама
Удзельнікі акцыі пратэсту ў Салігорску сталі сведкамі наступнай сітуацыі. У Салігорску жанчына кажа амапаўцам, што яны былі з мужам на прагулцы і мужа затрымалі. Мужа вядуць наперадзе два міліцыянты, ніхто на жанчыну не звяртае ўвагу. Яна пытаецца, што я скажу сваім дзецям, але на яе нават не глядзяць. У канцы канцоў сказалі: звяртайцеся ў РУС. Вось такой цынічны такі абсалютны адказ. Ну, менавіта, што я скажу сваім дзецям. Насамрэч, тыя людзі, якія цяпер цярпяць ад уладаў, якія цяпер выходзяць на мірныя пратэсты, каб адстаяць сваю грамадзянскую пазіцыю, адстаяць справядлівасць, ім насамрэч будзе што сказаць сваім дзецям, што яны не маўчалі, не сядзелі, склаўшы рукі, што яны рызыкавалі сабой, сваім здароўем, грашыма, часам, таму што шмат хто трапляе на суткі. І насамрэч тыя людзі, якія цяпер выходзяць на гэтыя пратэсты, ну, гэта фактычна гонар нашага народу, а не злачынцы. Так? Гэта людзі, якімі мы мусім ганарыцца, а не яны не мусяць быць у аўтазаках ці пад арыштам. Ну і таксама мы ведаем, што гэтая выбарчая кампанія папярэднічала таму, што былі затрыманыя не толькі чальцы ініцыятыўных групаў Віктара Бабарыкі, Сергея і Святланы Ціхановскай. Таксама быў вялізны ціск на блогераў і адміністратараў суполак у тэлеграм-каналах. І затрыманні працягваюцца, і карыстальнікі тэлеграм-каналу паведамляюць пра перабоі з доступам, а на Нямізе людзі адбіваюцца ад амапу, трымаюцца пад рукі ў ланцуг, і паводле апошніх дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна» у сталіцы ўжо затрымалі каля 40 асобаў. Перабоі з доступам да інтэрнэту — гэта менавіта тая прычына, чаму мы цяпер знаходзімся цяпер у гэтай студыі і паказваем вам менавіта гэтую студыю, а не паказваем тое, што адбываецца ў Менску. Справа ў тым, што нашых журналістаў арыштоўваюць, як я ўжо казаў, таксама няма магчымасці весці трансляцыі проста з месца падзеяў, таму што раптам інтэрнэт перастаў працаваць, перастаюць працаваць мабільныя тэлефоны, то бок улада робіць ўсё, каб абмежаваць інфармацыю пра гэта, але мы імкнемся усяляк вам распавесці праўду, распавесці тое, што адбываецца, і неўзабаве мы спадзяемся, што хтосьці з нашых журналістаў, якія знаходзяцца цяпер у Менску, змогуць выйсці на сувязь, паказаць карцінку, распавесці, што яны самі пабачылі, магчыма ўключыцца ў жывую, альбо хаця б даслаць матэрыялы тыя, якія ім удалося зняць. Сёння вельмі шмат казалі пра тое, наколькі нечаканым была нерэгістрацыя Віктара Бабарыкі кандыдатам у прэзідэнты, і наколькі чаканай была рэгістрацыя той жа Святланы Ціхановскай альбо Андрэя Дзмітрава і Сергея Чэрачня. Кажучы пра Валерыя Цапкалу, які, як ведаем, хоць і назбіраў дастатковую колькасць подпісаў для рэгістрацыі кандыдатам у прэзідэнты, Цэнтральная выбарчая камісія забракавала вялізную колькасць, прызнаўшы сапраўднымі толькі 75 тысячаў з іх. Прычым у штабе кандыдата і сам Валерый Цапкала паведаміў, што будзе звяртацца ў Верхоўны суд, каб абспрэчыць гэтае рашэнне ЦВК, аднак не спадзяецца, тым не менш, на справядлівае рашэнне. Ці калі яно было у нас справядлівае? Ну, вось менавіта сённяшняя сітуацыя з цэнтрвыбаркама, калі я ведаю, што ты, Віталь, напэўна глядзеў трансляцыю з гэтага паседжання. Мяне не тое, што здзівіла, бо ўжо цяжка чамусь здзіўляцца, але ў чарговы раз абурыла тая сітуацыя, чаму не зарэгістравалі Бабарыку. Так? Калі вы ведаеце, ён цяпер знаходзіцца пад следствам. У СІЗА КДБ. Так, яго абвінавачваюць сярод іншага ў тым, што ён нібыта браў і даваў хабары. Але няма выраку, ён не прызнаны вінаваты, ягоная віна не даказаная. Бо затое ёсць прэзумпцыя невінаватасці. Менавіта пра гэта я і хацеў сказаць. Ёсць прэзумпцыя невінаватасці, якую спадарня Ермошна проста цалкам праігнаравала. Гэта хутчэй прэзумпцыя вінаватасці. Раз ты трапіў у КДБ, раз ты трапіў пад арышт, то ты, напэўна, вінаваты. То бок па дакументах у Бабарыкі было ўсё адносна ў парадку, былі незначныя парушэнні паводле Ермошны. Аднак галоўнай прычынай нерэгістрацыі сталася тое, што ЦВК атрымаў ліст ад сілавікоў, у якім гаворыцца пра тую сітуацыю, чым яго вінавацяць, і што маюць нібыта доказы ягонай віны, і таму Бабарыку не зарэгістравалі. Але
тое, што КДБ лічыць доказамі віны альбо следчы камітэт, альбо які заўгодна структуры сілавыя, гэта не азначае, што віна чалавека даказаная. І гэта не прычына забываць пра тое, што такое прэзумпцыя невінаватасці. І менавіта такая несправядлівасць, сярод іншага, такая несправядлівасць вывела сёння беларусаў на вуліцы. Ну і дарэчы, я хочу нагадаць, што было сёння цікавым падчас гэтага паседжання цэнтральнай выбарчай камісіі. Ведаем таксама, што вось, напрыклад, партал Тутбай ужо пасля таго, як стала вядома, што хутчэй за ўсё Віктара Бабарэку не зарэгіструюць кандыдатам у прэзідэнты, вывесіла артыкул пра тое, што Ярмошына супраць рэгістрацыі. Спадарства мы зараз вось видим на гэтых кадрах, пераключымся крышачку на Менск, бачым затрыманне таксама. Так, это затрымліваюць Міхася Ільіна, гэта затрымліваюць нашага калегу з Еўрарады, а вось цяпер на гэтых кадрах вы пабачыце, вось вядуць журналіста Артёма Ляву. Нашы журналісты, яго амапаўцы затрымалі, вядуць в аўтазак. Артём Лява не прымаў удзелу як дэманстрант, ён не быў ні на якай акцыі як удзельнік, ён быў журналістам, ён выконваў свае службовыя абавязкі. Я тут бачу 1, 2, 3, 4, 5, каля 8 альбо 9 амапаўцаў, якія вось злавілі такога жудаснага злачынцу у двукосці, натуральна, Артёма Ляву, які просто рабіў сваю працу. Ну што, цікава, што сёння людзі арганізоўваліся не толькі ў цэнтры сталіцы, людзі выходзілі на акцыі пратэсту ў самых розных кутках Менску, у тым ліку ў аддаленых раёнах, напрыклад, там у Новай Баравой, і туды таксама завітаў АМАП і пачаў затрымліваць мірных дэманстрантаў. Ось шмат хто з людзей піша ў сацыяльных сетках такія звароты да сілавікоў, маўляў, адумайцеся, што вы робіце. І тут узнікае пытанне, як ты думаеш, Віталь, колькі з іх, ці ёсць увогуле шанец, што сапраўды хтосьці з гэтых амапаўцаў, напрыклад, з тых, хто толькі што, як мы бачылі на відэа, арыштоўваў нашага калегу, думае пра тое, што ён робіць? Я думаю, наўрад ці яны зараз вось у гэты момант пра гэта думаюць, таму што яны атрымалі нейкі прыказ, атрымалі загад хапаць людзей, іх арыштоўваць. І, канешне, для многіх для іх стаіць дабрабыт. Гэта кватэра, гэта утульная, там можа быць лецішча, гэта можа быць добры заробак. І, канешне, калі яны прыйдуць дадому, магчыма, яны там, знаходзячыся сам-насам, альбо са сваёй жонкай, альбо са сваімі дзецьмі, яны падумаюць, як тым дзецям, тых бацькоў, которых сёння затрымлівалі, яны кідалі ў аўтазакі. Я думаю, шмат хто спадзяецца, што скажа, што я проста рабіў сваю працу, такі быў загад, я не мог інакш. Ну, але гісторыя паказвае, што такія адгаворкі не працуюць. Так, ёсць такі панятак, як ілюстрацыя, напрыклад, тое, што адбывалася ў Польшчы, калі тут былі працаўнікі мясцовага АМАПа, які называўся ў тыя часы ЗОМО, так, яны пазбавіліся сваіх пенсіяў, пазбавіліся сваіх званняў менавіта за тое, што яны рабілі з мірнымі дэманстрантамі, тое, што яны не задумваючыся выконвалі тыя загады, якія ім аддавала тагачасная ўлада, якая пайшла супраць свайго народа. А цяпер мне падказваюць, што мы можам яшчэ раз паглядзець апытанне тых людзей, якія сёння выйшлі на вуліцы Менска. Мы запыталіся, чаму яны там знаходзяцца, чаму яны выйшлі. Давайте паглядзім яшчэ раз. Боятся народа своего. И мне кажется, что такая система долго не может существовать, которая своего народа боится до такой степени, что просто во вторник, в совершенно обычный день, в связи с отказом регистрировать наших кандидатов, сделали вот такую вот вещь. Я считаю, что это страх просто. Они испугались, сразу было понятно. Но я думаю, они ожидали такой реакции, в принципе. И поэтому такие меры приходится применять. Но в целом я считаю, что это неправильно. Что у всех должна быть свобода своего выражения, мнения и всего остального. Как вы думаете, перекрыть проспект вот в такое время, это выход вообще из ситуации? Или они наоборот привлекают внимание? Это абсурдная ситуация на самом деле. Ну, да, они боятся, страх. Поэтому, да. Вот, поэтому.
сёння не зарэгістравалі нашага кандыдата, маё меркаванне такавое, што яны плюнулі мне ў вочы, я не збіраюся гэта цярпець больш. Гэта немагчыма, насамрэч. Думаю, усе мы разумеем, што гэта дзеля якой мэты гэта было зроблена, так, і мы ўсе разумеем, што гэта не дапаможа ім, не дапаможа ні ў чым, не дапаможа ні остановіць нас, ні сыпыніць, не знаю, Бабарыка, Цэпкала, нікаго. Мы победим, і я в это веру. Сёння Бабарыка, мой кандыдат у прэзідэнты, ён быў недапушчаны да выбараў. Вось, і я думаю, што гэта проста акцыя ў яго паддержку. Вось. Гэта мірная акцыя. Чаму бы нам не пахлопаць, чаму бы водители транспортных сродкаў не могли нам похудеть, чему не? Нас 26 лет пугают. Все, что власть делает, это только пугает. Все, у нее нет никаких больше инструментов. Страх, все. И только чтобы все слушали. Ни законов никаких нету. В стране нет никаких законов. Есть только закон, который позволяет им людей сидеть в тюрьму. Все. Это уже невозможно терпеть. І ось працягваючы тое пытанне, якое задаваў мне Зміцер, ці задумваюцца сілавікі пра тое, што яны робяць. Вось паведамляюць таксама карэспандэнты выдання «Наша Ніва», што на Немізе, дзе вось акурат адбывалася бойка за МАПам, з шэрых аўтобусаў выйшлі вайскоўцы, і людзі запыталіся: вы ж хлопцы маладыя, што ж вы робіце? Ці дадуць яны нейкі адказ на гэтае пытанне сабе ў першую чаргу? Гэтыя вайскоўцы, я падазраю, што маглі быць з унутраных войскаў, якія проста не пераапрануліся ў міліцэйскую форму, а вось у такой вайсковай у хакі пайшлі, іх выгналі фактычна на гэтыя вуліцы. Але рэпрэсіі не дапамогуць. Так, прынамсі, сказаў адзін з удзельнікаў нашага пытання, які мы глядзелі толькі што. Тым часам менавіта рэпрэсіі ўлады выкарыстоўвае як інструмент дыялогу, а дакладней маналогу са сваім народам, які мае іншае меркаванне, чым кіраўнік дзяржавы. Цяпер нашы журналісты, якія знаходзяцца ў Менску, спрабуюць выйсці з намі на сувязь. Таксама яны будуць дасылаць нам самае свежае відэа, якое нам удалося зняць і перадаць у рэдакцыю, таму што гэта насамрэч не такая простая справа, бо я нагадаю, што цяпер арыштаваны нашы журналісты Артём Лява, наша журналістка Каця Андрэева, таксама адзін з нашых аператараў, я думаю, неўзабаве калегі мне падкажуць, хто менавіта там быў з іх, а мы чакаем на тую інфармацыю, якую удалося перадаць у рэдакцыю. Ну што ж, і мы таксама бачылі не толькі гэтыя затрыманні, мы бачылі тую салідарнасць, якая распаўсюдзілася па самым розным куткам Менску і самым розным гарадам Беларусі. Гэта сведчыць, канешне, пра тое, што людзі і перасталі баяцца, і перасталі ўжо цярпець, трываць тое, што адбываецца апошнімі тыднямі ў Беларусі. Тым часам шмат хто выходзіў на гэтыя акцыі пратэсту з плакатамі 3%, намякаючы такім чынам на рэйтынг кіраўніка Беларусі, хаця той і спрабуе аспрэчыць гэтыя лічбы. Сёння таксама паведамлялася пра тое, што нібыта адбываюцца обшукі ў інстытуце сацыялогіі. Апошнія, дарэчы, паведамлялі, што ў красавіку па розным дадзеным рэйтынг кіраўніка Беларусі быў усяго 24%. Сапраўдная сацыялогія — это тое, чаго ўлады баяцца насамрэч. Гэта фактычна пагроза, бо немагчыма, не атрымаецца пры ўдзеле сапраўднай сацыялогіі рабіць вось такую карцінку, што Александр Лукашенко ўсе падтрымліваюць, альбо прынамсі большасць. Аднак вось, напрыклад, мы памятаем, калі Александр Лукашенко сустракаўся ў Берасці з праціўнікамі акумулятарнага заводу, з актывам, ён казаў пра тое, што ягоны рэйтынг не можа быць 3%, нават тая публіка, якая стаяла на той час перад ім, не можа з дакладнасцю сказаць, што ён мае гэтыя 3%. Вельмі пакрыўдзіўся вось на гэтыя прозвішчы, якія прычапіліся да яго падчас сустрэчаў беларусаў з відэаблогерам, аўтарам канала «Страна для жизни» Сергеем Ціхановскім.
І тым не менш Александр Лукашенко нібыта спрабаваў залагодзіць, вырашыць гэты канфлікт, які ўжо цягнецца, калі я не памыляюся, з лютага 2018 года, гаворка пра акумулятарны завод. Ну, а чаму б вось так вось не размаўляць з людзьмі, чаму б хаця б не ісці вось на такія метады, а пускаць у ход сілавікоў, дубінкі, амап і аўтазакі? Калі ты памятаеш, Віталій, у 94 годзе, калі Лукашенко прыходзіў да ўлады, калі ён быў, як меркавалася, такім народным прэзідэнтам, які ахвотна выходзіў размаўляць з людзьмі. Цяпер жа, калі Лукашенко прыязджае, напрыклад, у якімсь невялікі горад, альбо і нават вялікі горад, нават у абласны цэнтр, то тое, што мы атрымліваем якую інфармацыю ў рэдакцыі, проста змушае нас ад гэтага абсурду смяяцца, таму што людзям забараняюць падыходзіць да вокнаў, выходзіць на балконы. Працуюць снайперы на дахах. Дахі закрываюцца. Я чытаў, што ў адным выпадку нават заварілі дах, не ведаю, замка ў ЖЭСа не было ці што, заварылі гэты люк, выхад на дах. Вось. Ну, і як бы тут ўжо вялікія сумневы ўзнікаюць пра тое, каго ён баіцца. Няўжо сапраўды толькі 3% яго падтрымуюць, а ўсе астатнія, не ведаю, закідалі б яго камянямі ці што. Хаця я не думаю, не ведаючы характар беларусаў, я думаю, што Лукашенко адпусцілі з мірам альбо... Хаця раней, напрыклад, ён казаў, што беларусы так яго любяць, што калі ён аднойчы прайшоўся без аховы па праспекту Незалежнасці, тады, калі я не памыляюся, гэта быў праспект Францыска Скарыны, то людзі ледзь не парвалі яму піджак. А вось цікава было б, калі б Александр Лукашенко сапраўды паспрабаваў прайсціся без аховы. Не кажу нават сёння, калі людзі выйшлі на пратэст, проста ў любы дзень. Што бы адбылося? Это цікавае пытанне. Шмат людзей... Але я думаю, што ён ніколі не адважыцца на такі крок. Ну, проста няма такой верагоднасці. Просто хоць ён і гаворыць, што ён не будзе трымацца пасінелымі пальцамі за... Прэзідэнцкае крэсла? Так, за прэзідэнцкае крэсла. Але выглядае на тое, што пальцы сапраўды пасінелі. І тут толькі што мне калегі перадаюць, што мы зможам вам паказаць тое відэа той брутальнай бойкі з амапам, якое адбылося сёння ў Менску, калі амап пачаў затрымліваць людзей, якія выйшлі мірна выказаць сваё меркаванне.
Ну, гэтыя жорсткія кадры вы бачылі зараз з раёну плошчы Перамогі, і паводле апошніх падлікаў праваабарончага цэнтра «Вясна» ўжо затрымалі 61 асобу, у тым ліку затрыманы журналіст BBC, пра якога мы ўжо казалі, Энді Смайт. Ну, а у нас таксама ёсць інфармацыя, што рабіць, калі вас затрымалі. Ну, тут, насамрэч, такую інфармацыю вы зможаце знайсці на сайтах праваабарончых арганізацый, таму што гэта інструкцыя досыць вялікая, але можна сказаць пра тыя асноўныя рэчы, якія трэба памятаць, калі раптам вы ведаеце, што ёсць рызыка, што вас затрымаюць. Так? Перадусім, памятайце, што ў размовах з міліцыянтамі, нават калі вас затрымалі, пастарайцеся стрымліваць сябе, быць карэктным, ветлівым, не дакранайцеся да міліцыянта, каб вам, не дай Бог, не пачалі вас вінаваціць у том, што вы яго збілі. Як вядома, міліцыянты у нас вельмі хрупкія, толькі да іх дакранешся, ўжо у іх аtarваны пагон і падаюць на зямлю, у іх ужо сотрасенне мазгоў. Так. Пабоі. Па магчымасці не супраціўляйцеся, калі нават вас беззаконна затрымліваюць, таму што гэта можа мець наступствы крымінальнай справы альбо тое, што гэта справакуе міліцыянтаў на бойку, у якіх у вас насамрэч не шмат шансаў. І адразу згадваецца 29 траўня, горадня вечар, калі затрымалі акурат такі Сергея Ціхановскага. Мы шмат разоў бачылі гэтае відэа, разбіраючы яго па кадрах. Гэтае відэа паказвалі таксама дзяржаўныя тэлеканалы. Бачылі вы, як выглядала гэтае затрыманне, якое было больш падобна на правакацыю. Сергей Ціхановскі, які нават не набліжаўся да праваахоўнікаў, чамусьці стаў ахвярай гэтай правакацыі, і разам з ім былі таксама затрыманыя, калі я не памыляюся, 9 асобаў з каманды Сергея Ціхановскага, былі заведзены крымінальныя справы. Зараз Сергей Ціхановскі па-ранейшаму знаходзіцца на Валадарцы. А толькі што мы бачылі кадры з Менску, там, дзе людзі, наколькі я зразумеў з гэтых кадраў, людзі спрабавалі адбіць атамапаўца аднаго з удзельнікаў пратэсту, так, і з таго, што я паспеў пабачыць, гэта ўдалося. Я спадзяюся, што нашы рэжысёры яшчэ пакажуць гэтае відэа, і вы там зможаце пабачыць, як спачатку адзін амапавец, ад яго людзі спрабавалі нават з ім біцца, так, потым да яго прыбеглі ягоныя калегі, але ў выніку людзей, пратэстоўцаў было больш, і амап вырашыў, што лепш будзе адступіць назад да аўтазакаў, і рэакцыя людзей, канешне, была як такая маленькая перамога. Ну, зараз вот акурат вельмі важная інфармацыя. Таксама на 22-ю гадзіну аўтазакі перанакіраваліся ў бок Палацу Рэспублікі, і на плошчы Перамогі з затрыманнямі кіруе непасрэдна міністр унутраных справаў Юрый Караеў. На немізе, дзе адбылася штурханіна за мапам, з'явіліся вайскоўцы, пра якіх мы ўжо з вами, спадарство, згадвалі вышэй. Насамрэч, калі гэта нават не закалоты, гэта нават не нейкія беспарадкі жахлівыя, не тое, што адбываецца, штосьці, што рэальна пагражае незалежнасці альбо дзяржаўнаму ладу. Так. А тут кіруе гэтай аперацыяй цэлы міністр унутраных справаў. То бок гэта наколькі яны запалоханыя, альбо міністр унутраных справаў не давярае сваім вось гэтым падначаленым. Цяжка адказаць на гэтае пытанне. Дарэчы, кажучы вось пра давер ці недавер, усе мы добра памятаем, калі ў тэлеграм-каналах з'яўляліся, напрыклад, паведамленні службоўцаў дзяржаўных з самых розных структураў, у тым ліку сілавых структураў. Мы зараз знаходзімся на немізе каля галерыі, і я вам скажу так, што даўненька я такога не бачыў. Сапраўды, народу даволі шмат, але, шчыра кажучы, калі не ведаць... Всё? Мы не в эфире? Давай.
Гэта быў Зміцер Міцкевіч, зараз мы Зноў вернемся Зміцер Міцкевіч не змог просто так заставацца ў студыі і сидзець, глядзець на тое, што адбываецца, не змог прайсці міма. Мы зараз знаходзімся на Немізе, каля гандлёвага цэнтра галерія, і я вам скажу так, я такога даўненька не бачыў. Калі б мне не казалі, то што гэта нейкая акцыя пратэста, хутчэй гэта выглядае як нейкае святкаванне. Людзей сапраўды шмат моладзі, вельмі пазітыўны настрой, і што я вам скажу, што сапраўды гэта больш падобна на такую прагулку, каб, канешне, не автазакі і не АМОН, які все-таки тут прысутнічае, штосьці пільнуе. Канешне, ўжо вядома то, што пачынаецца масавы хапун, але відавочна, што людзей ужо вельмі шмат. І відавочна, што людзі настроены вельмі пазітыўна. Ужо чуваць і крыкі, і міліцыя з народам, але в той жа момант і «Жыве Беларусь», і «Стоп-таракан», весь рэпертуар. Самае галоўнае, сапраўды выглядае на тое, што людзі не баяцца. Адчуваецца нейкая салідарнасць, адчуваецца тое, што нейкі, скажем так, добры настрой. Канешне ж, відавочна, што пэўная частка людзей дэмаралізавана тым, што адбылося сёння, але з другога боку відаць тое, што гэта нейкім чынам людзей узбудзіла. Я вам скажу так, насамрэч вельмі цікава назіраць за тым, што адбываецца, вельмі цікава назіраць за рэакцыяй звычайных людзей. І я вам скажу шчыра, ніколі не відаў такой шырокай аўдыторыі гэтага пратэста, таму што ёсць як моладзь, якая ніколі раней не была зацікаўленая в палітыцы, ёсць людзі сярэдняга ўзросту. Мы бачым то, што вось зараз за маёй спінаю аўтамабілісты праязджаюць, сігналяць, в адказ чуюць авацыі, крыкі. Насамрэч радасна, весела. І вось зараз вы бачыце, што тут падыходзіць АМАП, пачынае вінціць людзей. Пачынаецца вінцілава. Насамрэч не самая прыемная рэч. Мы спадзяемся то, што нам удасца пазбегнуць гэтага ўсяго, але в любым выпадку зробім все, каб вам паказаць то, што адбываецца. Вось пачынаюць вязаць нават зусім такую ўжо моладзь. Не будзем падыходзіць бліжэй. Напэўна, не варта. Але пакуль што тактыка дзеянняў гэтак званых праваахоўнікаў вось такая. Выцягваць людзей з натоўпа, спрабаваць кагосьці уцягнуць. Зараз мы адлучымся, але праз хвілінку вернемся, пакажам вам, што тут адбываецца далей. Не пераключайцеся, глядзіце далей наш стрым, глядзіце далей трансляцыю. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, наш калега, журналіста, які цяпер знаходзіцца ў Менску, які на свае вочы бачыць вось гэтае затрыманне. Але таксама, як ён кажа, досыць эмацыйна, але праўдзіва, тое, што людзі натхнёныя гэтым пратэстам, тым, што яны выйшлі, тым, што яны не баяцца. Ну што ж, спіс затрыманых, тым не менш, папаўняецца. Зараз вось мы назіралі, як АМАП у раёне Нямігі спрабаваў таксама затрымаць людзей, якія мірна стаялі у баку ад праспекту Незалежнасці. Гэта ўжо больш за 60 асобаў, і мы, апроч названага вышэй журналіста BBC Энді Смайта, можам таксама пералічыць наступных асобаў. Можа, Віталь, прабач, можа мы пералічым троху пазней. Спадзяюся, што гэты спіс не будзе павялічвацца, бо мы маем новае свежае відэа разгонаў з Менску, калі ласка.
Таксама спадарства вот то, што мы з вами назіралі, адбывалася ў раёне Немігі, і інфармацыя з апошніх хвілінаў, станцыя метро Немігу таксама закрылі. А тем часом интернауты пишут нам под нашим видео на ютубе: сообщите журналистам, чтобы не стояли в одном месте, а то арестуют. І зараз Зміцер Міцкевич, я сподіваюся, він не стоїть на одному місці, його не арештують, готовий вийти з нами на навпростову сувість. Чекаємо. Перарваліся мы трошки на хвіліночку, напэўна, на самым цікавым месцы, але вось мы зноў на месцы, зноў тут жа ля гандлёвага цэнтра галерыя. Што скажу? Насамрэч, мне бачна, што так званыя праваахоўнікі прымяняюць всю тую ж самую тактыку, як і раней. Яны спрабуюць выцягваць паадзінкава людзей з толпы, спрабаваць іх кудысьці зацягнуць, але ўжо цяпер відавочна, што іх проста не хапае. Асабліва, калі людзі не проста стаяць і глядзяць на то, што адбываецца, пачынаюць нейкім чынам дзейнічаць. Вельмі цікавыя рэчы мы з вами назіраем. Насамрэч, з таго, што бачна ўжо так, да, паціху ўжо все пачынае ісці на спад, мне не здаецца, што зараз людзей пачынае прыбываць, але в той же момант вот тут міма праходзяць людзі, адбываецца своеасаблівая такая прагулка, так бы мовіць. Ужо, бачыце, праз дарогу там падагналі аўтазакі, з другога боку там таксама вылез ОМОН, але пакуль што мы бачылі, што ён згрупаваўся, адагнаў трохі ад сябе людзей, і в прынцыпе все. То бок далей мы бачым, што проста банальна не хопіць рэсурса столькі людзей запакаваць, і не ведаю, в аўтазакі, в аўтобусы і гэтак далей. Пакуль што гэтак званыя органы правааховы спрабуюць такім чынам запужаць, проста рассеяць гэтую акцыю пратэста, выходзіць у іх з пераменным поспехам. Таму што пакуль што мы бачым, з таго, што мы бачым навокал, все-таки такія паадзінкавыя кропкі з'яўляюцца, зноў жа штосьці час ад часу адбываецца. Я не скажу, што гэта прям вялікі наплыў, але людзі ёсць, і мы ўжо бачым, што ёсць пэўны рэзананс вакол усіх гэтых падзей. Зноў жа не магу казаць, наколькі ён маштабны, я пакуль не бачу, што адбываецца в іншых кропках горада. Аднак па, скажем так, сваім мінулым досведзе магу сказаць, што в прынцыпе такіх дзеянняў ад гэтак званай міліцыі можна было чакаць. Можна было чакаць, што будзе вось такая праграма, але мне здаецца, што не былі яны гатовыя да таго, што людзі будуць в розных кропках, да таго, што людзі будуць гарызантальна каардынавацца, і што, скажем так, у іх не будзе пэўных лідараў, вось якіх можна проста выцягнуць і гэтым самым разваліць вось гэтыя акцыі. Гэта рэч нечаканая, гэта рэч цікавая, насамрэч яна наводзіць на вельмі добрыя думкі аб тым, што наша грамадства пачынае самаарганізоўвацца, і мы бачым з вами сапраўды вялікую рэч, калі людзей ужо проста не пужаюць тыя дзеянні міліцыі, якія насамрэч не так давно яшчэ былі вельмі эфектыўнымі. Зноў жа, мы, канешне, пакуль бачым гэта толькі па гэтай адзінкавай акцыі. Канешне, все гэта з часам будзе змяняцца, сітуацыя в дынаміцы пастаянна развіваецца, але ў любым выпадку за гэтым мы сачыць працягнем. Што яшчэ хочацца сказаць, што рух па вуліцы, па гэтай па праспекце Пераможцаў, рух не такі ажыўлены, аўтамабільны, все-таки наколькі можна зразумець, што пэўная частка руху перакрыта. Насамрэч мы вось сюды калі дабіраліся, то можна было сказаць, што нават кіроўцы яшчэ на пад'ездах да гэтых вуліцах пачынаюць сігналіць, пачынаюць нейкім чынам там вітацца адзін з адным з людзьмі, якія праходзяць міма, што в прынцыпе таксама цікава. То бок пра гэтую акцыю, пра тое, што адбываецца, ведае шмат людзей, то бок пэўны рэзананс і пэўнае, скажем так, адабрэнне гэтага ў грамадстве ёсць. Што яшчэ можна дадаць? Яшчэ можна дадаць, што дзіўна, в будні дзень людзі такім чынам збіраюцца, арганізоўваюцца, аднак роля моладзі таксама даволі вялікая, і вельмі цікава бачыць, што міленіалы, якія фактычна нарадзіліся і выраслі пры Александры Лукашэнку, маюць жаданне штосьці памяняць, маюць зацікаўленасць в палітычным працэсе. Вось, гэта такая
першая, ну, пэўная частка гэтай гісторыі. Пакуль што мы бачым, што стаіць вось там аўтобусік такі прыпаркаваны, больш, в прынцыпе, нічога не адбываецца. Ну, маштабнага пакуль што все ціха. Зараз мы яшчэ паспрабуем вам паказаць тут навакольную сітуацыю. Людзі стаяць, назіраюць, шмат людзей вось, да, глядзіць за тым, што адбываецца. Зноў жа, вось бачыце, і праязджаюць, і сігналяць, апладысменты. Весь набор гэтых сёлетніх пратэстаў прысутнічае. Напэўна, мы паспрабуем прайсціся яшчэ далей, паглядзець, што адбываецца бліжэй там да эпіцэнтра падзей. Паспрабуем нікуды не трапіць пры гэтым і распавесці вам, што адбываецца там. Так. Ну вось кажучы пра тое, што мы бачылі зараз на Немізе, дастаткова святло, нягледзячы на такі позні час, а тым часам паведамляецца, што на праспекце Незалежнасці, Раманаўскай слабадзе і гарадскім вале патушылі ліхтары. І ўжо да пешаходаў, да раварыстаў і кіроўцаў аўтамабіляў далучаюцца іншыя групы пратэстоўцаў. Это байкеры, якія заблакавалі пераезд аўтазакаў у адной з кропак Менску, а праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе ўжо пра 73 затрыманых асобы ў сталіцы. Вось гэта файная, канешне, салідарнасць. Таксама мы бачым салідарнасць у нашым чаце на Ютубе пад гэтай падзеяй, якую вы глядзіце. Дзіма С піша: кароткія відео і цікайце. Так? Такія нам парады нашаму карэспандэнту Змітру Міцкевічу, які толькі што распавядаў, што адбываецца ў Менску. Я хочу попросіць таксама ўсіх нашых гледачоў, які глядзяць нас на Ютубе альбо праз сацыяльныя сеткі кшталту Фейсбука, падзяліцеся гэтым відэа, тады больш людзей будзе ведаць, што адбываецца тут і цяпер. Ставце лайк, каментуйце, дзяліцеся сваімі таксама думкамі. Мы пастараемся агучыць, прынамсі, некаторыя з іх, але перадусім для нас цяпер самае важнае — гэта свежая інфармацыя, што адбываецца ў Менску і іншых гарадах. Цяпер вы на экранах бачыце Менска, в аколіцы Нямігі, тое, як людзі збіраюцца на гэты мірны пратэст, тое, як побач за імі назіраюць міліцыянты, хаця зусім недавно мы бачылі карцінку, як людзей затрымлівалі. І яшчэ адна з глядачак у нас пытаецца на Ютубе у каментарах, што гэта былі за вайскоўцы на Немізе, якія затрымлівалі людзей. Так, сапраўды былі людзі ў вайсковай форме, у камуфляжы. Мы не ведаем, хто гэта. Магчыма, гэта жаўнеры ўнутраных войскаў, якія проста не пераапрануцца ў міліцыянтаў. Магчыма, гэта іх выслалі на падмогу, бо штосьці падобнае акурат кажа наш журналіст Зміцер Міцкевіч, якога склалася ўражанне, што міліцыі не хапае ўжо на такую колькасць пратэстоўцаў, не хапае аўтазакаў, не хапае месцаў, напэўна, у камерах. Расцягнуліся, яны не знаходзяцца ў адной кропкі, яны ўвесь час перасоўваюцца, яны... Это вельмі ускладняе працу міліцыі і сілавікам. Цяжка каардынаваць, нават цэлы міністр унутраных справаў нічога з гэтым зрабіць не можа, акрамя як пагасіць святло ў ваколіцах Нямігі. Ну і, дарэчы, вось кажучы пра тыя затрыманні, якія сёння былі, мы ўжо казалі пра тое, што яны былі і ў Берасці, і ў Салігорску, і ў Пружанах, і ў Гомлі, і ў Бабруйску. Дык вось па падліках айчынных праваабаронцаў такіх больш за 30 чалавек. Таксама, што эпіцэнтра пратэсту ў Менску, паведамляюць тэлеграм-каналы, гэта праспект Пераможцаў ад станцыі метро Няміга да музею Вялікай Айчыннай вайны. Акурат вось прыкладна ў тым месцы да нас у жывую эфір уваходзіў Зміцер Міцкевіч. Военные ВЧ 3214 былі на Немізе, піша адзін з нашых каментатараў. Мы будзем спраўджваць інфармацыю, ці гэта сапраўды так, ці не. А цяпер вы бачыце на сваіх экранах тое, як пратэст адбываўся сёння ўвечары, калі яшчэ было светла. А таксама хвіліну таму вы бачылі больш свежыя здымкі. Нашы журналісты працуюць для вас, рызыкуючы сваёй свабодай і здароўем. Цяпер вядома пра затрыманых журналістаў Кацярыну Андрэеву, Арцёма Ляву. Вядома таксама, што затрымалі нашых калегаў з Еўрарадыё, гэта Міха Селін, таксама затрымалі журналіста Радыё Свабоды
затрыманы Артём Майораў. Мы будзем сачыць за сітуацыяй, будзем паказваць вам усё самае свежае. Вось цяпер, уласна, цяпер вы бачыце на сваіх экранах адносна свежыя здымкі, якія толькі што прыйшлі да нас з Менску, бо не ўсё нам атрымліваецца стрыміць, бо, як казаў, журналістаў затрымліваюць, а сувязь глушаць. Паглядзіце толькі, вось якая колькасць акурат выйшла сёння на праспект Незалежнасці, колькі людзей было на Нямізе. Зараз вось на гэтых кадрах мы бачым такія дастаткова жорсткія затрыманні удзельнікаў мірных пратэстаў. На аднаго чалавека, як правіла, кідаюцца адразу 5-6 сілавікоў, которые скручваюць, часамі наносяць нейкія удары і затаскваюць у мікрааўтобус, як ведаем, не прадстаўляючыся і не даючы інфармацыі, куды гэтых людзей адвозяць. Яшчэ адзін цікавы каментар. Мне стыдно, что со спецурой стало. Я не из тех, я так не могу, пишет наш один з гледашоў на нашей падзеі на Ютубе. Я так разумею, што ён раней служыў у спецназе. Магчыма, я памыляюся, але магчыма сапраўды так. Я ж заклікаю вас яшчэ раз, калі ласка, падзяліцеся нашым відэа ў сацыяльных сетках. Хай больш людзей бачыць, што цяпер адбываецца ў Менску. Дарэчы, вось кажучы пра такія прызнанні, не так шмат людзей, которые працавалі ў Алмапе раней альбо ў нейкіх сілавых ведомствах, могуць публічна выказаць сваю пазіцыю адносна тых падзей, якія зараз адбываюцца. Тым не менш, ёсць ананімныя паведамленні ў тэлеграм-каналах, калі сілавікі на фоне сваіх службовых значкоў, сваіх там пагонаў выкладаюць нейкія паведамленні, плакаты пра тое, што яны не згодныя з тымі падзеямі, якія адбываюцца зараз у Беларусі, яны не згодныя з тым сцэнаром выбараў, які прапануе нам улады. І з гэтых паведамленнях можна зразумець, што міліцыя, сілавікі не ўсе гуляюць супраць народа, а частка з іх за народ. Вось толькі Александр Лукашенко, як ведаем, зняпраўджваў гэтую інфармацыю ўжо неаднаразова. І да нас паступае свежая інфармацыя пра тых, каго сёння затрымалі. Гэта ўжо больш за 70 асобаў паводле праваабаронцаў. Я думаю, што мы з Віталём будзем зачытваць тыя прозвішчы, якія вядомыя, бо, магчыма, хтосьці непакоіцца пра сваіх блізкіх, пра сваіх родных, хто выйшаў сёння на вуліцу і з ім няма сувязі, бо сувязі можа не быць, таму што яго альбо арыштавалі, альбо села батарэя ці глушыць сувязь. Так? Такім чынам я распачну, як мы ўжо казалі, затрыманы Міхась Ілін, журналіст, Артём Майораў, журналіст, Вадзім Бязмена, Антон Твардоўскі, Артём Святлічны, Артём Карнейчык, Дмітрый Прохараў, Мікалай Сотнікаў, Тарас Абраменка, Анатолій Чылік, Віталь Трыгубаў, Максім Гінзбург, Алесь Пілецкі, Андрэй Рабчык, таксама журналіст, Уладзіслаў Таранда і Станіслаў Таранда. Гэта першыя 16 асобаў, а я нагадаю, што спіс гэтых асобаў гэта больш за 70 чалавек. Так, больш за 70 чалавек. Разам з тым, гэта і аператар BBC Энді Смайт, як мы ўжо казалі. Это затрыманні, якія адбываліся сёння ў самых розных гарадах Беларусі, а таксама у самых розных раёнах нашай сталіцы, у тым ліку Новай Баравой, это на Нямізе, як мы бачылі, на праспекце Незалежнасці, у раёне Грушаўцы таксама бачылі сёння ланцугі салідарнасці людзей і раварыстаў, якія віталі тых, хто выйшаў на гэтую мірную акцыю. А вы час ад часу, шановныя гледачы, бачыце відэа на сваіх экранах. Мы паказваем, як выглядала сітуацыя ў Менску яшчэ 2 гадзіны таму, а таксама у нас ужо ёсць больш свежае відэа, вы таксама яго пабачыце. А тым часам пішуць нашы гледачы. Сегодня ездил по центру Барановичей, было около 15-16 человек милиции, стояли по периметру центра, потом мы ехали в центр, еще 2 машины милиции. То бок, это не только Менск, это так само іншыя гарады, дзе людзі выходзяць на пратэст, а таксама міліцыю выганяюць вось шукаць такіх людзей, каб арыштаваць альбо разганяць. Да прыкладу, у Берасці пратэст перамясціўся з праспекта Машэрва на набережную пасля таго, як праспект, гэта цэнтральная вуліца гораду, быў перакрыты для аўтатранспарту. Падобную сітуацыю мы назіралі сёння ў сталіцы. Аўтааматары заблакавалі набережную і сігналілі пад апладысменты людзей на вуліцах. Па стане на 21 гадзіну вядома як мінімум пра 3 затрыманых у Берасці.
А тым часам больш за 10 тысяч чалавек адначасова глядзіць нашу трансляцыю на YouTube. Дзякуем вам за давер і заклікаем дзяліцца нашым відэа, каб больш людзей ведалі, што адбываецца цяпер у Мінску, бо літаральна цяпер наш карэспандэнт Зміцер Міцкевіч гатовы выйсці на сувязь і яшчэ раз распавесці, што змянілася і што адбываецца цяпер у сталіцы Беларусі. Господарство, еще раз добрый вечер. Протягиваем наше включение с Немиги. Что могу сказать? Покуль мы уже бачим, что народ потроху утекает, то там протягиваются некие затрымания. Бачим то, что знову ж вся та ж самая гісторыя з машинамі, з сігналамі, з авацыямі працягваецца. Акцыя паступова заціхае, але я б сказаў, што бачна все-таки нейкую актыўнасць і бачна актыўнасць гэтак званых праваахоўнікаў. Мы бачым, што пэўныя затрыманні працягваюцца, мы бачым, што спрабуюць яны рассеяць гэты пратэст. Мне здаецца, ўжо зноў жа самі яны бачаць, што колькасць людзей пакрысе зменшаецца, але сам факт таго, што людзі ёсць і то, што іх рэальна шмат, што немагчыма проста псіх затрымаць і вельмі лёгка разагнаць, ужо сведчыць аб пэўнай зацікаўленасці людзей, ужо сведчыць аб тым, што все-таки народ пакрысе збіраецца, гуртуецца вось па сваім жаданні зменаў па гэтых сваіх палітычных поглядах. Пры гэтым зноў жа вот вельмі важны фактар, які я тут не магу не адзначыць, гэта все роўна пазітыўны настрой. То бок да нас вось пакуль мы не в эфіры, падыходзяць людзі, дзякуюць, кажуць аб тым, што все будзе добра і актыўна цікавяцца тымі падзеямі, якія мы зараз з вами назіраем. Насамрэч гэтае ажыўленне можа толькі радаваць і сапраўды вось, да, бачыце, нават такія весёлыя моманты адбываюцца і класна. Да, вот сапраўды, ведаеце, пазітыўны настрой, то бок людзі насамрэч настроены выключна в станоўчым рэчышчы. І гэта вельмі добра. Гэта не можа не радаваць, што нават той амонаўскі жестакан, які мы маглі назіраць, вось нават мы вам паказвалі, які вы яшчэ ўбачыце на відэа і сёння і заўтра, нават ён не ў стане спыніць пазітыўны настрой людзей і іх жаданне змяніць штось да лепшага. Рэальна вельмі класна. Я вам скажу то, што в такія моманты ты прасякаешься нейкім пазітывам, ты прасякаешься верай в лепшае, скажу я вам, паважанае гаспадарства. І вось не гледзячы нават на тое, што адбываюцца вот пэўныя зрухі в дыслакацыі людзей, але все роўна яны працягваюць гуляць, працягваецца, скажем так, гэтая акцыя, і насамрэч пакуль все мірна, я б сказаў. Вось. Гэта насамрэч вельмі важная штука, і мне здаецца, менавіта гэтае імелі на ўвазе тыя прыхільнікі мірнага пратэсту, калі пра гэта казалі. Так што глядзіце далей нашу трансляцыю, па магчымасці яшчэ штосьці мы вам тут пастараемся паказаць. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, не пераключайцеся і верце ў лепшае, все будзе, напэўна, добра. Дзякуй, Зміцер Міцкевіч, за такую пазітыўную інфармацыю, за твой фактычны рэпартаж адтуль з Менску. Дзякуй твайму аператару і, безумоўна, таму, што вы не баіцеся, што вы робіце сваю працу. Дзякуй усім, хто сёння працуе на гэтых акцыях, і дзякуй усім нашым калегам, не толькі з Белсату, а і з іншых незалежных медыяў, которые ахвяравалі на нейкі час сваёй свабодай, таму што былі затрыманыя і вымушаныя былі спыніць трансляцыі. Так, у нас, хочу сказаць, што хоць мы розныя медыі, так, і нібыта мусім канкураваць паміж сабой, калі вы бачылі, калі ў нас былі праблемы з трансляцыяй, мы ўзялі сігналы радыё Свабоды, калегі з намі падзяліліся, мы за гэта Свабоды. А тым часам нагадаю, што больш за 70 асобаў затрыманыя, тыя людзі, якіх павезлі ў аўтазаках, іх хутчэй за ўсё чакае суд. І што магу сказаць толькі са свайго досведу, калі гэтыя людзі трапяць за краты на 10-15 больш сотняў, то, магчыма, патрэбна будзе дапамога іхнім сем'ям, калі не грашыма, то хаця б добрым словам. Калі вы ведаеце кагосьці,
каго затрымалі, кагосьці, нейкую сям'ю, дзе ёсць затрыманы, калі ласка, падумайце пра тое, як вы можете дапамагчы, бо ў салідарнасці, безумоўна, сіла. Ну і таксама вось мы паведамлялі пра тое, што да пратэстоўцаў у Берасці далучыліся берасцейскіх байкераў, якія сігналілі, прыпыніў экіпаж ДАІ, праверылі дакументы і вось проста адпусцілі. На шчасце, ўсё абышлося. Таксама, спадарства, хочу нагадаць, што увесь гэты час мы вялі прамую трансляцыю з Менску. Мы працягваем наш эфір ужо тут, са студыі. І бачна, як улады адрэагавалі на пачатку больш лагодна на тую колькасць людзей. І прапарцыянальна таму, колькі людзей выходзіла, а іх выходзіла ўсё больш з кожнай хвілінай, і пачаліся гэтыя затрыманні. І вось вы цяпер бачыце тое, як людзі выходзілі ў Менску, а выходзілі не толькі ў Менску, яшчэ ў іншых гарадах. Вось мы зараз бачым міліцыянты, ось той міліцыянт у такой сіняй жылетцы, ён нібыта з групы інфармавання, які мусіць усяляк зрабіць усё, каб не было несанкцыянаваных нейкіх акцыяў і зрабіць гэта мірным чынам. Але мірным чынам не атрымалася. Вы таксама пабачыце тое, як людзей затрымлівалі, тое, як людзі спрабавалі адбівацца ад АМАПу, спрабавалі адбівацца ад людзей у вайсковай форме. Хутчэй за ўсё гэта былі ўнутраныя войскі, а цяпер вы бачыце, як выстройваюцца ланцугі салідарнасці. Гэта таксама Менск, калі я не памыляюся. Вось. І гэтая салідарнасць тое, што аб'ядноўвае ўсіх беларусаў у гэты дзень. Нягледзячы вось на такую вялікую колькасць затрыманняў, якую мы назіралі і ў траўні падчас збору подпісаў за патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты, і ў чэрвені ўжо пасля падачы гэтых подпісаў, і гледзячы па рэакцыі, ну, гэтая акцыя пратэсту нібыта мусілі б спыніцца. Аднак сённяшнія падзеі, якія адбываліся ў сценах Цэнтральнай выбарчай камісіі, вымусілі вялікую колькасць людзей выйсці ўсё ж такі на вуліцы і патрабаваць мірных пераменаў. Дарэчы, вельмі сімвалічным сёння быў вось выпадак падчас таго, як журналісты чакалі патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты, калі яны выйдуць ужо з пасверджаным статусам кандыдатаў у прэзідэнты альбо без такога статусу. І вось былі там, праляталі там птушкі, як паведамляюць некаторыя медыі, якія выранілі мыш. Яна пала мёртвай каля лесвіцы дома ўраду і Цэнтральнай выбарчай камісіі. Ці гэта знак, ці гэта сімвал? Ці гэта знак, і многія... Ці мыш гэта толькі мыш? Вось гэтае пытанне, напэўна, да нашых гледачоў. Па-рознаму можна ацэньваць гэты сігнал. Некаторыя, я вось чытаў сёння на Фейсбуку, разгледжваюць гэтую сітуацыю як нейкі спланаваны спектакль нават, у якога ёсць свой рэжысёр. Уявіце сабе. Ось так, да. А зараз мы зможам перанесціся ў Берасці. Вось, уласна, цяпер вы бачыце на сваіх экранах відэа, якое нам даслалі з Берасці нашы журналісты. Ну і як бачым, тут таксама багата людзей, берасцейцы не падкашалі, багата людзей выйшла выказаць сваю салідарнасць. На шчасце, не было нейкіх брутальных затрыманняў масавых, прынамсі такой інфармацыі у нас няма. Берасцейцы малайцы, трымайцеся, файна, што мы ўсе разам салідарныя. Ну і, дарэчы, вось, вяртаючыся зноўку ў сталіцу, адна з апошніх інфармацый, я надзеюсь, што, магчыма, наш журналіст Зміцер Міцкевіч яшчэ дойдзе датуль. Людзей каля музею Вялікай Айчыннай вайны выгналі, і падобна на тое, што яны пайшлі ў парк Перамогі, а дварэц незалежнасці, палац незалежнасці ўсё бліжэй. Паводле інфармацыі, апублікаванай у тэлеграм-канале «Мая краіна Беларусь», перакрываецца ўчастак дарогі Машэрва-Заслаўская ў Менску. Аднак самі супрацоўнікі ДАІ прызнаюць, што для гэтага не хапае асабістага складу. Ну вось так, не хапае аўтазакаў, не хапае амапаўцаў і даішнікаў, каб стрымаць гэтае незадавальненне беларусаў.
А зараз на наших экранах вы пабачыце тое, што адбывалася сёння ў Пружанах. Гэта таксама была там акцыя салідарнасці. Вось мы бачым некалькі чалавек, якія выйшлі на плошчу. Так падаецца, што гэта маленькая акцыя, нічога грандыёзнага, але вы уявіце сабе маленькае мястэчка, невялікае мястэчка Пружаны, дзе ўсе адзін аднаго ведаюць, дзе няма шмат вялікай колькасці людзей, дзе цяжка застацца, як так бы мовіць, ананімным. І вось трэба мець смеласць, каб выйсці вось так адкрыта, нічога не баючыся. І вось все равно міліцыя ўсё роўна прыехала, все роўна, здаецца, кагосьці там ужо пакуюць досыць груба. Хапае міліцыянт за шыю мужчыну, хтосьці робіць іншаму мужчыне падсечку. Вось на такой мове размаўляе беларуская міліцыя з беларускім народам. Так гэта выглядае. Акцыя мірная, ніхто не рабіў ніякіх масавых беспарадкаў, ніхто не пераварочваў міліцэйскія машыны. Я нават упэўнены, што нават ніхто не выкрыкваў ніякіх такіх раздражняючых лозунгаў для ўладаў. І тым не менш бачым вось на такую рэакцыю міліцыі. Дарэчы, праваабаронцаў паведамляюць ужо пра затрыманне як мінімум 130 чалавек. Лічба затрыманых працягвае расці, на жаль. 130 чалавек гэта, канешне, вельмі шмат, але яшчэ больш выйшла сёння ў Менску, выйшлі ў іншых гарадах. І тое, што мы бачылі са злучэнняў з нашым карэспандэнтам з метром, нягледзячы на гэтыя затрыманні, атмасфера вельмі пазітыўная. Проста людзі, у мяне такое ўражанне, што людзі радуюцца таму, што яны не адныя, так, што насамрэч 97%. Вось, што яны не адзінокі ў сваіх думках, яны не меншасць, так, яны, быць можа, нават большасць. І гэта тыя людзі, якія смелыя, якія не баяцца выйсці і выказаць сваё меркаванне. Нават тыя, хто сёння не выйшаў на гэтыя пратэсты і сочыць за нашымі эфірамі, перадае словы падтрымкі тым, хто сёння ўсё ж такі выйшаў на вуліцу ў самых розных гарадах Беларусі. Спадарства, я хочу нагадаць, што мы ведзем свае трансляцыі ў сацыяльных сетках, а таксама на антэне, таксама на Ютубе. Таму, канешне, абавязкова дзяліцеся нашай трансляцыяй, нашымі відэа і далучайцеся, падпісвайце на нашыя суполкі ў сацыяльных сетках. А цяпер давайте яшчэ раз паглядзім, што адбывалася ў Менску, якія былі бойкі, якія былі брутальныя затрыманні і як гэта выглядала сёння.
Ты ведаеш, Зміцер, я вас зараз гляджу вось на гэтую колькасць людзей, захапляюся тым, што людзі, пераважна моладзь, выходзіць на гэтай акцыі пратэсту. Калісьці Валадарства нябёснае Павел Шарамет, якога мы асабіста ведалі, у тым ліку я казаў, што кожныя 5-10 гадоў падрастае нейкае пакаленне маладых людзей, якія не могуць больш трываць Александра Лукашэнку. Яны выходзяць на гэтыя пратэсты, а сілавікі ўлада зрывае ім гэтыя шапкі і зноў зачышчае ўсё поле. 5-10 гадоў трывае гэтая цішыня. Часамі ўзнікаюць нейкія стыхійныя пратэсты, як мы это назіралі ў 2017 годзе з пратэстамі дармаедаў. Але зноўку падрастае новае пакаленне, которым хадзілі ў школу, напрыклад, там 10 гадоў назад, зараз яны ўжо скончылі універсітэты, яны хочуць светлай будучыні для сваёй краіны, яны выходзяць на гэтыя пратэсты, і зноў улады тым ж сцэнарамі, які 20-25 гадоў таму дзейнічаюць супраць гэтых людзей. 25 гадоў цяжка ўявіць, але насамрэч я перакананы, што гэта не можа доўжыцца вечна, што рана ці позна гэты каток ён зламаецца, рана ці позна моладзь, рана ці позна вось гэтыя такія сілы перамогуць тое, пра што ты казаў, цытуючы Паўла Шеремета. І я думаю, што гэта проста непазбежна. Іншая справа, што калі вось тыя людзі, якія сёння выходзяць на праспекты, на плошчы ў сваіх гарадах, таксама ў Менску, я перакананы, што яны набліжаюць той дзень, калі свабоды ў Беларусі стане значна больш свабоды, якой хопіць для ўсіх. Сёння вось нашы карэспандэнты, дарэчы, пыталіся у жыхароў Менску, за каго ж яны будуць галасаваць, калі у выбарчых бюлетэнях застанецца ўсяго 5 прозвішчаў. І шмат хто з іх казаў, што трэба дажыць да 9 жніўня, і вось тады пачнецца самае цікавае. На мой погляд, уже вельмі шмат цікавага адбылося за гэты час. Ну вось пытанне, за каго, прабачце, за каго галасаваць. Тут пытанне такое, а ці будуць гэтыя галасы лічыць? Сябры, напішыце, што вы думаеце на гэты конт у каментарах на Ютубе. Ці варта ісці на выбары, ці варта галасаваць, а калі галасаваць, то за каго, а калі за кагосьці галасаваць, то якім чынам можна абараніць свае галасы, бо я не здзіўлюся, калі такая патрэба будзе бараніць свае галасы. Тым больш, што сёння штаб арыштаванага Віктара Бабарыкі заявіў, што барацьба працягваецца, і заклікаў людзей прыйсці 9 жніўня на выбарчыя участкі і прагаласаваць. І вось калі, маўляў, шмат людзей прагаласуе за альтэрнатыўных кандыдатаў, у тым ліку вось за тых, которые ёсць у гэтых бюлетэнях, апроч Светланы Ціхановскай, маю на ўвазе, і Ганна Канапацкі, і Андрэй Змітрыеў. І што разрыў паміж гэтымі кандыдатамі Александром Лукашэнкам будзе такі вялікі, што можа нават адбыцца другі тур. Ну, мы, напэўна, не будзем, як журналісты рэдакцыі інфармацыі, ацэньваць тыя ці іншыя стратэгіі альбо заявы выбарчых штабоў. Але, безумоўна, ёсць у людзей нейкі план, ці ён спрацуе ці не спрацуе, мы паглядзім, магчыма, планы будуць мяняцца, бо ўсё вельмі дынамічна, бо у мяне такое ўражанне склалася, што ўсё ж такі штаб Бабарыкі не быў гатовы да такіх брутальных дзеянняў у дачыненні іхняга кандыдата, кандыдаты яго ж урэшце не зарэгістравалі, ніхто, напэўна, не чакаў у штабе, што асмеліцца беларуская ўлада арыштаваць аднаго з лідараў вось гэтай кампаніі. Цяпер вы бачыце відэа з Менску, вось так гэта адбывалася сёння на Немізе. Калі прыглядзіцеся, вы, здаецца, менавіта на гэтым відэа зможаце пабачыць людзей у вайсковай форме. Неясна, хто гэта. Магчыма, гэта вайскоўцы з унутраных войскаў, магчыма, хтосьці яшчэ. Пра гэта невядома, але як бачыце, што давялося прыцягнуць дадатковыя сілы, бо міліцыі, якой у Беларусі вельмі шмат, на гэта ўжо бракавала такую колькасць людзей, якія былі размеркаваныя па ўсім горадзе. І спадарства, вось чытачы, удзельнікі падзею паведамляюць, што унутраныя войскі таксама з'явіліся каля палацу спорту на Немізе. Акурат фактычна насупраць гэтага палацу велася наша трансляцыя. Зміцер Міцкевіч выходзіў у жывы эфір, распавядаў, што зараз там адбываецца.
І вось нам пишуць на Ютубе ў каментарах, што плошчу разгоніць, што патрэбная забастоўка. Ну страйк таксама гэта як адна стратэгія такая, якая разглядалася. Так, тых людзей, якія апаненты Александра Лукашенка. Яе, дарэчы, вельмі доўга ўжо шмат разоў агучваў зараз таксама зняволены палітык Павел Севярынец, бо ён казаў, што ну і калі мірных пераменаў праз выбары не могуць адбыцца, і калі плошча пратэсты разганяюцца вось такімі сілавымі метадамі, то адзіны выхад гэта агульны нацыянальны страйк, пра які, дарэчы, як гэта не цікава, журналісты даведаліся ад генеральнай пракуратуры. Так, гэта быў казус такі. Увогуле людзі фактычна не чулі пра такі страйк, які нібыта плануецца, калі я не памыляюся, 3 жніўня. І вось генпракуратура пастанавіла, што нельга так рабіць, што гэта можа мець нейкія наступствы. А мы пакрысе будзем завяршаць наш эфір. Перад намі яшчэ відэа без каментару, як сёння адбываліся пратэсты. Давайте яшчэ раз вернемся ў сённяшні дзень. В эфире видели, какое безобразие творится. Власть, несмотря на то, что альтернативные кандидаты сейчас находятся в тюрьме и не могут вести избирательную деятельность, настолько слаба и так испугалась, что не допустила Виктора Дмитриевича Бабарика к избирательному процессу. Справедливые выборы в нашей стране на сегодняшний момент, они практически невозможны. Но мы сейчас находимся в той ситуации, когда мы не должны опускать руки, мы должны перестроиться, мы должны объединиться, мы должны найти в себе силы, чтобы бороться с той системой, которая выстроена за 26 лет. За кого затрудняюсь ответить, потому что как бы и Бабарика импонирует, и Цепкало. А за кого дальше, непонятно вообще. Я вообще поддерживаю Бабарика, но на данный момент я не знаю, как я себя поведу. Дело в том, что, наверное, за Тихановскую. Она единственная осталась, которая все из этого пула. Так что пожелайте нам удачи. Сейчас, скажем, уже не из кого выбирать, потому что людей просто сажают куда-то и все. Тут же планирую в 7 часов сборы будут. Собираться люди будут. Может, сам приду, посмотрим.
Спадарства, вы толькі што пабачылі кадры тых ланцугоў салідарнасці і тых мірных акцыяў пратэстаў, якія адбываліся сёння па ўсёй краіне. Хачу нагадаць, што мы працуем у жывым эфіры і наша трансляцыя паступова ідзе да свайго завяршэння. Вы бачылі сённяшнюю трансляцыю як у сацыяльных сетках, гэтак і на антэне, на Белсаце. Мы будзем далей сачыць за развіццём гэтых падзеяў. Напэўна, што заўтра таксама будзе дзень судоў над тымі затрыманымі і таксама усе самыя свежую інфармацыю мы будзем падаваць на нашай старонцы belsat.eu, таму абавязкова зазірайце туды і сачыце за апошняй інфармацыяй. Таксама подписывайтесь на наши каналы на Ютубе, их у нас некалькі, і безумоўна на галоўны канал Belsat News, на якім вы можете бачыць і гэтую трансляцыю. А з вами быў Зміцер Ягораў і Віталь Бабін. Заставайцеся з Белсатам. Да сустрэчы ў наступных эфірах. Сказали сесть покуль. Зачинить покуль? Тут перадаюць мне, што магчыма мы яшчэ не сышлі з эфіру. Сышлі, все, сышлі, все. Ой. Ну що, нормально. То не зразумела мне, да, у які час мы сышлі, таму што мы ж як быццам бы тут ідзем. Не, это подглянт. И видели, какое безобразие творится. Власть, несмотря на то, что альтернативные кандидаты сейчас находятся в тюрьме и не могут вести избирательную деятельность, настолько слаба и так испугалась, что не допустила Виктора Дмитриевича Бабарика к избирательному процессу. Справедливые выборы в нашей стране на сегодняшний момент, они практически невозможны. Но мы сейчас находимся в той ситуации, когда мы не должны опускать руки, мы должны перестроиться, мы должны объединиться, мы должны найти в себе силы, чтобы бороться с той системой, которая выстроена за 26 лет. За кого затрудняюсь ответить, потому что как бы и Бабарика импонирует, и Цепкало. Ну, а за кого дальше, непонятно вообще. Я вообще поддерживаю Бабарика, но на данный момент я не знаю, как я себя поведу. Дело в том, что, наверное, за Тихановскую. Она единственная осталась, которая все из этого пула. Так что пожелайте нам удачи. Сейчас, скажем, уже не из кого выбирать, потому что людей просто сажают куда-то и все. Тут же планирую в 7 часов сборы будут. Ну, собираться люди будут. Может, сам приду, посмотрим.